Книга 3. На ростанях. Частка 1. Верхань. Поезд зрушыўся з месца і пашыбаваў далей, набіраючы скорасць і пакідаючы за сабою густыя клубкі дыму. Лабановіч пастаяў з хвіліну, праводзячы вачамі поезд, завёзшы яго ў гэты ціхі куток, дзе пачнецца новае жыццё. Прамільгнула думка, што знікшы на павароце чыгункі поезд паклаў сабою рубеж паміж тым, што было раней, і тым, што будзе наперадзе. Як толькі Лабановіч узяў свае чамаданчыкі, каб ісці на станцыю, да яго зараз жа падбег рухавы чалавек сярэдніх год у латанай сярмясцы, з-пад якой выбіваўся такі ж паношаны кажушок. Дапытлівыя шэрыя вочкі селяніна на момант запыніліся на Лабановічу, і выраз твару і ўся постаць селяніна сведчылі аб тым, што ён гатовы зрабіць паслугу добраму чалавеку. «Вам далёка?» — запытаў ён Лабановіча. «У Верхань», — адказаў Лабановіч. «У Верхань? То пойдзем са мною. Я жыва завязу вас», — узрадаваўся селянін і, не чакаючы згоды, рашуча ўзяў чамадан з рук настаўніка і наважыўся завалодаць і другім. «Вазьміце адзін, а другі панясу я». Лабановіч, відавочна, быў задаволены, што не трэба доўга шукаць фурманкі, а гэта непакоіла яго ў дарозе. Прайшлі станцыю, напынуліся на невялічкім дворыку, дзе стаяла некалькі фурманак. Селянін рухава патрусіў да сваіх саней, узбіў салому, каб латвей было сядзець, паклаў чамаданы, а сам борздзенька падабраў сена з-пад каня, паправіў збрую, узяў лейцы, ускочыў у сані, выцягнуў з саломы пугу, махнуў ёю для рэзвасці і гукнуў: «Но, арол!» Всё гэта ён зрабіў так быстра, што трудно было ўсачыць за рухамі. Відаць, завіхаўся ён так знарок, каб не даць свайму седаку апамятавацца і не выпусціць яго з рук. Конік не дужа стараўся апраўдваць свой пачэсны тытул арла. Ён уздыхнуў па-конску і, павольна ступаючы, павалок на касагорчык сані з седаком, яго чамаданамі і са сваім гаспадаром. «Зацугляй коня, то, глядзі, разнясе!» — крыкнуў наўздагон селяніну другі фурманшчык, якому не ўдалося залучыць пасажыра. Селянін хітра азірнуўся. «Зацугляй сваю цешчу!» — адказаў ён насмешніку. Успаўзаючы то на адну, то на другую гурбіну і ныраючы ў іх, сані выйшлі на роўную і болей уезджаную дарогу. Худы, мышасты конік падбадзёрыўся, весела пырхнуў і сам пабег па сваёй ахвоце. «І праўда, конік-арол!» — пахваліў Лабановіч. Настаўніку хацелася разгаварыцца са сваім фурманом. Селянін быстро павярнуў галаву да седака, вочы яго праясніліся, панурасці заклапочана зніклі з твару. Відаць, ён таксама ўзрадаваўся выпадку пагутарыць. Спадабалася, што седок пахваліў коня і трапна выклікае на размову. «Вы ж, хто будзеце?» — запытаў селянін. «Настаўнік», — адказаў Лабановіч. «Настаўнік!» — нібы здзівіўся селянін і яшчэ больш уважна паглядзеў на Лабановіча. «Ведаеце, — сказаў ён, — я так і падумаў. Напэўна, гэта новы настаўнік». «А чаму вы так падумалі, чаму новы?» Селянін паглядзеў на настаўніка. «Ды вось мне так у думках цюкнула. Едзеце ў Верхань, а адтуль аднаго настаўніка, я чуў, забіраюць. Ну, думаю, напэўна, вы на яго месца». «А што, хіба ў Верхані некалькі настаўнікаў?» — крыху здзівіўся Лабановіч. «Два, пане настаўніку. Школа вялікая, у 2 будынках змяшчаецца, ды ёсць яшчэ кватэра
для вучняў, што прыходзяць з іншых вёсак. О, як! Это для мяне навіна. Лабановіч не ведаў, як успрыняць такую навіну. Можа, добра? А можа, і не добра, што в адной школе два настаўнікі. Гутарка павялася далей. Выявілася, і колькі вёрст да Верханя, а іх аказалася 18, і колькі дзядзька Нечыпар Кудрык, так назваў сябе селянін, возьме за фурманку. Дзядзька Нечыпар аказаўся чалавекам памяркоўным. Настолькі памяркоўным, што Лабановіч у мыслях рашыў накінуць яму яшчэ 1 рубель. Хоць гэтых рублёў было і не так многа. Прыемна ж зрабіць чалавеку нейкую хоць невялікую радасць. Дарога то падымалася на ўзгоркі, то спускалася ў лагчыны, разгортваючы ўсё новыя і новыя малюнкі. Мясцовасць тут мела зусім іншы выгляд і рэзка адрознівалася ад палескай роўнядзі, з якой звыклася вока маладога настаўніка за гады яго побыту на Палессі. Але кароткі зімні дзень быў хмурным. Неба, усцяж засланае бялесымі воблакамі, пазірала непрыветна і холадна, і нізка навісшы над прасторамі зямлі надавала ім пануры выгляд, накладала пячаць аднастайнай паныласці. Всё гэта пакідала адбітак на настроі настаўніка. Не вабілі вока блізкія і далёкія сялянскія сядзібы, параскіданыя па заснежаных прасторах палёў то хутаркамі, то невялічкімі вёсачкамі. Няветла пазіралі стрэхі будынкаў з цэлымі пластамі снегу, пачарнелыя сцены хат і вокны, выбеленыя зімняю сцюжаю, і гэта сцюжа, здавалася, яшчэ ніжэй прыгінала да зямлі людскія сялібы. Над хатамі сям-там узнімаліся дрэвы, аголеныя бязлістыя шатры іх, як шкілеты, яшчэ мацней падкрэслівалі паныласць усяго краявіду. Лабановіч адчуваў у сэрцы журботу аб Палессі, па тых вобразах, што далёка засталіся ззаду. Ён успамінаў выганаўскую школу, вучняў, знаёмых сялян, з якімі ён здружыўся і з якімі расстаўся так раптоўна і нават трагічна. Шчаслівая акалічнасць памагла яму выблытацца з той непрыемнай справы, якая пагражала астрогам або высылкаю. Начальства само не ведала, як паставіцца да Лабановіча за напісаную ім петыцыю. Можа, сапраўды адвяла яна разгром панскага маёнтка. І настаўніка пусцілі на волю, прачытаўшы яму адпаведную натацыю, і абмежаваліся пераводам у іншую школу на процілеглы бок краіны, сказаўшы: «Ідзі, болей не грашы». Вось туды і едзе ён цяпер. Цікава, што это за школа? Якіх людзей сустрэне ён на новым месцы? Мінуўшы панскі двор са старасвецкім паркам, з будынінамі пачарнелымі ўжо ад часу, дарога апошні раз спусцілася з горкі ў шырокую раўчавіну, заросшую дробным алешнікам, прабегла цераз масток, тут цякла невялічкая рачулка, ды зноў пашыбавала ўгору на процілеглы бераг раўчавіны. Тут, на высокай даволі прасторнай пляцоўцы, і знайшло сабе ціхі прыпынак сяло Верхань. Лабановіч уважна кінуў яго вокам. Сяло расцягнулася в адну доўгую лінію кіламетра на 1,5. На адным яго канцы, тут жа непадалёку, узнімаліся 2 школьныя будыніны, а насупраць цераз вуліцу яшчэ большы дом валаснога праўлення. Крыху ў баку ад яго стаяла простая, але досыць стройная цэркаўка у густым вянку высокіх белых бяроз. А тут, напэўна, вясною прыгожа, падумаў Лабановіч. Дзядзька Нечыпар Кудрык павярнуў коніка ўлева і праз хвіліну ці 2 спыніўся перад высокім школьным ганкам.
Не вылазячы з саней, Лабановіч дастаў з кішэні 4 рублі, 3 па ўгавору і рубель накінуты за старанне. Дзядзька Нечыпар зняў шапку, падзякаваў настаўніку. Калі спатрэбіцца фурманка, дык накажыце мне, жыву я на тым канцы сяла, першая хата за бацюшкавым домом. На ганку школы яны развіталіся, дзверы былі незамкнёныя, невялічкі і даволі цёмны калідорчык аддзяляў класны пакой ад кватэры настаўніка. Лабановіч крыху здзівіўся цішыні і бязлюддзю. Ён паставіў чамаданы, а сам асцярожненька адчыніў дзверы ў класны пакой. Клас быў пусты і халодны. Даўно небеленыя сцены насілі на сабе сляды розных пашкоджанняў. Тынк у розных мясцінах быў абабіты, з-пад яго свяціліся пераплёты дранак, прыбітых да сцен. Геаграфічныя карты віселі дзе папала і як папала. Карта Еўропы, страціўшы раўнавагу, пахілілася адным краем да падлогі, якая нагадвала твар чалавека, бязлітасна пабіты воспаю. На ёй ляжаў няроўны слой засохшай гразі, наношанай сюды, як відаць, яшчэ з восені вучнёўскімі лапцямі. Лабановіч моўчкі дакорліва паківаў галавою і выйшаў з класа. Насупраць класных дзвярэй былі другія, таксама незамкнёныя, у настаўніцкую кватэру. Лабановіч адчыніў іх, унёс свае чамаданчыкі і спыніўся каля парога. Дашчаная перагародка раздзяляла кватэру на 2 досыць прасторныя пакойчыкі. На процілеглым канцы першага з іх супраць дзвярэй стаяў стол без настольніка, такі ж убогі і нецікавы, як і сам гэты пакой. На стале пад сталом валяліся крошкі, агрызкі селядцоў, скарынкі хлеба і коркі ад бутэлек. 2 пустыя бутэлькі ад гарэлкі гаротна туліліся ў куточку за сталом. Нефарбаваная, даўно нямытая падлога была ўся ў плямах і насіла на сабе сляды рознага бруду. Куды я папаў? У думках запытаў самога сябе Лабановіч. Ён падышоў да перагародкі і штурхануў дзверы, яны з шумам расчыніліся. Лабановіч убачыў дзеравяны ложак, на якім ляжаў чалавек, накрыты з галавою дзяругамі. Шум расчыненых дзвярэй патрывожыў сон ляжаўшага чалавека, ён заварушыўся. З-пад дзяругі паказалася чарнявая галава. Лабановіч адразу пазнаў, каму яна належыць. На ложку ляжаў тутэйшы настаўнік з громкім прозвішчам на дваранскі лад Срэтун Сурчык. Ён годам раней скончыў настаўніцкую семінарыю. Лабановічу і ў думках не прыходзіла сустрэцца з ім тут і быць назначаным на яго месца. Срэтун Сурчык, расплюшчыў свае заспаныя вочы, са здзіўленнем паглядзеў на Лабановіча і, пазнаўшы яго, вінавата пасміхнуўся. «Ах ты, абібок!» — весела крыкнуў Лабановіч, схапіў Срэтун Сурчыка пад пахі, вывалак яго з бярлогу і паставіў на цыбатыя ногі. Гаспадар не захацеў пасаваць перад сваім госцем, яны схапіліся ў плечкі. Срэтун Сурчык у адной бялізне, Лабановіч у зімовай вопратцы. Госць спрытна адарваў гаспадара ад падлогі, закруціўся з ім, потым падставіў ножку і бухнуў яго ў бярлог. «Ты чаго ж валяешся да гэтага часу? Пара ўставаць, ды школу пара аслабаняць, бо яна ўся гразёю зарасце», — прамовіў Лабановіч. «Ці бачыш, які рэвізор знайшоўся?» — азваўся Срэтун Сурчык. «Рэвізор не рэвізон, а настаўнік гэтай школы цяпер я». «Ну, ты яшчэ пачакай», — запярэчыў Срэтун Сурчык. «Сход заяву паслаў у дырэкцыю, каб мяне пакінулі тут». Лабановіч паглядзеў на яго і засмяяўся. «Чакай, цётка Пятра, будзеш сыр есці». І запытаў: «За што ж пераводзяць? У крамольнікі папаў?» «Ну, не без гэтага», — пацвердзіў Срэтун Сурчык.
Ну дык вось, я табе што скажу, не цеш сябе, хлопча, марнымі надзеямі, а лепш паціхеньку бяры лахі пад пахі і выбірайся. Ці ты думаеш, мне міла твая школа? Ой, каб ад мяне залежала, дык я і цябе і тваю школу за 10 вёрст абышоў бы. На жаль, яна зараз мая. Срэтун Сурчык пачуў праўду в словах Лабановича. Дык праўду сказаць, я і провады учора наладзіў. Але ўсё ж з нагрэтым кутком шкада раставацца. У каго яго не было нагрэтага кутка, сказаў Лабанович. Ну, што ж, будзем награваць новы, але скажы ты мне, чаму ў цябе школа такая запушчаная? Нешта не відаць, каб ты яе нагрэў. «Рэвалюцыя, брат!» — сказаў Срэтун Сурчык і махнуў рукою. Ён пачаў выбірацца з бярлогу і прыводзіць сябе ў парадак. Лабанович пазіраў на яго і пасміхаўся. «Рэвалюцыя, кажаш?» — прамовіў ён. «Праўда, рэвалюцыя крышыць і ломіць усё на сваёй дарозе. Але гэта не значыць, што вакол нас павінны быць гразь і бруд». Расчыніліся дзверы. У кватэру зайшоў малады чалавек. На яго губах, прыкрытых рыжаватымі вусікамі і крыху паднятых к носу, засвяцілася ўсмешка. Гэта быў другі настаўнік верханскай школы, ён назваў сябе Анцыпікам. Гаварыў ён трохі ў нос. Пры гутарцы язык яго як бы чапляўся за нешта ў роце і часамі прышчоўкваў. Калі людзі прыдумалі хоць і недакладна, як перадаць на пісьме той гук, якім чалавек спыняе каня, дык запісаць прышчоўкванне языка Івана Анцыпіка, ой, было куды цяжэй. Блізкімі сябрамі з ім не будзем, падумалася Лабановичу з першага знаёмства з Анцыпікам. З гутаркі Лабанович даведаўся, што заняткі з 2 малодшымі групамі Анцыпік пачаў пасля зімовага перапынку. Сярод вучняў жа Срэтун Сурчыка склалася такое перакананне, што ў гэтым годзе ніхто з іх не будзе прадстаўлены да экзаменаў. На другі дзень Срэтун Сурчык выехаў у новую школу. Лабановичу запалі ў памяць словы Анцыпіка пра тыя гутаркі, што хадзілі між вучняў аб экзаменах. Ён вырашыў на 3-й дзень прыступіць да школьных заняткаў. Яго сэрца балела за вучняў, якім абыходзіла справа аб сканчэнні школы. Ён іх не ведаў, і яму хацелася іх пабачыць. Але наўперад трэба было прывесці ў парадак школу, ачысціць яе ад бруду. Старожка, нізенькая, сухенькая, рухавая бабка пазнаёмілася з новым настаўнікам яшчэ ў першы дзень яго прыезду. Яна спярша ўкрадкам вельмі уважліва разглядала яго з нейкаю зацікаўленасцю. Твар яе быў заклапочаны, бабка выглядала нявесела. Відаць, яна шкадавала ранейшага настаўніка, да якога прывыкла за 3 гады. Бабка Параска была круглая бабылка, не мела ні мужа, ні сям'і, называла сябе самасейкаю. Яна не ведала, хто яе бацька, а маці, радзіўшы без шлюбу Параску, пакінула яе сіратою, калі дзяўчынцы было не больш як 5 гадоў. Всё жыццё пражыла Параска ў чужых людзей, і жыццё гэта не было радасным. Адно, што выпадала на яе долю, гэта цяжкая праца на чужых людзей. Працу яна любіла і працавала сумленна, бо іначай ёй нельга было жыць. Як толькі выехаў Срэтун Сурчык, бабка Параска ўзялася за работу. Наклала дроў у печ, падпаліла іх і завінулася з венікам каля хаты, старанна падмятаючы пакойчык. Як засядуць, тык на ўсю ноч. Гразі пананосяць, панакідаюць агрызкаў, а ты чакай, покі не павыносіць іх з кватэры.
Дакорліва бурчала бабка Параска. Відаць, яна хацела апраўдацца перад новым настаўнікам. А мы, бабка, не будем такіх свіней у дом пускаць, сказаў Лабановіч. Бабка Параска спыніла работу, разагнулася. З яе сухога круглага твару пазбягалі маршчынкі, яна засмяялася. Не можна, панічок, так казаць, бо ўсё ж гэта людзі высокія, паны, панічы, заўважыла бабка, але, відаць, і сама яна згаджалася, што гэта не людзі, а свінні. Лабановіч адсунуў стол на падмеценае месца, сеў разглядаць школьны журнал. Тыя раздзелы, дзе настаўнік робіць запісы, чым займаліся вучні ў кожную гадзіну вучэбнага дня. Уважна пазнаёміўся са спісам вучняў. Над некаторымі прозвішчамі ён спыняўся. Яны проста цікавілі настаўніка сваім гучаннем, і яму хацелася паглядзець, што ж гэта за чалавек, які носіць такое прозвішча. Усяго вучняў у дзвюх старэйшых групах, з якімі належала весці заняткі Лабановічу, налічвалася каля 50. Амаль трэцюю частку іх складалі дзяўчаткі. Это парадавала настаўніка, бо в адной яго школе на Палесе дзяўчатак не было зусім, а ў другой яны складалі не больш 10 часткі вучняў. Знаёмства з класным журналам показала, што школьныя праграмы не выпаўнены і напалавіну, тады як большая палавіна года ўжо засталася ззаду. Вы, панічок, пагрэйцеся каля агню, а я памыю падлогу, сказала бабка Параска, ставячы каля печы крэселка. Лабановіч сеў супраць дверцаў печы, дровы ўгарэліся і весела патрэсквалі, ад агню ішло лагоднае цяпло. А вось, бабка, як бы нам у школе падлогу памыць? А вы скажыце Піліпу? Няхай сходзіць да старасты, каб жанок выслаў, это ўжо яго клопат. Што не край, то свой абычай, сказаў настаўнік і папрасіў бабку паклікаць стоража. Піліп, чалавек сярэдніх гадоў, шчуплы, вяртлявы, гаварыў тоненькім галаском, часта рагатаў сухаватым смехам і пры кожным зручным выпадку зводзіў гутарку на кватэрку гарэлкі. Лабановічу кінулася ў вочы, што людзі, з якімі ён тут сустракаўся, былі дробныя, худыя, замораныя. Як відаць, тутэйшы народ жыў надзвычай бедна. Ну, Піліп, прысядзь, пагрэйся, пагутарым. Стораж няёмка памяўся, а потым прысеў на калодачку, на якую станавілася бабка Параска, каб залажыць юшкі. «Недаростку трэба падмостку», — гаварыла яна ў такіх выпадках пры людзях. «Даўно старажуеш тут?» — запытаў Лабановіч. «Да ўжо, мусіць, 4-й год», — адказаў стораж. «А колькі плацяць?» «А якая там плата?» — махнуў рукою Піліп. «І на кватэрку гарэлкі не выкраіш». «Ну, а якая твоя работа?» «Работы, дык, яно сказаць, хапае. Дров насеч, вады наносіць, печы выпаліць, ды школу прыбраць. Але школа не відаць, каб была прыбрана». «Ды не прыбрана», — пацвердзіў Піліп і дадаў. «Настаўніка забіралі, дык яна ўсё і спынілася, і зноў жа. Прыбірайце, не прыбірай, а гразі пананосяць. А вось давай папрабуем прыбраць, ды будзем глядзець, каб у школе было чыста. Можа, якую раду і дамо, як думаеш?» «Падумаўшы, можа, што і прыдумаем», — згадзіўся стораж. «Ну, дык вось, першым чынам пазнімаць павуціну, бо ў ёй яшчэ леташнія мухі матляюцца, а потым вымыць клас і зрабіць гэта сягоння. Чаму клас не памыты? Ды жанкі з чаргі збіліся і да згоды ніяк не прыйдуць. Ось каб ім даць па кватэрцы, дык ай, жыва заварушыліся б. А ты, бачу, любіш кватэркі куляць», — пацікаўся настаўнік. «А хто іх не любіць?» — пытаннем на пытанне адказаў Піліп і дадаў.
Вось той паніч, што быў перад вамі, зойдзе бывала да яго хто, ён і кажа мне: схадзі, Піліп, у манапольку. Ну, раз кажуць, значыць, трэба. А я чалавек увішны і паслушны, прынясу гарэлкі, выпіваюць, і мяне не пакрыўдзяць. Пакліча той паніч мяне і кажа: выпі, Піліп, чарку. Слаўны быў чалавек, дай яму Божа здароўя, дыпламатычна закончыў стораж. Это вельмі добра, сказаў Лабановіч, што ты чалавек увішны і паслушны. Дык давай за работу, а потым ужо будзем пра кватэркі гаварыць. У сенцах Піліп паківаў сам сабе галавою, сказаў: не, брат, з гэтым піва не зварыш. Уздыхнуўшы, ён пайшоў выконваць загад настаўніка. Пад вечар, калі пачынала цямнець, школа была прыбрана, падлога памыта, парты вычышчаны і выцерты, павуціна знята, а геаграфічныя карты набылі належны выгляд і занялі на сценах сваё адпаведнае месца. Лабановіч цішком паслаў бабку паразку манапольку па кручок гарэлкі, або мерзаўчык, як яго тады называлі. Калі работа па ўпарадкаванню школы была скончана, настаўнік падзякаваў жанчынам, а стоража Піліпа заклікаў да сябе. Пераліўшы мерзаўчык у шклянку, ён паднёс яе сторажу. Той кіўнуў настаўніку галавою, сказаўшы: будзьце ж здаровенькі, і за салодай, не спяшаючыся, ачысціў шклянку. А калі мерзаўчык разышоўся па жылах, ён пераканана сказаў: а вы, панічок, ха-ха-ха, мудрэй за таго настаўніка, далі Бог. Пад вечар таго ж дня, ужо на змярканні, стаў пашумліваць вецер. Пасыпаў дробненькі, гусценькі снежок, бялявыя зімовыя хмары нізка навіслі над змярцвелаю зямлёю, вецер крапчэў, і неба і зямля зліліся ў суцэльным віхры снежнага пылу і цемрадзі. Разгулялася завіруха. На ўсе галасы гула за вокнамі бязладная музыка, і трэба было моцна ўслухоўвацца ў яе, каб адрозніць паасобныя гукі, з якіх яна складалася. Аголеныя дрэвы шумелі глуха, надрыўна, шалёна біліся аб сцены аканіцы, сумотна скуголілі завескі, на якіх яны трымаліся. Царкоўнай вежы слаба даносіўся прыглушаны голас званоў. Званар вецер біў языкамі званоў аб іх край, і гэты звон, здавалася, падаваў вестку пра нейкую бяду, пра нейкае вялікае гора. Бура налятала парывамі, як дзікі звер, які вырваўся на волю жалезныя клеткі, ўсім цяжарам налягала на стрэхі будынін, шумам ганяючы па іх патокі снегу. Пад яе напорам рыпелі кроквы і глуха стагналі сцены, а за вугламі хат у цесных завулках стаяў свіст і галёканне. Нібы нехта магутны, страшны і няўмольны ішоў па зямлі і прыводзіў у рух усе яе струны. У якую жалосную несканчоную песню выводзіў комін. У тон гэтай песні барабанілі юшкі, зрываючыся са свайго месца, а няшчыльна прыладжаныя дзверцы, калі іх далучалі свае многагалосыя свісты. Нешта жудаснае, жалобнае чулася ў гэтай песні, як бы то быў плач над дарагім нябожчыкам. Па кім жа галосіць віхура? Можа, па тым усенародным выбуху гневу і абурэння супраць царскага самаўладства, памешчыцкага гнёту, выбуху, які заліваюць зараз кроўю паўстаўшых пры дапамозе карных экспедыцый, шыбеніц, расстрэлаў, узаконеных царом і святою царквою. Гэта балесная песня ў коміне клала свой адбітак на настрой Лабановіча,
і думкі яго мімаволі зварачаліся на палітычнае становішча ў краіне. Вышэй і вышэй падымае галаву чорная рэакцыя. Жорсткая рука царскага самаўладства з кожным днём тужэй сціскае пятлю на шыі народа, каб выбіць з яго ніколі не пагасаючы дух свабоды, волю да барацьбы за свае чалавечыя правы. Ужо адзін той факт, сведкам якога быў Лабановіч яшчэ на Палессі, які глыбока запаў яму ў памяць, з'яўленне поезда пасля доўгай забастоўкі чыгуначнікаў пахіснуў яго веру перамогу рэвалюцыі. Цяпер жа не падлягала сумненню, што ў барацьбе з народам брала верх самаўладства. Варта было абегла зірнуць на хроніку, што змяшчалася на старонках тагачасных часопісаў, на царскія загады, на розныя цыркуляры, каб пераканацца ў гэтым. Всё, што хоць у нязначнай меры ішло ад свабоды і прагрэсу, бязлітасна нішчылася пятамі царскіх сатрапаў. А побач з гэтым вынікалі чарнасоценныя манархічныя саюзы. На паверхню ўсплывалі такія імёны, як Дубровін, Булацаль, Грынгмут, Пурышкевіч і іншыя людскія пацяробкі. Ім была дана поўная свабода у іх чалавеканенавісніцкай дзейнасці і агітацыі за цара, за прастол і ісконныя ўстоі царскага самаўладства. А на дварэ яшчэ з большаю сілаю бушавала завіруха. Не прыйдуць заўтра вучні, падумаў Лабановіч. Ён зірнуў в акно. На вуліцы было цёмна, непранікальная заслона снегу, дзе ўсё мітуцілася, рухалася, хадзіла ходырам, быў нейкім тлумным дзікім танцы. А што калі пайсці з візітам да пісара, падумалася Лабановічу. Всё роўна ж схадзіць трэба. Такая ўжо завялася традыцыя. Час жа прападае марна. А ці варта ў такое кручанае надвор'е рабіць візіт свайму суседу? Ён, можа, зачыніўся так, што да яго і не дастукаешся, і хто вылазіць з дому ў такую завіруху? І ўсё ж настаўнік вырашыў завітаць да пісара, цікава зірнуць, што на дварэ робіцца, а заадно і клопат пазбыць. Бабка Параска рукамі замахала: куды ж гэта вы, панічок, надумаліся ісці ў такое шалёнае надвор'е? Ці вам жыць на свеце надакучыла? А я просто хачу паглядзець на мяцеліцу, адказаў настаўнік. Не паслухаў бабкі Параскі, пайшоў. Толькі ён адчыніў дзверы на двор, як на іх налёг ветер з такою сілаю, што настаўнік мусіў перціся і натужыцца, каб не выпусціць з рук клямкі і не паехаць разам з дзвярамі. Вецер насядаў так напорна, што ён на сілу зачыніў дзверы. Стаяць на ганку было трудна, вось-вось садзьме вецер у гурбу, якая ўжо асталявалася па той бок ганка, дзе было зацішней. Падняўшы каўнеры, прыгнуўшыся, Лабановіч спусціўся з ганка. На вуліцы снегу было мала. Вецер гнаў яго, як па жолабе, шліфуючы вуліцу і робячы яе слізкай. На сярэдзіне вецер падхапіў настаўніка і панёс удоўж вуліцы. Лабановіч прысеў на кукішкі, падставіўшы ветру спіну, і некалькі крокаў праехаўся, як на санках. Кватэра пісара засталася трохі ззаду. Вецер загнаў Лабановіча ў гурбу, дзе ён знайшоў апору і спыніўся. Настаўнік папікнуў сябе за легкадумнасць. Ён павярнуў назад насустрач ветру, які забіваў дыханне, хвастаў снегам па твары, як венікам. А ўсё ж такі дайду, сказаў Лабановіч сам сабе і накіраваўся ў бок пісаравай кватэры. Абсыпаны снегам, як мельнік мукою, барукаючыся з ветрам, часамі уступаючы яму, часамі пераадольваючы яго, настаўнік нарэшце ўзлез на валасны ганак.
Ён доўга стукаў у дзверы, але ніхто не падыходзіў. Або не чуюць, або думаюць, што ў дом прэцца нейкі бадзяга, падумаў Ламановіч. Пастукаў яшчэ раз, ніякіх адзнак жыцця. Ён ужо хацеў ісці назад, аж раптам грукнула засаўка. «Хто там?» – пачуўся голас сярэдзіны. «Сусед ваш, настаўнік». Стораж упусціў настаўніка ў дом, паказаў пісараву кватэру. Лабановіч зняў паліто, атрос снег. Пісар Васількевіч сядзеў у сваім запаветным пакойчыку, дзе ён часта любіў заставацца ў самоце, праўда, не ў поўнай, бо з ім звычайна была бутэлька гарэлкі, якую ён сяды-тады падносіў да сваіх пісаравых губ. «Рад, рад!» – прамовіў гаспадар, хоць выраз яго твару не сведчыў аб радасці. Пісар быў чалавек сярэдніх год і меў прафесарскі выгляд, строгі, сур'ёзны і нават сярдзіты. Акуратна падстрыжаная бародка лапатка асабліва падкрэслівала гэты інтэлігенцкі выгляд. «Як жа гэта вы ў такое надвор'е?» – запытаў пісар, не праяўляючы ніякай зацікаўленасці да асобы настаўніка. «Для добрага суседа хіба можа быць перашкодаю дрэннае надвор'е?» падкрэслена ветліва і з прытоенаю насмешкаю запытаў Лабановіч. Але і гэта не кранула пісара. Ён сядзеў пануры і чымсьці незадаволены. «А чаму вас прыслалі сюды?» – нечакана запытаў пісар. «Каго ж-небудзь ды трэба прыслаць, каб у школе работа ішла». «Работа», – паўтарыў пісар і дадаў. «Гледзячы, якая работа. Нешта нашы настаўнікі праз меру да народа горнуцца, збіваюць яго з правільнай дарогі», – сказаў пісар і падняў на настаўніка свае блакітныя, досыць прыгожыя вочы. Лабановіч не ўправіўся даць адказ на словы пісара, бо той раптам паставіў пытанне рубам. «А вы не з такіх?» Лабановіч паглядзеў на пісара. Залыя агеньчыкі заіскрыліся ў вачах настаўніка, але ён стрымаўся і з дабрадушнай усмешкаю сказаў: «Я быў арыштаваны за тое, што гарнуўся, як вы кажаце, да народа. Але начальства разабралася і выпусціла мяне». Пісар апусціў вочы на стол, на якім яшчэ значыліся сляды разлітай гарэлкі. Ён нават не запрасіў суседа на шклянку чаю. І толькі потым даведаўся Лабановіч, што в асобе кожнага маладога чалавека пісар бачыў свайго асабістага ворага. Пісар Васількевіч не давяраў сваёй жонцы. Завіруха бушавала ўсю ноч і ўвесь дзень. Здавалася, не будзе канца яе лютай сіле, яе злоснаму завыванню. На вуліцы, як і раней, мітусіўся снег, яго белая заслона закрывала будынкі і дрэвы, навокал усё гуло, трэслася, выла, скуголіла. У кватэры настаўніка было холадна, ветер прабіваўся праз вокны і сцены і разгульваў па пакоях вольны, як гаспадар. Пад вечар завея аціхла. Нізкія воблакі, шчодра пасыпаўшы снегам зямлю, падняліся вышэй. На вуліцы пасвятлела, хоць ужо надыходзіў вечар. І толькі цяпер перад вачамі раскрываўся малюнак таго, што натварыла завіруха. На вуліцы, у дварах каля будынкаў і ўздоўж платоў ляжалі горы снегу з самымі вычварнымі паветкамі і карнізамі, якіх не патрапіць вылепіць самы здольны скульптар. Стораж Піліп, не скупячыся, напаліў печы. Школа даўно не апальвалася, і ў ёй было холадна, асабліва пасля такога вятругі. Як толькі добра разднела, пачалі патроху збірацца вучні, але далёка не ўсе прыйшлі ў гэты дзень.
Ніхто не з'явіўся з суседніх вёсак і хутароў, дарога пасля мяцеліцы была яшчэ не працёрта. Всё ж Лабановіч адчуваў нейкую маральную палёгку. Ён любіў сваю школьную справу, і яму надакучыў вымушаны адрыў ад яе. Хоць ён меў ужо даволі значную школьную практыку, тым не меней першая сустрэча з вучнямі ў новай школе і цікавіла, і трохі хвалявала. Вучні сядзелі ціха, не бегалі, не падымалі гармідару, як уласціва школьнікам. Відаць, і іх цікавіла асоба новага настаўніка, яго характар і адносіны да іх у далейшым. Лабановіч увайшоў у клас з некаторым спазненнем, мяркуючы, што, можа, яшчэ падыдуць вучні. Пры з'яўленні настаўніка дзеці пужліва ўсталі, не зводзячы з яго вачэй. Настаўнік паздароўкаўся з імі як мага прыветней і сказаў: «Сядайце». Звычайна школьны дзень пачынаўся малітваю перад вучэннем. На гэты раз настаўнік адступіўся ад заведзенага парадку. «Ну што ж, перш за ўсё хачу пазнаёміцца з вамі», – сказаў ён, сеўшы за стол. Самым прыдатным спосабам знаёмства з вучнямі быў класны журнал з вучнёўскімі спісамі на кожны месяц. Па гэтых спісах настаўнікі штодзённа правяралі наяўнасць вучняў і ступень акуратнасці наведвання школы. Лабановіч па спісу чытаў прозвішчы вучняў трэцяй групы. Калі вучань не з'явіўся, ставіў паметку «НБ», што азначала «не быў». У гэты дзень такіх аказалась большасць. Калі ж вучань быў у наяўнасці, то ён, пачуўшы сваё прозвішча, уставаў і казаў «я». Настаўнік углядаўся ў яго, каб лепей запомніць, затым коратка распытваў, колькі яму гадоў, каторую зіму ходзіць у школу, колькі часу вучыўся ў той ці іншай групе, чым займаецца дома, што ён любіць найболей з навукі. Все гэтыя пытанні мелі адну мэту – лепш азнаёміцца з вучнямі і трохі разварушыць іх, рассеяць нясмеласць і напружанасць. Сярод вучняў, з якімі знаёміўся Лабановіч, увагу настаўніка звярнуў на сябе Грышка Мініч. Пачуўшы сваё прозвішча, ён нерашуча і сарамяжліва ўстаў, прыгнуўся, трымаючыся за лаўку. Это быў бялявы, худы, высокі і тонкі хлапчук. На яго твары блукала разгубленая усмешка. Мініч вучыўся ў другой групе, але па росту ён быў самы большы ў школе, і гэта, відаць, бянтэжыла яго. Да таго ж Мініч яшчэ меў недахоп у вымаўленні. Ён шапялявіў. Было яму 14 гадоў. Пасля кароткай гутаркі адказаў на запытанні настаўніка, адказаў разумных і сталых, Мініч трохі памяўся і нясмела папрасіў перавесці яго ў трэцюю групу. «А чаму ж не перавёў цябе ранейшы настаўнік?» – запытаў Лабановіч. «Я неакуратна наведваў школу і шмат прапусціў заняткаў». «А чаму прапусціў? Чаму неакуратна хадзіў у школу?» Мініч растлумачыў, што ён адзін работнік у доме, бацькі ў яго няма, маці доўгі час была хворая, яму прыходзілася займацца рознымі хатнімі справамі. Цяпер жа ў яго вольны час, і можна цалкам аддацца навучанню. Лабановічу стала шкада гэтага нескладнага, сарамяжлівага і, відаць, здольнага хлопца. В самым тоне яго просьбы гучаў боль чалавечай душы. «Ну, добра, Мініч, перавяду цябе ў трэці клас. Будзеш старацца, я памагу табе, а далей пабачым». Шчаслівы Мініч сеў і з выглядам пераможцы зірнуў на сваіх таварышаў. Настаўнік выкрасліў прозвішча Мініча са спіса другой групы і запісаў яго ў трэцюю. Знаёмства з вучнямі і гутаркі з імі занялі добрую гадзіну часу, пасля чаго быў аб'яўлены перапынак. Першы дзень заняткаў Лабановіч скончыў шмат раней, чым належала. Гэты дзень паказаў, што наперадзе многа напружанай працы з вучнямі.
бо яны шмат прапусцілі і школьны курс засвоілі слаба. Але гэта не палохала настаўніка і не зніжала яго добрага настрою. Тая ж акалічнасць, што ён будзе мець справу толькі з 2 групамі, яшчэ болей умацоўвала веру ў поспех і падымала жаданне цалкам аддацца рабоце. За нядоўгі час свайго побыту на новым месцы Лабановіч паспеў збольшага агледзецца, і яму пачынала падабацца тут. Ён палюбіў і школу, і вучняў. Цяпер і само сяло Верхань, і яго ваколіцы выглядалі шмат весялей і утульняй. Лабановіч выйшаў на ганак школы. Каля будынка воласці стаялі некалькі фурманак. Часамі туды праходзілі людзі, маючы, відаць, нейкія свае патрэбы. Лабановіч прыгадаў нядаўні візіт да пісара Васількевіча і яго негасцінны прыём. Настаўніку захацелася павандраваць куды-небудзь у ваколіцы сяла. Але ўжо вечарэла і было многа снегу. Сваю вандроўку ён адлажыў на болей зручны час. Увесь вечар ён сядзеў дома, закапаўшыся ў школьныя справы. Бабка ставілася да новага гаспадара з ласкаю роднай маткі. Некалькі разоў заходзіла яна да Лабановіча. Ёй прыемна было паведаміць, як паставіліся да яго вучні, што гаварылі аб настаўніку. А потым бабка надумалася пачаставаць яго асабліваю вячэраю. Яна наскрэбла чыгунчык бульбы. Калі бульба зварылася, бабка патаўкла яе, дадала пшанічнай мукі ды ўбіла пару яечак. З кашы яна рабіла піражкі і падсмажвала іх на скавародцы. Такіх піражкоў, ой, настаўніку, ніколі не даводзілася каштаваць. Ён еў з ахвоту і хваліў кухарскія здольнасці бабкі-паразкі. Бабка ўся цвіла ад задавальнення. Сярод розных настаўніцкіх турбот у новых умовах немалое месца займало пытанне аб адносінах да тутэйшай вясковай так званай інтэлігенцыі. З практыкі мінулых гадоў і з непасрэднага сутыкання Лабановіч ведаў цану ёй і не бачыў нічога такога, што хіліла б у яе бок. Карты, п'яныя вечарынкі, плёткі, гутаркі аб жаніцьбе і розныя патайныя замахі на халастога чалавека, каб зрабіць яго жанатым, усё гэта вядомая і ўжо старая для Лабановіча гісторыя. Наведванне пісара Васількевіча яшчэ болей астудзіла ў настаўніку жаданне да далейшых візітаў. Але без іх абысціся было трудна. Ламаць устаноўленыя традыцыі нельга было без рызыкі здабыць сабе славу нейкага адшчапенца і чалавека падазронага, асабліва ў такі час, калі настаўнікі зарэкамендавалі сябе як людзі з крамольніцкім складам мысляй. В сяле самай віднай фігурай быў поп. Абмінаць яго ніяк не выпадала, тым болей, што настаўнік хадзіў ужо да пісара. Гэта стала вядома папоўскай фаміліі, і сукосным чынам да Лабановіча даходзілі весткі, што ў папоўскім доме чакалі сустрэчы з новым настаўнікам. Вось чаму, хочаш не хочаш, а да папа з'явіцца трэба. Бліжэйшы суботні вечар пасля царкоўнай службы Лабановіч узяў курс на процілеглы бок сяла, дзе сярод прасторнага двара з агародамі і садам стаяў вялікі і даволі прыгожы дом тутэйшага бацькі Уладзіміра Малевіча. З домам зліваўся шырокі крыты ганак са скругленымі слупамі. Улева ад яго ішла веранда. Тут у цёплыя дні вясны і лета спраўляў свае трапезы бацька Владзімір. Вся яго гаспода нагадвала сядзібу землеўласніка з сярэдняй рукі. Разгледзець яе больш падрабязна і ацаніць так, як таго яна варта,
Зараз было трудно, заміналі вечаровы змрок і снег, што тоўстым пластом закрываў стрэхі дома і падсобных гаспадарскіх будынкаў. Праз шчыліны зачыненых аканіц прабівалася яркае святло. Лабановіч узышоў на высокі ганак і пастукаў у дзверы. Крыху шчакаўшы, пачуліся лёгкія крокі, а потым жаночы голас каля самых дзвярэй. «Хто там?» «Новы настаўнік. Я з візітам да бацюшкі». Дзверы адчыніліся. Маладая высокая ладная жанчына падалася ўбок, прапусціла настаўніка і, лагодна усміхнуўшыся, сказала: «Заходзьце». Лабановіч недаўменна зірнуў на маладую жанчыну. Хто яна? Папова дачка ці служанка? Са столі пярэдняй звісала лямпа. Па баках былі прыладжаны вешалкі, а на іх поўна жаночай мужчынскай адзежы, муфтаў і шапак. «Я, здаецца, не ў час прыйшоў», — разгублена прамовіў Лабановіч. «Нічога, нічога», — сказала жанчына, — «знімайце паліто». Яна ўзяла паліто і ўціснула яго між адзежы, ужо вісеўшай на вешалцы. Маладая жанчына аказалася ахмістрыняю бацькі Владзіміра, і не толькі ахмістрыняю. Бацька Владзімір быў не ў ладах са старою, тоўстаю накшталт капы матушкаю, але ўсе яны жылі разам, размеркаваўшы між сабою дамашнія абавязкі функцыі. Пакуль Лабановіч прыводзіў сябе ў парадак, ахмістрыня паспела далажыць аб яго прыходзе. Настаўнік няспрытна пераступіў парог і спыніўся збянтэжаным. У сталовай за доўгім сталом сядзела чалавек з 20 незнаёмых людзей рознага полу і ўзросту. Але Лабановічу не далі часу разгледзецца, перад яго вачамі прамільгнулі неясна толькі дзве постаці — дзябёлага барадатага бацькі Владзіміра і пісара Васількевіча. Далей разгублены візітант нічога не ўбачыў. Да яго бурна падбег старэйшы сын бацькі Владзіміра Віктар, нізкаваты, карэнкаваты хлопец гадоў 20, як самага лепшага друга, якога ён не бачыў доўгія гады. Віктар крэпка абняў за шыю новага госця і пачаў яго цалаваць. А ў гэты час каля іх ужо стала пераросшая дзявочы век Віктарава сястра Дуня. Яна адапхнула Віктара і таксама бурна выказала свае пачуцці, а потым взяла настаўніка пад руку і павяла знаёміць з гасцямі. Пры гэтым яна гаварыла: «У нас папросту, па-прыяцельску, сюды і сюды вядзі яго», — скамандаваў бацька Владзімір. Лабановіч падышоў да яго і не паспеў сказаць слова, бо бацька, пахіснуўшыся, шырока развёў рукі, абняў госця, прыліп да яго мяккімі валасатымі губамі і пацалаваўся з ім, як на Вялікдзень. Ад бацькі Владзіміра несла гарэлкаю, ой, як з віннага склепа. Абыходзіць гасцей бацька Владзімір настаўніка не пусціў. «Садзіся тут», — паказаў ён Лабановічу месца каля сябе і дадаў, зварочваючыся да гасцей: «Панюхайцеся з ім потым». У бацькі Владзіміра быў свой лексікон. Ён часта ўжываў такія словы, якія ішлі наперакор не толькі статуту святой царквы, але і самай элементарнай цэнзуры. Набажэнства ў царкве ён заўсёды правіў пад мухаю. «П'еш гарэлку?» — запытаўся ён Лабановіча. «З духоўнымі асобамі гарэлка п'ецца смачна. Не ведаю толькі, які філосаф сказаў гэта», — прамовіў Лабановіч. «Маладзец!» Бацька Владзімір засмяяўся. «Духоўныя асобы маху па гэтай часці не даюць». У пацвярджэнне сваіх слоў ён завёў: «Отец наш благочинный пропил тулуповчинный и ножик перочинный, омерзительно». Праспяваўшы гэты куплет, поп нечакана звярнуўся да суседа: «Пакажы мне свае вочы».
Паглядзеўшы настаўніку ў вочы, бацька ўстанавіў: вочы як вочы, а вось пісар кажа, што ў тваіх вачах рэвалюцыя гарыць. Пісар заварушыўся ў крэсле і злосна зірнуў на бацьку Владзіміра. Не пасуе, бацюшку, плёткамі займацца, заўважыў пісар. Бацюшка толькі пусціў смех у густую бараду і ціха прамовіў да Лабановіча: калі ў цябе ёсць нелегальная літаратура, нясе яе мне. Схаваю пад прастол. Ніякі чорт не дабярэцца да яе. Бацька Владзімір ужо быў добра п'яны. Ён раптам змоўк, спахмурнеў і зараз жа падняўся з месца. Не сказаўшы болей ні слова, ён, пахістваючыся, накіраваўся ў сваю спачывальню. Яго шырокая спіна пакалыхвалася, як у мядзведзя. Праводзіць бацюшку пайшла ахмістрыня. На яго выхад ніхто не звярнуў увагі. Так рабіў ён не першы раз. Госці нават уздыхнулі лягчэй. Толькі пісар заставаўся надзьмуты і пануры. Насупраць за сталом сядзела яго жонка Ганна Григор'евна, баючыся падняць вочы на каго-небудзь з маладых людзей. Яна была прыгожая жанчына і трохі нагадвала сабою чырвовую даму. Увесь час пісар не спускаў яе з вока, і ніводзін рух яе не заставаўся ім незаўважаным. Хутка і ён падняўся за стала, сім тым развітаўся, забраў сваю жонку, як не ўпрошвала яго Дуня пакінуць яе тут, і пайшоў да хаты. За пісарам паўставалі і іншыя пажылыя госці. Это былі дробныя навакольныя землеўласнікі, з якімі Лабановічу не давялося ні пазнаёміцца, ні сустрэцца потым. Нязручна і няёмка пачуваў ён сябе тут. Сабраўся ісці дамоў, але белабрысая, кірпаносая Дуня, вылітая маці пападдзя, катэгарычна запратэставала. Да яе далучыліся Віктар і Саўка, яго малодшы брат Цыбаты, даўганосы хлопец, не падобны ні да папа, ні да пападдзі, і сама пападдзя далучылася. Куды вам спяшацца, казала матушка. Дзеці плачуць у вас дома ці што? Пагуляйце, павесяліцеся. Унь колькі дзяўчат, як маку на градзе. На кавалкі разрывалася Дуня, каб стварыць атмасферу весялосці і ўцягнуць у яе малазнаёмага тут новага настаўніка. На вечары засталася толькі моладзь. Сярод яе была нават адна сама па сабе прывабная дзяўчына Вера Іжыцкая, з заняпалага дваранскага роду. Лабановіч потайку наглядаў за ёю. Яна сядзела ціха, стрымана, уважліва прыглядалася да ўсяго, што тут адбывалася. Крыху прыжмураныя цёмна-шэрыя вочы пазіралі кудысь задумліва, як бы яна штось успамінала і ў мыслях перабіралася ў іншае асяроддзе. Якім чынам апынулася тут яна, думаў Лабановіч. Ён прыгадаў аднаго слуцкага рамізніка, які меў княжацкі тытул і ў крытычных выпадках казыраў ім. Дуня заводзіла хрыпаты грамафон, потым прымусіла спяваць Віктара. У яго быў някепскі голас. Як мага прачула, праспяваў ён надрыўны раманс: «Атайдзі, не глядзі, скройся з глаз ты маіх». Словы раманса і выкананне рабілі цяжкае ўражанне. Прычыну гэтага Лабановіч знайшоў не адразу. І словы і мелодыя сведчылі аб распадзе жыцця тагачаснай грамады, дзе не заставалася ніякіх перспектыў на будучыню. Гэта падкрэслівалася словамі: «А тебя с красотой продадут, продадут». Моладзь, асабліва дзяўчаты, у тым ліку Іжыцкая, уважна слухалі і часамі цяжка ўздыхалі. Лабановіч сядзеў як звязаны і не адчуваў ніякага задавалення. Яго замкнёнасць і скованасць зварачалі на сябе ўвагу і гаварылі не на яго карысць. Вечар скончыўся гульнямі.
селі гуляць у фанты. Было дамоўлена, што той, хто праштрафіцца, павінен па свайму выбару пацалаваць каго-небудзь з прысутных. Калі праштрафіцца хлопец, ён павінен выбраць дзяўчыну і наадварот. Самым цікавым у гульні быў гэты момант. Аматараў праштрафіцца знайшлося нямала. Праштрафілася і дваранка. З хітраватай усмешкаю выйшла яна ў круг, крадучыся, як кошка, яна абвяла поглядам хлопцаў і падышла да Лабановіча. Бедны настаўнік збянтэжыўся, чым і выклікаў дружны смех і воплескі. «Лепш было пацалавацца адзін на адзін», – падумаў Лабановіч, але сказаць гэтага не асмеліўся. Лягчэй уздыхнуў ён тады, калі нарэшце выбраўся за парог дома бацькі Владзіміра. Веру Іжыцкую успамінаў ён часта, але болей сустрэцца з ёю не давялося. Работа ў школе наладзілася, увайшла ў сваю каляіну. Пасля школ з 4 групамі, заняткі з 2 здаліся Лабановічу надзвычай лёгкімі. Удвая болей увагі ён мог зараз аддаваць кожнай групе. Тыдні праз 2 ён вылучыў са старэйшай групы 14 вучняў для прадстаўлення да экзаменаў, 9 хлопчыкаў і 5 дзяўчатак. Сярод хлопцаў, прадстаўленых да экзаменаў, аказаўся і Мініч. Якая гэта была для яго радасць і гордасць! Ён меў выдатныя здольнасці і быў незвычайна старанны. Аднойчы на занятках Лабановіч заўважыў, як Мініч не-недай заплюшчыць вочы і клюне носам у лаўку. Неадольны сон прычапіўся да хлопца. Нарэшце Мініч заснуў. Настаўнік падышоў і крануў яго за плячо. «Што гэта ты, Мініч, спіш на занятках?» Мініч спалохана прахапіўся, вінаватая усмешка заблукала на яго губах, вучні зарагаталі. «Я не спаў всю ноч», – прашапяляў Мініч. «Чаму ж ты не спаў?» – пацікавіўся настаўнік. «Я вывучаў гісторыю», – адказаў Мініч. «І многа ж ты вывучыў за ноч?» «Усю прайшоў». «І цяпер ты яе ведаеш?» – дапытваўся настаўнік. «Ведаю», – упэўнена пацвердзіў Мініч. Лабановіч здзівіўся, калі на цэлы рад яго запытанню вучань даваў дакладныя і грунтоўныя адказы. «Маладзец!» – пахваліў яго настаўнік. Мініч стаяў задаволены і горды. Вучням стала няёмка за пусты і неабгрунтаваны смех са свайго таварыша. «Цяпер ты можаш пасмяяцца з іх», – сказаў Лабановіч хлопцу і дадаў. «Пасля абеду не прыходзь у школу, а даспіся». «Мне ўжо не хочацца спаць», – прамовіў шчаслівы Мініч. Цэлыя дні з ранку да вечара аддаваў Лабановіч школе. Ён адчуваў вялікае маральнае задавальненне. Вучні займаліся дружна, старанна і рабілі значныя поспехі. Асабліва шмат увагі адводзіў ён 14 вучням, падрыхтоўваючы іх да экзаменаў. Калі дні значна пабольшалі і пасвятлела, ён склікаў выпускнікоў паслякласных заняткаў і займаўся з імі асобна. Это былі самыя лепшыя часіны школьнага навучання для настаўніка і для яго вучняў. Тады ўжо не захоўваўся той строгі распарадак, які быў абавязковым, калі ўсе дзеці былі ў поўным зборы. Тут Лабановіч выходзіў часта за рамкі праграмы. Яму хацелася як мага болей абудзіць дапытлівы розум сваіх выхаванцаў, шырэй расчыніць ім вочы на свет і навучыць іх крытычна ставіцца да жыцця, да сваіх абавязкаў у адносінах да людзей. Абыклыя задачы дыктоўкі, граматыка з галаваломнаю букваю «ядь» часта замяняліся чытаннем мастацкіх твораў, рускай класічнай літаратуры, знаёмствам з біяграфіямі выдатных людзей, разборам тых ці іншых твораў. Настаўнік імкнуўся заўсёды трымаць сваіх вучняў у стане зацікаўленасці да таго, аб чым ён гаварыў або чытаў.
Калі сярод хлопцаў вылучаўся сваімі здольнасцямі Мініч, дык між дзяўчатак такою была Ліда Мураўская. Бацька яе быў тэлеграфістам, а маці — хрышчаная яўрэйка. Ліда і яе меншы брат Коля, таксама прадстаўлены да экзаменаў, жылі пры матцы на хутары, кіламетраў за 6 ад школы. Іх бацька памёр гады 3 таму назад, калі Колю было 9 гадоў, а Лідзе 11. Брат і сястра жылі дружна, Ліда не спускала брата з вока і не давала яму разыходзіцца ў школе, і Коля слухаў яе. Наогул Ліда карысталася павагаю не толькі з боку таварышак, але і з боку хлопцаў. У яе быў прыроджаны такт і ўменне трымаць сябе сярод школьнікаў. Яе аўтарытэту ў значнай меры спрыялі здольнасці да навукі, а таксама і прыгожы твар, характар і ўвесь яе воблік. Большыя хлопцы пачыналі заглядацца на Ліду, а адзін з іх, Думітрашка, кахаў яе першым для яго самога яшчэ неакрэсленым каханнем. Лабановічу збоку было відней гэтае кволае абуджэнне хлапцоўскага пачуцця. Адзін раз ён нават заўважыў: «Думітрашка, ты болей глядзіў кнігу, чым на Ліду». Злоўлены Думітрашка засаромеўся, вучні засмяяліся, а некаторыя з іх таксама апусцілі вочы. Ліда пачырванела. Потым Лабановіч разважаў у думках, ці правільна зрабіў ён Думітрашку такую заўвагу. Здавалася, што памылкі ён тут не дапусціў, і ў той жа час яго брала сумненне, бо і сам ён не ставіўся абыякава да Ліды Мураўскай. Наладжаную плынь школьных заняткаў нечаканым чынам парушыў Іван Анцыпік. Устрывожаны, неспакойны, прыйшоў ён раз да Лабановіча. Настаўнікі звычайна сходзіліся рэдка. У кожнага было сваё жыццё, свой круг інтарэсаў. Анцыпік амаль ніколі не заставаўся дому пасля заняткаў. За логам, дзе рос алешнік і цякла рачулка, на горцы раскінуўся маёнтак пана Вансоўскага. У маёнтку жыла ахмістрыня, у яе была дачка Ганна Карлаўна. Да Ганны Карлаўны і учашчаў Іван Анцыпік. Сягоння ён быў настолькі ўзрушаны, што ад хвалявання язык шчоўкаў шмат часцей, чым звычайна, і словы зрываліся з яго з вялікаю натугаю. «Што здарылася, Іване?» – запытаў Лабановіч. Анцыпік трохі заспакоіўся. Язык яго прыйшоў у звычайны стан пашчоўквання. «Віхры варожыя выюць над намі», – адказаў ён. З далейшай гутаркі высветлілася, што Ганну Карлаўну мае навоку і тутэйшы станавы прыстаў. Яму не падабаецца, што Анцыпік учашчае да Ганны Карлаўны, і ён хоча прышыць настаўніку некаторую долю крамолы. Пра гэта ён даведаўся ад Ганны Карлаўны і яе маці. Прыстаўская пагроза легла цяжкім каменем на плечы Анцыпіка. Адзін спосаб вырвацца з бяды — трэба на некаторы час знікнуць адгэтуль. Але як і куды знікнуць? Як знайсці прычыну знікнення? А самае важнае, як пакінуць школу? А можа, гэта плёткі, заспакойваў яго Лабановіч. Язык у Анцыпіка зноў зашчоўкаў. Ён так пераконаны у той бядзе, якую падстройвае прыстаў, што нічога і слухаць не хоча. Лабановіч паглядзеў на Анцыпіка. Можа, і праўда. Всё можа быць, яму стала шкада калегу. Дык вось што, параіў тады Лабановіч. Дай тым ці іншым спосабам сабе самому тэлеграму такога зместу. Неадкладна прыязджай, бацька цяжка хворы. Вось табе і будзе падстава выехаць. А сваіх вучняў перадай мне, я пазаймаюся з імі да твайго звароту. Анцыпікаў твар праясніўся.
парада і дапамога калегі прыйшліся па сэрцы. На трэці дзень ён ізноў прыйшоў да Лабановіча. Той зірнуў і затрывожыўся. Анцыпік стаяў пануры, спахмурнелы, ён меў выгляд чалавека, якога напаткала няшчасце. «Вось прыйшла тэлеграма», — упаўшым голасам прамовіў Анцыпік. Лабановіч узяў лісток і прачытаў: «Прыязджай хутчэй, бацька цяжка хворы». «То чого ж ты засмуціўся?» — спытаў ён. Анцыпікаў язык шчоўкнуў. «Як жа не засмуціцца, калі бацька такі хворы? Ты мы самі гэту тэлеграму прыдумалі, дзівак ты». Анцыпік, як і раней, заставаўся смутным, разгубленым. «А можа, і сапраўды бацька пры смерці», — адказаў ён. Для Лабановіча так і засталося незразумелым. Ці то Анцыпік разыгрываў камедыю, ці сапраўды спалохаўся свае тэлеграмы. У той жа дзень Анцыпік паехаў, а яго вучні з лаўкамі перабраліся ў клас Лабановіча. Людна і цесна стала ў школе. У перапоўненым класе было цяжкае паветра, прыходзілася насцеж расчыняць дзверы, на дварэ стаяла прадвесня. Праз адчыненыя дзверы заляцела аднойчы ў клас нейкая маленечкая птушынка. Яна пераляцела пакой і села на падаконніку. Дзеці кінуліся лавіць яе. Лабановіч прыкрыкнуў і спыніў іх. Калі ён падышоў да акна, птушынка раптам звяла і бачком легла на падаконнік. Лабановіч узяў самлелую птушынку, вынес на свежае паветра. Праз хвіліну яна ачулася, акрыяла, разгарнула крыльцы і фуркнула з рукі настаўніка свежае веснавое паветра. На прадвесне 1906 года па ўсёй царскай Расіі ішла падрыхтоўка да выбараў у першую дзяржаўную думу. Праўда, гэта была не першая, а другая дума, бо першая булыгінская на свет не радзілася. Дзяржаўная дума, змайстраваная па рэцэпту Віта, і з'явілася першай той думай, якая ўсё ж такі была выбрана. Царскі ўрад і ўся яго самаўладна-паліцэйская сістэма была прыведзена ў рух. Пісаліся і рассылаліся царскія повеления, сенацкія растлумачэнні і розныя прадпісанні губернатараў і генерал-губернатараў. Все яны мелі на мэце адно — выбраць паслушную думу, каб яна сваёю дзейнасцю падмацавала пахіснуты рэвалюцыяй царскі лад. Всё, што было жывога і прагрэсіўна ў краіне, ліквідавалася, заганялася ў падполле, высылалася ў далёкую халодную Сібір. В тагачасных хранікальных нататках з дня ў дзень падаваліся жудасныя весткі аб рэпрэсіях царскага самаўладства. Ваенна-палявыя суды, расстрэлы, арышты, высылкі на катаржныя работы, забароны газет і часопісаў. З прычыны ўсіх гэтых рэпрэсій у той час бытаваў такі верш: «Наказана ты, Русь, всесильным роком, как некогда священный Валаам. Заграждены уста твоим пророком, и слово вольное дано твоим ослам». Але тая ж хроніка таксама адзначала, што сілы рэвалюцыйнага руху не складалі зброі, то там, то сям адбываліся паўстанні, нават у вайсковых часцях не спыняліся забастоўкі. То в адным, то ў другім горадзе забівалі прадстаўнікоў царскай улады, пачынаючы з губернатараў і канчаючы акалодачнымі і гарадавымі. Учыняліся экспрапрыяцыі банкаў і поштаў, але рэвалюцыя, тым не меней, ішла на спад, верх брала чорная рэакцыя. Пры такіх умовах адбываліся выбары ў дзяржаўную думу. Якая ж будзе дума? Чаго можна спадзявацца ад яе? Такія пытанні шмат каго цікавілі. Ход выбараў паказваў, што верх бярэ ў іх так званая
канстытуцыйна-дэмакратычная або кадэцкая партыя, памяркоўна-апазіцыйная партыя памешчыкаў і ліберальнай буржуазіі. Бальшавікі ўдзел у выбарах не прымалі, яны аб'явілі байкот дзяржаўнай думе. Умелі кадэты пусціць пыл у вочы. Людзі, не спакушаныя ў палітыцы, спачувалі ім, лічылі іх вялікімі апазіцыянерамі царызму і шмат надзей ускладалі на іх. Гэтаму значнай меры спрыяла і тая акалічнасць, што цар і яго акружэнне скрыва пазіралі на кадэтаў, не ведаючы зубоства свайго розуму, што вялікага ліха кадэты прычыніць ім не хацелі, а ўмацаваць іхнія пазіцыі маглі б. Не разумеў гэтага і верханскі пісар Васіль Васількевіч. У рэдкія і не дужа доўгія хвіліны цвярозага прасвятлення чытаў ён чарнасоценныя лісткі князя Мяшчэрскага, які граміў кадэтаў як ворагаў цара і Расіі. Пісар чытаў і разам з князем абураўся супраць кадэтаў, сурова хмурыўся і сярдзіта ківаў галавою. Звычайна ён выходзіў такія хвіліны на ганак, садзіўся на лавачку з газетай у руках. Вясна ж у той год была ранняя і лагодная. Васількевічу было прыемна адчуваць, што людзі, праходзячы па вуліцы, кланяліся яму і, напэўна, думалі, які вучоны чалавек іх валасны пісар. І тады Васількевіч надаваў свайму твару самы сур'ёзны выраз. Ён не заўважаў, што яго сусед Лабановіч, прытаіўшыся ў сваім пакойчыку, пільна прыглядаўся да пісара. Сачыў за кожным яго рухам, за кожнай зменай міны і ціха пасмейваўся. Лабановіч ведаў чарнасоценную душу пісара Васількевіча, ведаў, як не любіў ён кадэтаў, не гаворачы ўжо аб сацыял-дэмакратах і эсэрах. Аднаго пасіўнага наглядання Лабановічу было мала. Яму хацелася пагутарыць з пісарам і падражніць яго кадэтамі. Аднойчы Лабановіч ціхенька выбраўся на двор праз кухню, каб пісар не дагадаўся, што за ім назіралі, зайшоў здалёк на вуліцу і тады ўжо накіраваўся ў бок воласці. А пісар сядзеўся ў той жа постаці надзвычай сур'ёзнага чалавека, нібы ён рашаў першаступенныя пытанні часу. Не даходзячы да ганка, Лабановіч замарудзіў хаду, прыпыніўся, нібы ён выпадкам напаткаў тут пісара, як мага болей зычліва прывітаў яго: «Добры вечар, Васіль Міронавіч». Васількевіч адвёў вочы ад лістка князя Мяшчэрскага, зірнуў на Лабановіча. У пісаравым поглядзе не адбылася ні ветлівага здзіўлення, ні робленай радасці. Васількевіч глядзеў на свайго суседа як на блазна, з якім яму, пісару, кампанаваць не да твару. Тым жа часам Лабановіч быў ужо на ганку і працягваў руку пісару. «Што добрага чуваць, Васіль Міронавіч?» «Ды што ж тут чуваць? Самі ж газеты чытаеце». «Ой, што газеты!» – адказаў Лабановіч. «Кожная піша на свой лад. А вось як глядзіце вы на тое, што кадэты верх бяруць на выбарах?» У пісаравых вачах заіскрыліся залыя агеньчыкі. Зірнуў уніз на ганак, а потым на Лабановіча сярдзіта сказаў: «Бяруць верх? Ха-ха-ха! Пачакайце, будзе час, сядуць верхам і на кадэтаў, ды пагоняць іх у Сібір на пашу». «А за што гнаць іх?» – спытаў Лабановіч. «Яны ж супраць самадзяржаўнага ладу ў Расіі не ідуць, прызнаюць манархію, святую царкву, патрабуюць, праўда, некаторых рэформ. Але хто цяпер не стаіць за рэформы? Міністры за рэформы, акцябрысты за рэформы, князь Мяшчэрскі таксама дабіваецца рэформ. А чаго дамагаюцца кадэты? Надзяліць беззямельных і малазямельных сялян зямлёю.
Дык то за грошы, каб памешчыкаў не пакрыўдзіць, адмяніць пакаранне смерцю, амністировать высланых и осудженных за политику, злочинцы, забойцы будут грабить, забивать честных, отданных государу людей и их амнистировать? Для их отменить покарание смертью? Вскипел писар и аж подскочил. Ды гэтых ваших кадетов вешать трэба! У Сибир их усих! Закончил ён. Наступіў на мазоль пісару, весела падумаў Лабановіч, а ў голас сказаў сур'ёзна і нават крыху пакрыўджана: адкуль вы ўзялі, Васіль Міронович, што кадэты мае? Сацыял-дэмакраты і эсэры, казаў настаўнік далей, таксама не любяць кадэтаў, так што вы, Васіль Міронович, у гэтым выпадку стаіце на адным з імі грунце. Пісар з нянавісцю зірнуў на Лабановіча. Жартуе ён? Смеецца з яго? Ці гаворыць сур'ёзна? Нічога агульнага няма ў мяне з гэтымі адшчапенцамі, раскольнікамі, слугамі сатаны. Я прашу і вас не гаварыць мне такога блюзнерства. Закрычаў ён, ды зноў скочыў з лаўкі. Лабановіч надаў сабе выгляд збянтэжанага чалавека, якому вельмі балюча, што давёў суседа да такога стану. Даруйце мне, Васіль Міронович, што прычыніў вам прыкрасць. Ды з-за чаго тут абурацца, псаваць сабе нервы? Вы ж, Васіль Міронович, калі гаварыць праўду, далі Бог нават з выгляду падобны да кадэта. Такое ж інтэлігентнае аблічча, такая ж бародка. Ну, да праўды, можна падумаць, што вы брат кадета Шынгарова. Пісар болей не мог слухаць. Рэзка сарваўся з месца, парывіста расчыніў дзверы, злосна стукнуў імі і знік дзесь у сваіх апартаментах. Лабановіч момант пасядзеў, ці не перабраў я меры, спытаў самога сябе, і павольна накіраваўся ў бок лесу, што пачынаўся зараз жа за могілкамі. Ачысціліся ад снегу зямля, прашумелі ручаі і рэкі, ды ізноў увайшлі ў свае берагі. Новай пахучай траўкаю зазелянелі дарогі і сцежкі ў полі, памаладзелі гаі і лясы. Тысячы рознагалосых птушак напоўнілі паветра свістам, шчэбетам, спевамі. Вакол гаманіла адноўленае маладое жыццё, новае і кожны раз няяснае і чароўнае пачуццё прастору і волю абуджала людзям сэрца. Хацелася цалкам зліцца з гэтым адноўленым жыццём і поўнымі грудьмі піць яго асалоду. Зусім іншы выгляд мелі цяпер верханскія ваколіцы. Яны пасвятлелі, павесялелі і, здавалася, рассунулі свае граніцы. Між будынкамі валаснога праўлення і школы пралягала шырокая дарога. Мінуўшы справа царкву ў зялёным вянку купчастых бяроз, дарога ішла міма верханскіх могілак і зараз жа хавалася ў густым лесе. Эта дарога, могілкі і лес ужо не адзін раз прыцягвалі ўвагу настаўніка і вабілі яго да сябе. І вось аднойчы вольную хвіліну сабраўся ён у вандроўку, агледзець навакольную мясціну. Ён узяў кірунак у бок лесу, маўклівага і мудрага ў сваёй замкнёнасці. Апошнія будынкі і агароджы, калі іх засталіся ззаду, ціхая сельская ваколіца і прасторы неба і зямлі зычліва прывялі настаўніка на сваё ўлонне, атулілі яго цішынёй і спакоем. Прайшоўшы яшчэ колькі крокаў, ён прыпыніўся, акінуў вокам бедныя верханскія хаты. На фоне адноўленай і памаладзеўшай зямлі яны выглядалі яшчэ болей убогімі і запушчанымі. Саламяныя стрэхі, крытыя шмат гадоў назад, асунуліся, паразлазіліся, паказвалі свае збуцвелыя рэбры і цёмныя правалы.
Пачуццё жалю і крыўды за сялянства выклікала ў маладога настаўніка абурэння. Для яго было ясна, чаму такія гіблыя і чэзлыя сялянскія будынкі, чаму такія вузкія і заняпалыя палоскі зямлі і чаму такім мізэрным выглядае тутэйшы народ. У валасным праўленні ён пацікавіўся, колькі ўсяго лічыцца зямлі па верханскай воласці і як размеркованая яна паміж насельніцтвам. На долю сялянскіх надзелаў прыпадала 5740 дзесяцін, а ў памешчыкаў і ў дробных маёнтках было 27 350 дзесяцін. Гэтыя лічбы шмат аб чым гаварылі Лабановічу. Настаўнік рушыў далей, параўняўся з могілкамі, прайшоў яшчэ некалькі дзесяткаў крокаў. Цьмяная, ледь прыметная дарожка вяла на могілкі з той шырокай уезджанай дарогі, што накіроўвалася ў лес. Лабановіч пайшоў на могілкі. Невялікая роўная пляцоўка, заросшая кустамі, встаўленая драўлянымі крыжамі, дзе новымі, а дзе зусім струхлелымі ад часу была ціхая, сумотная. Журботныя думкі навявалі гэтыя могілкі сваёю закінутасцю і адзіноцтвам. Толькі неўгамонныя птушкі парушалі знямення і цішыню гэтага апошняга прыпынку вечна клапатлівых і неспакойных людзей. Замест агароджы вакол могілак былі калісь выведзены акопы з даволі высокім валам. Цяпер гэты вал асунуўся, зарос травою, зеллем, кустамі лазы і каліны. Але якая тут цішыня! Здавалася, самі могілкі, гэтыя размытыя вадою горбікі зямлі, гэтыя каменныя, груба абчэсаныя пліты з выцвіўшымі напісамі, гаротна пахіленыя крыжы і крыжыкі ахоўвалі спакой тых, каго пахавалі тут. Лабановіч хадзіў па могілках, спыняўся над магіламі, дзе яшчэ можна было прачытаць незамыславатыя напісы з паказаннем прозвішчаў нябожчыкаў, калі радзіўся і памёр, або проста колькі пражыў на свеце, пахаваны ці пахаваная. Сустракаліся тут і знаёмыя настаўніку прозвішчы, як Думітрашка, Мініч, Баравы, Казеніч і іншыя. Не трэба ім цяпер ні зямлі, ні хлеба, ні дзяржаўнай думы, на якую прастадушныя людзі ўскладаюць надзеі, ці не прынясе яна ім якой-небудзь палёгкі. Жаль да нябожчыкаў і да тых, што засталіся жыць да часу на зямлі, і ў тым ліку да сябе самога агарнуў настаўніка. Ён прыгадаў прачытаны дзесь у папоўскай газеце верш аб могілках і аб смерці, што ўсіх ураўноўвае. У вершы былі прыблізна такія радкі: «Сошлись здесь знатно с простотою, смешались рубища с парчою». Мана ўсё гэта, падумаў Лабановіч. Знатнасці пасля смерці стараецца адмежавацца ад прастаты і замест звычайных могілак будуе сабе фамільныя склепы. Нават калі памрэ поп, дык і яго хаваюць на цвінтары каля царквы або дзе-небудзь асобна, абы толькі не змяшаць з прастатою. Павольна праходзячы паміж магіл, настаўнік набліжаўся да канца пляцоўкі, дзе пышна разрасталіся нікім не саджаныя кусты і буяла маладая трава. Тут было яшчэ глушэй і зацішней. Тут і можна схавацца ад сумятні ды паразважаць аб жыцці, аб усіх яго праўдах і няпраўдах, падумаў Лабановіч і накіраваўся ў зараснікі. Раптам да яго вуха даляцела сцішаная гамонка з глыбіні кустоў.
Лабановіч прыпыніўся і стаў мімаволі прыслухоўвацца. Асобныя словы разабраць было трудна, невыразная патайная гамонка часам перарывалася кароткім, адрывістым маладым жаночым смехам і не дужа рашучымі пратэстамі. У мужчынскім голасе таксама адрывістым чулася хваляванне, просьба і настойлівасць. «Я ж цябе кахаю, кахаю!» З глыбокім запалам гаварыў здушаны мужчынскі голас. «Усе вы кахаеце, покі не даб'яцеся свайго!» сур'ёзна адказаў жаночы голас. Праз момант гамонка прыціхла, пара закаханых абнімалася і цалавалася. Да вушэй настаўніка даносіліся толькі глыбокія ўздыхі і пацалункі, доўгія і хмельныя, як моцнае віно. Лабановіч не ведаў, як павесці сябе далей. Лепш за ўсё здалося яму першую хвіліну ціхенька адысціся адгэтуль і нічым не падаць закаханым знаку, што іхняй любасці ёсць сведка. Але хто ж яны такія? Хто ён і хто яна? А навошта трэба ведаць гэта? Навошта станавіцца ўпоперак дарогі жыццю маладосці? Настаўніку прыгадаліся заключныя радкі пушкінскай элегіі «Брожу ли я вдоль улиц шумных, и пусть у гробового входа молодая будет жизнь играть, и равнодушная природа красою вечною сиять». Здавалася, нічога лепшага і прыдумаць нельга, што так адпавядала б усёй гэтай жыццёвай сітуацыі на могілках. Лабановіч ужо хацеў паціхеньку адступіць, непрыметна падацца назад, каб не замінаць людзям, але ў момант самых палкіх прызнанняў у каханні Лабановіч ці то з зайздрасці, ці то з нічым не апраўданага блазенства, ні з таго, ні з сяго голасна затягнуў «Ісакія лікуй». Словы з песні, якую спяваюць у царкве пры вянчанні. Чаму Ісаія павінен быў тут лікаваць? Настаўнік і сам не ведаў, але маладых закаханых, а можа яны былі і не маладыя, разгледзець яму не ўдалося, ён моцна перапалохаў іх. Лабановіч толькі на адзін кароткі момант згледзеў постаць жанчыны. Яна закрыла галаву шарфам, борздзенька шмыгнула ў кусты і знікла з вачэй. Гэтак жа шпарка завіў і кавалер, падаўшыся ў другі бок. Неўзабаве пасля Вялікадня на велікодным тыдні атрымаў Лабановіч ад інспектара народных вучылішчаў прадпісанне. Прадставіць яму пасведчанне ад свяшчэнніка мясцовай царквы аб тым, што настаўнік спавядаўся і прычашчаўся святых таін. Само па сабе такое прадпісанне было абразлівым. Каму якая справа да таго, грэшны ты ці святы? На чорта яна гэта начальніцкая апека над табою. Начальство, як відаць, не верыць табе, сочыць за табою. Але горш было тое, што Лабановіч у споведь не хадзіў і святых таін не прымаў. Што ж напісаць інспектару? Спаслацца на тое, што такога прадпісання ён не атрымліваў, каб інспектару нічога не адказваць нельга. Инспекторская паперка занесена волостью в журнал исходящих. Аб гэтым паклапаціўся пісар Васількевіч. Значыць, адрабіцца маўчанкаю не выпадае. Як жа быць? Сезон спавядання прайшоў. У памяці Лабановіча засталася апошняя споведь яшчэ ў айца Мікалая. Это была проста фармальнасць. Тады неёмка адчувалі сябе і поп, і настаўнік, бо яны добра ведалі адзін аднаго. Айцец Мікалай накрыў Лабановіча эпітрахіллю папоўскім фартушком. На аналойчыку ляжаў пазалочаны крыж. Некалькі хвілін поп маўчаў, відаць, толькі для таго, каб прадоўжыць працэс споведзі. Грэшан? Яшчэ трошкі счакаўшы, запытаўся поп.
Грэшан, айцец Мікалай, уздыхнуўшы, адказаў Лабановіч. Усе мы грэшныя, адзін Бог толькі без граху, заўважыў айцец Мікалай, дадаў, але пакаянне знімае грэх, каяся ў грахах, каюся. Бацька Мікалай яшчэ трошкі помаўчаў, прашчаю і разрашаю, цалуй крыж. На гэтым і скончылася споведь. Як жа выкруціцца з цяперашняга становішча? І чаму раптаны інспектар патрабуе пасведчання якраз у той час, калі настаўнік у споведзі не быў? Ды гэта пісар Васількевіч падлажыў яму такую свінню. Эту дагадку Лабановіч прыняў за сапраўдны факт, хоць пацверджання і не было. Свет не перавярнуўся, рэвалюцыі не адбылося ад таго, што ён, Лабановіч, у споведь не пайшоў, а клопату нажыў. Аказваецца, не выпадае ухіляцца ад боскіх і людскіх абавязкаў. З лёгкаю насмешкаю над самім сабой указаў у мыслях Лабановіч. Застаецца адно звярнуцца да бацькі Уладзіміра, іншага шляху няма. Прыхапіўшы прадпісанне інспектара, Лабановіч накіраваўся на другі канец сяла, дзе была папоўская сядзіба. Бацька Уладзімір, ахмістрыня, Віктар і Саўка сядзелі за сталом на верандзе. Яны толькі што паабедалі. Ахмістрыня зараз жа ўзялася прыбіраць пустыя талеркі, на стале засталася адна толькі даволі ёмкая чарка з нявыпітаю гарэлкаю. «Позна ходзіш», заўважыў бацька і ветліва прывітаўся. Ён ужо трошкі быў пад мухаю. «Да вас я, айцец Владзімір, як грэшнік, якому пакаянне не дае спакою», урачыста прамовіў настаўнік. Бацька Владзімір часамі паважаў такую ўзнёсласць. «А калі грэшнік, дык выпі гэту чарку», адказаў бацька і паднёс настаўніку гарэлку. У паводзінах бацькі, у яго настроі Лабановіч адчуў добры знак. «За ваше здароўе, айцец Владзімір», сказаў ён, узяўшы чарку, і тут жа кульнуў яе да дна. На момант ён аслупянеў, яму захапіла дыханне і ледзь не на лоб палезлі вочы. У чарцы быў чысты спірітус. О-о-о! Нарэшце аддыхаўся настаўнік, а бацька Владзімір весела пасмейваўся. Ад смеху злёгку пакалыхваўся яго жывот пад чорнай расаю. «Ой, айцец Владзімір, траха на той свет не выправілі мяне без пакаяння», сказаў Лабановіч, выціраючы вочы. «А ў чым табе каяцца?» запытаўся бацька. Замест адказу настаўнік выняў з кішэні паперку і перадаў яе бацьку Владзіміру. Той моўчкі сур'ёзна пачаў чытаць інспектарскае прадпісанне прысылцы, пасведчанне ў тым, што настаўнік спавядаўся і прычашчаўся. Лабановіч не без трывогі сачыў за выразам твару бацькі. Прачытаўшы, бацька Владзімір з неакрэсленай усмешкаю зірнуў на Лабановіча. «Дурак!» прамовіў ён. Па тоне голасу і па абразлівай міне бацькі настаўнік зразумеў, што дурака бацька Владзімір адрасуе інспектару. «Бач ты яго! Больш за мяне турбуецца аб спасенні твае душы», прамовіў ён. На верандзе цяпер апроч настаўніка і бацькі Владзіміра нікога не было. «Пабудзь тут, а я зараз», сказаў баця і рашуча накіраваўся ўглыб сваіх апартаментаў. Праз некалькі хвілін ён вярнуўся з ёмкаю кнігаю, нагадваўшай з выгляду Евангелля, з лістом паперы з чарніліцаю, ручкаю царкоўнай пячаткаю. Усё гэта ён моўчкі палажыў, паставіў на стол. Настаўнік недаўменна пазіраў на бацьку, а той некаторы час ухіляўся зірнуць на Лабановіча. Нарэшце бацька Владзімір падняў вочы. Вясёлая і хітрая ухмылка прабегла па яго мяккіх губах.
Ён моўчкі падсунуў бліжэй кнігу з залатым цісненнем, так падобную да Евангелля. «Вось, глядзі», — сказаў айцец Владимир, — «напэўна, ты падумаў, што это Евангелля? Тым жа часам гэта том пушкінскіх твораў». Баця хвіліну помаўчаў. У вачах яго блукаў вясёлы смех. Настаўнік пазіраў і ніяк не мог дагадацца, куды гне. У 1894 годзе, пачаў айцец Владимир, прыводзілі народ да прысягі новаму цару, ныне не зусім шчасліва царствуючаму Мікалаю II. Некалькі мужычкоў з майго прыхода засталіся без прысягі. Вось і прыходзяць яны да мяне на кватэру. Так і так не ўправіліся, бачыце, прысягнуць гасудару. Па царкоўнаму чыну да прысягі можна прыводзіць і дома, на крыжы і на Евангеллі. Крыж у папа заўсёды на грудзях, а вось Евангелля на той час дома не аказалася. Трэба было ісці ў царкву, а царква на другім канцы сяла. Як тут быць? Выручыў мяне вось гэты том Пушкіна, палажыў на яго крыж і прывёў сваіх мужычкоў да прысягі. Што? Здорова! Айцец Владимир зарагатаў, а потым дадаў: «Всё гэта адна фармальнасць». Ён сеў за стол, узяў ліст паперы, палажыў яго на рускае слова і напісаў настаўніку пасведчанне, якога дабіваўся ад яго інспектар, падпісаўся, а подпіс падмацаваў царкоўнай пячаткаю. Ну, вось і ўсё гатова. Пасылай свайму апекуну і заспакой яго сумленне. Добры вы і разумны чалавек, отец Владимир. Дай Божа болей такіх. Задаволены і радасны, як чалавек, пазбыўшы непрыемны клопат і згрызоты, ішоў Лабановіч у школу. Параўняўшыся з будынкам валаснога праўлення, ён зневажліва зірнуў на вокны кватэры пісара і сказаў у думках па яго адрасу: «Ух ты, чарнасоценная жыла!» У хуткім часе прыйшло паведамленне ад дырэкцыі народных школ Мінскай губерні настаўніку прыбыць з вучнямі ў грабёнскую школу на экзамены. Старшынёй экзаменацыйнай камісіі быў назначаны адзін з выкладчыкаў суседняга гарадскога вучылішча. Лабановіч з задавальненнем прыняў вестку аб экзаменах. Чым хутчэй ён вызваліцца ад работы ў школе, тым лепей. Асабліва радавала яго тая акалічнасць, што экзаменатарам назначаўся не інспектар народных вучылішч, сухі, бяздушны чынуша, а выкладчык, які ў свой час быў таксама настаўнікам пачатковай школы. Ранічкаю таго самага дня, калі былі назначаны экзамены, параконная фурманка пад'ехала да верханскай школы. Каламашка была прасторная, шчодра высланая саломаю. Частка вучняў, настаўнікі, Анцыпік і Лабановіч умасціліся на фурманцы. Да іх далучыўся і сын бацькі Владимира Віктор, якому захацелася пабыць на экзаменах, пачуць і пабачыць, як падрыхтаваны вучні. Лабановіч адчуваў, што экзаменуецца не толькі яго вучні, а і ён сам. За выхаванцаў ён не баяўся, яны былі падрыхтаваны болей, чым добра. Да грабёнкі было вёрст 12. Дарога спачатку ішла полем, а потым пашыбавала на масток праз рэчку у Сум. Далей, амаль да самай грабёнкі, ехалі старасвецкім лесам. Раніца была ціхая, ясная, цёплая. Не даязджаючы да рэчкі, ўсе пазлазілі з фурманкі, каб запыніцца на мастку, палюбавацца двухпавярховым млыном і струменем вады, якая падала ўніз за пруды на вышыні некалькіх сажняў. Пад мастком быў зроблены шлюз,
праз які час ад часу прапускалі плыты. Лабановіч потым часта хадзіў сюды на пагулянку. Цікава было паглядзець, як плытнік, стоячы ў галаве плыта, заганяў у калоду бусак і моцна трымаў, налёгшы на яго ўсім целам. Калі галава плыта спаўзала са шлюза, яна тарчма спускалася ў бухту, выбітую плынню, і тады плытнік па самыя грудзі апускаўся ў ваду, быстрая плынь борздзенька выкідала галаву плыта разам з плытнікам на роўнае і спакойнае люстра рэчкі. «Можна было б пабыць тут і болей, каб не экзамены», – сказаў Лабановіч. «Гайда, хлопцы, ў дарогу!» І ўвесь гурт падарожнікаў пашыбаваў далей. Фурманка стаяла за мастком і чакала іх. Дарогу праз лес праехалі непрыметна. Настрой у вучняў быў зняты, хваляваліся трохі, і сам настаўнік, але не паказваў гэтага і стараўся падтрымаць бадзёрасць сваіх выхаванцаў. Самым спакойным сярод іх і самым разважлівым быў Мініч. Цяпер яго не бянтэжыла тое, што ён на цэлую галаву большы за сваіх таварышаў. Хлопец быў вясёлы, жартаваў і пасмейваўся, вучні ішлі як папала. Дзяўчаткі трымаліся свае кампаніі, а хлопцы свае. Калі хто трохі прыставаў, тых садзілі на фурманку. Густы старадаўні лес дзвюма магутнымі сценамі абступаў дарогу, прохалад і лёгкі змрок атульвалі нашых падарожнікаў. Гадзіны праз дзве дарога выйшла на светлую палянку, па краях якой таксама стаяў густы лес, і палянка, і само сяло Грабёнка нагадвалі Лабановічу палескае мястэчка Хатовічы, куды ён ездзіў першы раз са свайго глухога Цельшына. Грабёнская школа таксама стаяла ў канцы сяла. Сюды і накіравалася фурманка з усёю працэсіяй верханскіх вучняў і настаўнікаў. Іх сустрэла ўжо немаладая настаўніца Грабёнскай школы, даволі сухая і не дужа ветлівая асоба, заматарэўшая во днях сваіх, як гаварылі тады аб стараватых незамужніх жанчынах. Ёй не спадабалася незалежнасць настаўніка верханскай школы і яго адносіны да сваіх выхаванцаў без той строгасці, якая ставіць мяжу паміж вучнямі і педагогамі. Яшчэ болей не ўзлюбіла яна Лабановіча, калі яе вучні данеслі, што верханскі настаўнік, скруціўшы ў трубку, засунуў за кніжную шафу нямую геаграфічную карту, адкуль дастаць яе было не так-то лёгка. На такі незаконны ўчынак навёў Лабановіча Мініч. Вучняў верханскай школы напалохала нямая геаграфічная карта. Такой у іх ніколі не было. Ад імя сваіх таварышаў выступіў Мініч, сказаўшы, што нямая карта для іх незнаёма, і яна можа пашкодзіць ім на экзамене па геаграфіі. Настаўнікі іншых школ адобрылі ўчынак Лабановіча, і на гэтым справа з нямою картаю скончылася. Аднак настаўніца Грабёнскай школы на ўсё жыццё затаіла ў сэрцы непрыязень да свайго верханскага суседа. Эта непрыязь павялічылася, калі пачалі экзаменавацца вучні Лабановіча. Настаўніца была ўпэўнена, што на вусных экзаменах гэтая школа скандаліцца разам з педагогам. Яна загадзя выбрала сабе найболей зручную пазіцыю, з якой можна было б сачыць за экзаменамі. Яе вучні адэкзаменаваліся. Нельга сказаць, каб іх падрыхтоўка стаяла на належнай вышыні. Памяркоўны старшыня экзаменацыйнай камісіі, жывы і вясёлы Шчарбачэвіч, зрэдку пакручваў галавою, пасміхаўся і нарэшце ставіў здавальняючую адзнаку. Калі ж прыйшла чарга экзаменаваць вучняў верханскай школы, Лабановіч заняў месца ў камісіі. Шчарбачэвіч паставіў некалькі запытанняў і атрымаў правільныя і дакладныя адказы. Пасля гэтага экзаменаваў Лабановіч. Ведаючы добра сваіх вучняў і ступень іх ведаў,
Настаўнік закідаў іх пытаннямі, якія далёка выходзілі за рамкі праграмы пачатковай школы. Экзамены праходзілі жыва і цікава, вучні адказвалі бойка і ўпэўнена, старшыня камісіі з цікавасцю сачыў і за пытаннямі Лабановіча, і за адказамі вучняў. На яго твары ўвесь час свяцілася ўсмешка задавалення. Калі ўсе вучні верханскай школы былі праэкзаменаваны, Шчарбачэвіч пры ўсіх паціснуў руку Лабановічу і сказаў: «За ўсю маю экзаменацыйную практыку я ўпершыню сустракаю такую дасканалую падрыхтоўку вучняў. Дзякую вам». Настаўніца грабёнскай школы злосна шыкала, слухаючы, як экзаменаваў Лабановіч сваіх вучняў, і сіпела: «Вось як выстаўляецца, хоча паказацца». Але факт заставаўся фактам. Позна вечарам з трыумфам варочалася з экзаменаў верханская школа. Найболей выдатна вытрымалі экзамены Мініч і Ліда Мураўская. Цяпер яна спала на фурманцы, а сон дзяўчынкі ахоўваў Іван Анцыпік. Прыйшло пісьмо ад Турсевіча. Ён жыў і працаваў у сваёй ранейшай школе. У яго таксама скончыліся заняткі і адбыліся экзамены. Рэшта вясны, ўсё лета і частка восені заставаліся вольныя. Гэта былі канікулы, калі настаўнікі маглі рабіць усё, што ім зажадаецца. Заставацца ў школе, ехаць да сваіх родных, да прыяцеляў, або запісацца куды-небудзь на курсы. Наяўнасць такога вольнага часу мела вялікае значэнне для вясковых настаўнікаў. Была поўная магчымасць заняцца самаадукацыяй, калі ў каго была на гэта ахвота, або адправіцца пехатой ці паехаць па чыгунцы ў вандроўку, калі настаўнік ухітраўся прыхаваць капейку. Турсевіч пісаў, што ён надумаўся паступаць у настаўніцкі інстытут. І калі Лабановіч будзе праводзіць лета ў сваёй школе, дык ён ахвотна прыехаў бы туды на гэты час, каб рыхтавацца ў інстытут. Апроч таго, яму, Турсевічу, цікава сустрэцца са сваім старым сябрам і паглядзець на крамольніка. Турсевіч ведаў, за што перавялі Лабановіча з Палесся ў верханскую школу. Той жа дзень Лабановіч даў яму адказ. «Я не ведаю», — пісаў паміж іншым Лабановіч, «як паставіцца да твайго намеру паступаць у настаўніцкі інстытут. Мяне асабіста ён не дужа вабіць. Я ўжо ж казаў табе аб гэтым. Тая ж заскарузлая схаластыка, тая ж казёншчына, што і ў настаўніцкай семінарыі. Розніца хіба толькі ў тым, што ў інстытуце большы маштаб для замацавання казённага патрыятызму. За часы інстытуцкага выхавання і навучання цябе так замарынуюць, што нічога не застанецца ад жывога чалавека. Іншая справа падрыхтавацца і здаць экзамены на атэстат сталасці для паступлення ва ўніверсітэт. Там непараўнана болей шырокае поле для ўсебаковага развіцця. А ўрэшце кожны плача па сваім бацьку, як умее. Не буду навязваць табе сваіх думак і адносін да настаўніцкага інстытута, бо, можа, я памыляюся. А знайсці праўду і намацаць правільны шлях у жыцці не так лёгка і проста. Адно здаецца мне верным, і ў чым я не сумняваюся, не адрывацца ад народа, жыць яго інтарэсамі і дапамагаць яму вызваліцца ад таго зла і несправядлівасці, якія акаляюць яго. Ва ўсякім разе, буду бачыць цябе сваім дарагім госцем у маёй школе. Дарэчы, я вырашыў застацца тут на ўсё лета. Хочацца падгатаваць некалькі вучняў для далейшай адукацыі. Прыязджай, дружышча. Моя бабка Параска пачастуе цябе бульбянымі піражкамі. Напішы, калі прыедзеш, сустрэну, твой А.Л.
Лабановіч быў дужа рад сустрэцца са сваім даўнім прыяцелем, але ў яго жаданні паступіць у настаўніцкі інстытут адчуў, што іхнія дарогі разыходзяцца. Турсевіча вабіць шлях чыноўніка ад асветы, якімі ў пераважнай большасці рабіліся вясковыя настаўнікі па сканчэнні настаўніцкага інстытута. Закончыўшы работу ў школе і апынуўшыся на вольнай волі, без абавязкаў пэўнай справы, настаўнік адчуваў як бы нейкую лёгкую страту чагось блізкага, абыклага, з чым ён ужо звыкся. Каб развеяць гэты сумотны настрой, Лабановіч сабраўся паблукаць па верханскіх ваколіцах, тым болей, што не ўсе яны былі даследаваны ім. У такім вандроўніцтве заўсёды было для яго нешта новае, хвалюючае і вабячае кудысь у неакрэсленыя далі. Прыемна было хадзіць па новых мясцінах, углядацца ў малюнкі, што трапляюцца ў падарожжы, разважаць самім сабою аб розных падзеях і праявах на свеце. На гэты раз Лабановіч пайшоў у другі бок сяла. Шырокая бітая дарога падымалася ўгору, а потым пайшла па роўным і прасторным узвышшы, адкуль расчынялася шырокая панарама верханя, далёкіх палеткаў, гайкоў і кудзерак дрэў, ледзь праглядаўшых сіняватай тонкай смугі. Часамі адзінокі вандроўнік прыпыняўся, каб палюбавацца далёкімі купкамі бяроз, хвоямі сярод поля і людскімі сялібамі. Як хораша выглядалі яны здалёку, а побач з любаваннем новымі малюнкамі снаваліся і розныя думкі, лёгкія і лагодныя, якія часамі нават не заўважаеш. Але нейкім чынам прыгадалася пісьмо Турсевіча. Цяпер аб ім думалася ўжо іначай. Турсевіч, як відаць, многа думаў, перш чым рашыцца на паступленне ў настаўніцкі інстытут. Ва ўсякім разе ён не заставаўся на адным месцы. Правільна ён робіць ці няправільна, а факт той, што чалавек рухаецца далей, а куды ідзе ён, Лабановіч? Гэтае пытанне раптам устрывожыла яго і павалакло за сабою цэлую чараду з'яў і падзей, што ўжо засталіся ззаду, і рад людскіх вобразаў, да якіх настаўнік меў тое ці іншае дачыненне. А як жыць далей? І на што наважыцца? Не век жа векаваць у верхані. Трэба нешта рабіць, а што? На гэтыя запытанні ў Лабановіча адказу не было. І на душы ў яго стала неспакойна. Але заставацца доўгі час у стане зніжанага настрою і няпэўнасці было не ў характары настаўніка, і ён як мог стараўся адагнаць прыкрыя думкі і верыць у лепшае на свеце. Для яго было ясна адно — не саступаць з пазіцыі барацьбы з царскім ладам. Праўда, за сваю бытнасць у верханскай школе ён нічога рэальнага не зрабіў у гэтай барацьбе. Змяніліся абставіны, павінны змяніцца і спосабы барацьбы. Вось аб іх і трэба падумаць. І Лабановіч думаў. Само жыццё падказвала, што ісці далей па шляху барацьбы адзіночкай-саматужнікам нельга, патрэбна згодная, па выпрацаванаму плану работа тысяч людзей, якая біла б у адзін пункт, а для гэтага трэба арганізацыя, у дадзеным выпадку настаўніцкая арганізацыя. Думкі Лабановіча пайшлі ў іншым кірунку. Яму здавалася, што ён зараз стаіць на вернай дарозе стварыць настаўніцкую рэвалюцыйную арганізацыю і весці барацьбу па пэўнай праграме. Узышоўшы на самы высокі пункт мясціны, Лабановіч спыніўся, каб вокам акінуць ваколіцы.
І зрок яго раптам загарэўся. Перад вачамі цьмяна вырысоўваліся з тонкай сінечы контуры прыгожага, велічлівага замка. Здалёку ён нагадваў сабою нясвійскі замак князя Радзівіла. Які ж гэта замак? Чый? Лабановіч стаяў зачараваны і здзіўлены, потым рушыў наперад і не прайшоў і дзесятка сажняў, як замак стаў раскідацца, траціць сваю дзівосную форму. Замест вежы аказалася шатрыстая елка, а рэшта складалася з купкі дрэў і ўзгорка, якія стаялі на далёкай адлегласці адны ад другіх. «Ой, які дасканалы мастак далеч!» – думаў Лабановіч. Ён некалькі разоў прыходзіў сюды, станавіўся на той самы пункт, з якога быў відзен замак, і ілюзія кожны раз паўставала. Сабралася і адчынілася першая дзяржаўная дума. Было гэта ў канцы красавіка 1906 года. Лабановіч прагна накінуўся на газеты, у якіх паведамлялася аб адчыненні думы. Цікава было ведаць, што яна скажа, як пачне сваю работу і чаго можна ад яе спадзявацца. Пераважную большасць членаў думы складалі кадэты. Яны ледзь не захлыналіся сваім трыумфам і ўяўлялі сябе ледзь не збавителямі Расіі. Старшынёю думы быў выбран кадэт прафесар Муромцаў. Першыя яго словы, адрасаваныя царскім чыноўнікам, быўшым на адчыненні думы, многа дзён з гордасцю паўтараліся кадэцкімі часопісамі. Вось бачыце, як гавораць народныя абраннікі з прадстаўнікамі царскага самаўладцтва. А Муромцаў усяго толькі і зрабіў, што на першым пасяджэнні загадаў выдаліць з залы паліцыю. Ён сказаў: «Улада выканаўчая няхай падпарадкуецца ўладзе заканадаўчай». З першых дзён работы думы азначыліся яе нелады з царызмам. Разлад яшчэ больш узрос пасля таго, калі міністр унутраных спраў Макараў заявіў у думе з прычыны расстрэлаў палітычных дэманстрацый і забаставаўшых рабочых. Так было, так і будзе. З левых лавак у адказ на словы міністра пачуліся абураныя галасы: «Вон, забойца!» Міністр толькі пабляднеў, але прыкінуўся, што нічога не чуў. Выйшаў ён з думы, як абліты памыямі, абняслаўлены на ўсю Расію. «Вось гэта добра», – казаў сам сабе Лабановіч. Часамі яму здавалася, што нават і ў такой дзяржаўнай думе ёсць свае дадатныя бакі, што калі-нікалі з яе выходзіла вольная думка і трапнае слова. Бальшавіцкі байкот выбараў зрабіў сваю справу. Насельніцтва пачало ўсё больш і больш пераконвацца, што гэтая дума з'яўляецца новай змоваю буржуазіі і самаўладцтва. Бальшавікі гаварылі проста: «Прэч старую ўладу». Толькі пры гэтай умове можна дасягнуць свабоды. Кадэты відавочна цягнулі за цара, але, незважаючы на гэта, адносіны паміж самаўладцтвам і думаю пагоршваліся. Урад трапіў у няёмкае становішча. Яму даводзілася ўжываць рэпрэсіі да той самай думы, якую ён сам склікаў. Гэта было навочнай агітацыяй супраць самаўладцтва. «Падражніць бы пісара», – падумаў Лабановіч, але не давялося. Пісар гэтыя дні піў запоем і бушаваў начамі. Цяжкія часы перажывала яго жонка. У Васількевіча былі 3 памочнікі. Стараваты хрыпач, яшчэ горшы п'яніца, чым сам пісар, і 2 маладых, Іваш і Лісіцкі. Пісару здавалася, што яго жонка потайкам сустракаецца з прыгожым Івашом. Аднойчы позна вечарам настаўнік пачуў шум і крык
у воласці. Ён выйшаў на ганак. У пісаравай кватэры і ўпраўленні было цёмна, грукат, крыкі, шум не спыняліся. Дзікі, прарэзлівы голас, поўны роспачы выгукваў: «Адчыні! Адамкніся!» І следам за гэтым хтось глуха, як у бубен, барабаніў у дзверы. На вуліцы нікога не было. «Што ж бы гэта значыла?» — затрывожыўся Лабановіч. Ён збег са свайго ганка, перасек вуліцу і апынуўся на ганку воласці. «Адчыніся, гадзіна!» — лямантаваў той жа голас. «Што там у вас? Хто крычыць?» — запытаў Лабановіч і затрос дзверы. На адзін момант усё сціхла, і зараз жа пачуўся плаксівы голас моцна пакрыўджанага чалавека. «Гэта я! Васількевіч! Заходзь, братка, сведкам будзеш!» Дзверы расчыніліся. На парозе стаяў пісар в адной бялізне. Невялікая двухкапеечная царкоўная свечачка цьмяна асвятляла прыхожую. «Што тут робіцца?» — запытаў Лабановіч. Пісар узяў настаўніка за руку, падвёў да дзвярэй пакойчыка. «Вось тут!» — сказаў ён, і раптам ізноў забарабаніў дзверы і зароў. «Выходзь, сцерва!» «Васіль Міронавіч, ці ў сваім вы розуме? Што з вамі?» «Братка, з Івашом зачынілася!» — залямантаваў пісар, а потым дадаў, зварачаючыся да настаўніка: «Папільнуй, братка, іх, каб не паўцякалі, а я пайду па тапор. Буду дзверы ламаць». Пісар зрабіў рух, каб ісці па тапор, але захістаўся, страціў раўнавагу і ўпаў. Цяпер ён забыўся, што думаў рабіць і куды ісці. Ён быў зусім п'яны. Лабановіч памог яму ўстаць. Ён быў не рад, што ўвязаўся ў гэту сямейную гісторыю. «Напіўся ты, выбачай, як свіння», — сказаў Лабановіч, падымаючы пісара. «Спаць ідзі», — дадаў ён, сціскаючы Васількевічу плечы. Пісар заплакаў. «І ты за іх!» — сказаў ён Лабановічу. За замкнёнымі дзвярамі пачуўся голас Ганны Григор'еўны. «Няўжо ж пісар не выдумляе?» — падумаў Лабановіч і пачуў такія словы. «Божа мой, Божа, ну за што мне такая кара? Лепш бы я малою памерла, чым жыць з такім ірадам, з такім п'яніцам. Божачка мілы, чым я цябе прагнявіла? Пашлі ты мне смерць тухну. Ці яго забі маланкаю, громом перуном. За што ён катуе мяне?» Пісар хоць і быў п'яны, але і да яго даляцелі жончыны праклёны. А пісарыха, пачуўшы, што яна не адна ў доме, трохі асмялела і пачала жаліцца і праклінаць мужа. Лабановіч упэўніўся, што ніякага Іваша няма і не было там. Ён лёгенька пастукаў у дзверы і сказаў: «Ганна Григор'евна, адамкніце дзверы і выходзьце, не век жа сядзець вам там. Ды ён жа будзе біць мяне і мучыць, тыран гэты. Не бойцеся, ён вам нічога не зробіць». Пісар не адыходзіў ад парога, стаяў і слухаў. Лабановіч стаў паміж ім і дзвярамі і яшчэ раз сказаў: «Выходзьце». Ключ у замку заскрыгітаў раз і другі. Дзверы адчыніліся. Ганна Григор'еўна не адразу выйшла са свае засады і мела рацыю. Пісар падабраўся, стаў так, каб зручней было кінуцца на жонку. Ён прыгнуўся, як кот, збіраючыся скокнуць на мыш. Лабановіч схапіў Васількевіча за рукі і завярнуў іх яму за спіну. «Не смей, а то выкіну на вуліцу», — прыгразіў ён пісару.
Пісарыха шмыгнула ў цемру калідора і знікла. Ну, пісар, хадзем шукаць Іваша. Лабановіч пацягнуў пісара ў пакой, дзе вытрымала асаду Ганна Григор'евна. Ніякіх слядоў прабывання Іваша там не было. Іваш у гэты дзень ездзіў па воласці са старшынёю збіраць нядоімкі. Вясна ўваходзіла ў поўную сілу. Якія прыгожыя былі раніцы да ўсходу, ды і на ўсходзе сонца. Яснае неба распрасцірала над адноўленаю зямлёю свой бяздонны купал, абапёршы яго берагі на акружанне кругавіду. Чыстае, свежае ранішняе паветра разносіла па невідомых струнах песні жаваранкаў, шчэбет сумятлівых вераб'ёў, гагатанне гусей і гарластае кукарэку верханскіх пеўняў. Смачна спаў пад раніцу стомлены хмелем пісар Васількевіч. Пасля здарэння перад замкнёнымі дзвярамі пісар крыху апамятаваўся. Ён зразумеў недарэчнасць сваіх паводзін і віну перад жонкаю. Некалькі дзён ён нават не піў. Жонка з яго згоды паехала да сваіх бацькоў, жыўшых на далёкім хутары. Пісар у хуткім часе замаркоціўся адзін і пачаў ізноў прыкладацца да бутэлькі, зачыніўшыся ў сваім пакоі. Ён то сядзеў нерухліва, то хадзіў з кутка ў куток і час ад часу куляў чарку за чаркаю. Далёка за поўнач ён клаўся ў ложак, а засынаў толькі пад раніцу, калі ўжо людзі пакідалі свае пасцелі і вёска патроху пачынала абуджацца. Сярод разнастайных гукаў, якія напаўнялі ціхае паветра, асабліва вылучалася лясканне пугі Лукаша Леўчанкі. Лукаш Леўчанка, дваранін па паходжанню, прыблукаў сюды з Украіны і асталяваўся ў Верхані ў якасці грамадскага пастуха. Пастаяннай аселасці ў яго не было, па чарзе кожны дзень ён пераходзіў з хаты ў хату, дзе ён начаваў, там яго кармілі, а назаўтра, калі ён выходзіў збіраць статак па адной, па дзве каровы з двара, яму давалі ў торбу правізіі. Кожная сялянка старалася не адстаць ад іншых жанчын, каб не асудзіў яе Лукаш за скупасць. Вечарам, прыгнаўшы статак, ён падаваўся ў другую хату. Калі такім чынам Лукаш абыходзіўся сяло, праходзіла месяца паўтара часу. Тады ён зачынаў новае кола свайго вандроўніцтва з хаты ў хату, у падмогу яму сяло давала 2 падпаскаў. Лукаша в сяле любілі. Ён быў добры пастух і вясёлы па натуры чалавек. Насіў ён доўгую парыжэлую ад сонца суконную світку, старанна залатаную. Ранічкаю чуць свет Лукаш выступаў у паход, апранаў світку, вешаў цераз плячо торбу з правізіяй, браў адмысловую пугу на кароткім ёмкім пужальне, пугу сажні 3 даўжынёю. Прымацаваная да пужальна жалезным кольцам з сырамяццю, гэтая пуга пачыналася з таўшчэразна, як вужышча, спецыяльна звітай вяроўкі. Паступова вяроўка танчэла і заканчвалася тоненькім пяньковым хвосцікам з дзесяткамі вузельчыкаў. Лукаш Леўчанка дасканала валодаў гэтай своеасаблівай зброяй. Ён так па-мастацку ляскаў сваёю пугаю, што здалёк здавалася, быццам бы хто страляе з пісталета. Пры дапамозе гэтай зброі Лукаш трымаў у паслушэнстве сваю рагатую парафію, як называў ён статак.
Сабраўшыся належным чынам, Лукаш падыходзіў да крайняга сялянскага дворыка, адкуль і пачынаў збіраць статак. Ён раскручваў пугу, займаў такую пазіцыю, з якой зручней было ляснуць, станавіўся ў позу, каб ямчэй крыкнуць, набіраў паветра ў грудзі і громка працягла гукаў: «Выганяй!» Гэта быў не проста крык або звычайны вокліч. Не, гэта была свайго роду мелодыя, музыка, якая перш за ўсё цешыла і весяліла як артыста самога Лукаша. І ніхто так, як Лукаш Леўченка, не мог вывесці «Выганяй!», хоць многія стараліся пераняць яго. Пачуўшы Лукашова «Выганяй», гаспадыні борздзенька выбягалі з хат, расчынялі хлявы і выпускалі кароў. Лукаш адчыняў весніцы, карова выходзіла на вуліцу, а каб яна не забывалася, што над ёю ёсць нядрэннае вока, Лукаш ляскаў пугаю. Карова, калі яна была маладая і рэзвая, весела падбрыквала і бегла па вуліцы, а там да яе далучаліся іншыя каровы, бычкі, цялушачкі. Хвілін праз 10 уся Лукашова рагатая парафія збіралася ў шумны гаманлівы статак, павольна і паважна вандравала па вуліцы ў поле. Пакуль Лукаш не выходзіў са статкам з сяла, ён не пераставаў для страху жывёлы ляскаць пугаю і час ад часу пагукваць «Выганяй!», хоць патрэбы ў тым ужо не было. Яму проста падабалася музыка выгуку ў яго Лукашовым выкананні. В адну з такіх раніц, сабраўшы рагатую парафію, Лукаш праходзіў з ёю міма школы і воласці. І тут яму захацелася яшчэ раз на развітанне з сялом гукнуць «Выганяй». Ён прыпыніўся на сярэдзіне вуліцы між воласцю і школаю, закінуў галаву і гаркнуў натхнёна працягла з музычнымі пералівамі «Выганяй!». Перад гэтым жа, калі Лукаш быў далекавата ад воласці, яго гучны голас перабіў пісару салодкі ранішні сон. «Вось гарланіць, гад!» — сказаў сам сабе абуджаны пісар. «Ну і горла! Ай, бадай яно табе запухла!» Але зараз жа ўсё сціхла. Пісара зноў пачаў марыць сон, і вось у гэты самы момант Лукаш і гаркнуў сваё багатырскае «Выганяй», стоячы на сярэдзіне вуліцы. Пісар аж падскочыў на сваім ложы, як бы яго кальнулі шылам. Якая нагласць так гарланіць пад вокнамі пісаравай кватэры. Не разважаючы, што будзе далей, ён сарваўся з пасцелі, босы в адной сародцы, накінуўшы на плечы белую капу, пісар, як тыгр, выскачыў на ганак. «Што дзерэш тут горла?» — грозна накінуўся ён на Лукаша. «Крычы ў полі, а не пад вокнамі валаснога праўлення, няхай табе пуп трэсне, сволач ты!» Пакуль пісар выбягаў на ганак, Лукаш адышоўся крокаў на 10, рухаючыся за статкам. Пабачыўшы Васількевіча на ганку без нагавіц, прыкрытага капаю, Лукаш толькі ўхмыльнуўся, задаволены тым эфектам, які прывёў пісара ў гэтакую лютасць. Вось што такое Лукашова «Выганяй». На пісараву лаянку ён дабрадушна азваўся: «Дай, Божа, пану пісару такі крэпкі сон, як мой пуп. А што да сволачы? Дык сволач цару помач!» Васількевіч кінуў на Лукаша іскрамётны позірк і павярнуў сваю спальню, не скідаючы з плячэй капы. Падпаскі зірнулі на Лукаша, пераглянуліся і зарагаталі.
Лукаш падміргнуў ім і пераможна ляснуў пугаю. Лабановіч абудзіўся яшчэ тады, калі Лукаш быў на другім канцы сяла. Ён услухоўваўся ў голас пастуха-двараніна, а той паволі набліжаўся са статкам, пакрыкваючы «выганяй» і паляскваючы пугаю. Калі пачуўся глухі тупат быдлячых капытоў, настаўнік падняўся з пасцелі і падышоў да акна, каб паглядзець на вясёлага Лукаша. Лабановіч аднойчы сустракаўся з ім і ўпадабаў пастуха за бестурботнасць, вясёласць і лагоднасць. Лукаш любіў выпіць і за чарку гарэлкі гатоў быў служыць вераю і праўдаю. Ён не бачыў настаўніка ў той час, калі выгукнуў апошняе «выганяй», не дагадваўся, што за ім сочыць Лабановіч, які быў сведкам пісаравай злосці і лютасці. Як толькі Васількевіч схаваўся ў будынку, настаўнік адчыніў акно і паклікаў Лукаша. Пастух падбег, на яго твары блукала хітрая ўсмешка. «Ну, брат Лукаш, і голас жа ў цябе, як труба ерыхонская. Нават пісара з пасцелі падняў». «Не ўпадабаў пісар майго голасу», — адказаў Лукаш і засмяяўся. «А ты наплюй на гэта. Вось табе 20 копеек на чарку. А заўтра ранічкаю ты зноў тут пагукай. За тваё адно б «выганяй» будуць даваць па 20 копеек. Будзе зроблена!» — весела адказаў Лукаш, беручы саракоўку. Назаўтра Лукаш ізноў стаў на сярэдзіне вуліцы, на гэты раз бліжэй да кватэры настаўніка, і на ўсю моц загукаў: «Выганяй! Паніч, выганяй!» І некалькі разоў ляснуў, як з пісталета пугаю. Лабановіч падбег да акна і даў Лукашу абяцаныя 20 копеек. Так паўтаралася некалькі раніц падрад. Пісар, як відаць, дагадаўся аб змове і на ганак болей не выбягаў. Раз у год Лукаш меў адну прывілею. У дзень святых апосталаў Петра і Паўла ён мог рабіць усё, што захоча. Мог выганяць жывёлу, а мог і не выганяць. Такі быў звычай у Верхані. Але калі Лукаш у гэты дзень выходзіў на работу, кожны двор адараў яго хлебам, скорамам, яйкамі, а хто даваў пры гэтым яшчэ трохі медзякоў. Лукаш зразумела праходзіўся па дварах, збіраў статак, браў добраахвотныя падаткі. Выгнаўшы з сяла жывёлу, Лукаш даручаў статак падпаскам, а сам прадаваў сабранае дабро. Увесь дзень частаваўся гарэлкаю, частаваў і людзей, хадзіў па сяле і спяваў песні. І людзі саступалі яму дарогу. У гэты дзень Лукаш быў недатыкальнаю асобаю. Лабановіч хоць і не дужа часта, але ўсё ж сустракаўся са сваім калегам Іванам Анцыпікам. Ніколі не было ў іх такога выпадку, калі б яны адкрыта і па-прыяцельску пагаманілі адзін з другім. Анцыпік быў чалавек празаічны, практычнага складу характару. Вся яго жыццёвая філасофія і мудрасць заключаліся ў тым, каб жыць спакойна, ціха і сытна. Спецыяльнай настаўніцкай асветы ў яго не было, скончыў ён неякую малавядомую сельскагаспадарчую школу, але гэта не перашкаджала яму высока несці свой настаўніцкі гонар і сваю адукацыю. Па сутнасці ж чалавек ён быў няшкодны. У жыцці кіраваўся ён адным асноўным правілам: не чапай ты мяне, і я цябе не зачаплю. Лабановічу хацелася бліжэй азнаёміцца з калегам і зазірнуць у таямніцы яго душы. Але не надаралася зручнага выпадку. Анцыпік як бы
прачуваў замах свайго суседа і стараўся ўхіліцца ад усякіх адкрытых і інтымных гутарак. Удзень яго амаль ніколі не было дома, а варочаўся ён позна. Але аднойчы вечарком Анцыпік зайшоў да Лабановіча. Нейкім чынам даведаўся ён, што маці Ліды Мураўскай збіраецца заехаць да настаўнікаў і запрасіць іх у госці да сябе з поваду таго, што Ліда і Коля скончылі школу. Ну што ж, пакліча, дык паедзем, азваўся Лабановіч. Прызнацца, яму самому хацелася наведацца да маці такіх слаўных дзяцей, як Лідачка і Коля. Анцыпік, трохі памаўчаўшы, шчоўкнуў языком і дадаў: «Трэба і нам пачаставаць Антаніну Міхайлаўну». «Калі трэба, то трэба», — згадзіўся Лабановіч. «Не ведаю толькі, чым і як частаваць. І наогул не ведаю, што яна за жанчына». Анцыпік заварушыўся, язык яго на момант нібы заграз, але зараз жа шчоўкнуў і выкінуў такія словы: «Антаніна Міхайлаўна ўдава, і яшчэ не старая, гэта адно, другое яна маці Лідачкі, да якой, па маіх назіраннях, калега мой неабыякавы». Тут Анцыпік хітра і мнагазначна падміргнуў, як бы для яго былі зусім ясныя мыслі і сэрца калегі. Лабановіч апусціў вочы ўніз і зараз жа сказаў: «Вось не думаў, што ты такі назіральны. А можа, і вас, пан, да яе неабыякавы?» Анцыпік прапусціў міма вушэй гэтыя словы і сказаў далей: «Па-трэцяе, яна выхрыстка. І па-чацвёртае, любіць чарку. Характарыстыка поўная. Партрэт напісан грунтоўна. Відаць, сядзеў ты з ёю за чаркаю не раз», — пажартаваў Лабановіч. «Сядзеў і яшчэ пасяджу, праўдзівей, пасядзімо, пачастунак зробім у складчыну», — азваўся Анцыпік. «Ну што ж, згодзін, так яшчэ лепей. Пытанне можна лічыць вырашаным», — скончыў Лабановіч і уважліва зірнуў на Анцыпіка. «Скажы, Іване, як гадаеш правесці лета і што мяркуеш рабіць далей? Ці навек прысягнуў пачатковай школе, ці ёсць якія-небудзь і іншыя планы?» Анцыпік заміргаў вачамі ў прадчуванні нейкай сур'ёзнай гутаркі. Сур'ёзных размоў ён не любіў, лічачы, што яны могуць збіць чалавека з тропу. «А я аб гэтым і не думаю», — адказаў ён. «Ды што думаць? Надакучыць сядзець тут. Паеду да бацькоў, там пажыву, папрацую на лузе, на полі. А прыезца гэта буду думаць пра нешта іншае. А так без патрэбы навошта мазоліць мазгі, псаваць нервы? Маё правіла такое: ціха, дык не рыпайся. А стануць прыціскаць, збярыся неўзаметку, ды бяжы ў іншае месца». «А за што ж і хто прыцісне, калі ты будзеш ціха сядзець?» — спытаў Лабановіч. «Ды яно і гэта праўда», — шчоўкнуў Анцыпік. «Але бываюць розныя людзі, што без дай прычыны прывяжуцца да цябе. І ўсё ж самае лепшае правіла: не чапай нічога і не бойся нікога. А вось жа ты сядзеў ціхай, нікога не чапаў, а прыстава збаяўся і задаў уцекача», — укалоў Лабановіч. Анцыпік утупіўся, хацеў штось запярэчыць, але Лабановіч дадаў: «Урэшце, ўсё-ткі твая праўда. Ты не датрымаў свайго правіла, зачапіў Ганну Карлаўну, якую меў ці мае навоку грозны станавы прыстаў». Для Анцыпіка гэты выпадак быў непрыемны, як непрыемны быў і напамінак аб ім. Всё бывае на свеце між людзьмі. Нотка пакорнасці чуваць была ў голасе і ў словах Анцыпіка. І ты павінен маўчаць, мірыцца з усёю недарэчнасцю і несправядлівасцю такога ладу. «Ай, а што з таго, што я буду крычаць? Хто мяне пачуе?
Вось ты папрабаваў крикнуть, і цябе перамясцілі. Не, брат, вышэй пупа, не падскочыш, заключыў Анцыпік. Для Лабановіча стала відавочна, што з Анцыпікам кашы не зварыш, а весці з ім гутарку аб ролі настаўніка ў грамадскім жыцці, каб абудзіць свядомасць, не толькі марная трата часу, але і небяспечная рэч, дзе парука, што Анцыпік не прагаворыцца, вольна ці нявольна. Лабановіч не рабіў болей спробы зазірнуць у душу свайго калегі. Яна была для яго ясная, нецікавая, як сцёрты мядзяк. Ён толькі казаў: так, твая праўда. Праз некалькі дзён у школу сапраўды прыехала Антаніна Міхайлаўна. Лабановіч сустрэў яе на ганку. Напэўна, вы маці Ліды і Колі, Антаніна Міхайлаўна? Запытаў гаспадар. Антаніна Міхайлаўна усміхнулася, і Лабановіч убачыў шчарбаты рот з працярэбленымі гнілымі зубамі. Я, прамовіла госця. З твару яна была даволі прыгожая жанчына, чарнабровая, цемнавокая. Праўда, вочы яе трохі выцвілі, парыжэлі. Няўжо ж у яе гады і Ліда будзе такая, сам сабе сказаў Лабановіч і павёў госцю ў пакой. Пакуль яна прыводзіла сябе ў парадак, як гэта ўласціва жанчынам, Лабановіч, папрасіўшы прабачэння, збегаў у кухню і паслаў бабку Параску па Анцыпіка. Але патрэбы ў гэтым не было, бо Анцыпік зараз жа паказаўся і сам. Ён быў болей спрытны кавалер, чым гаспадар. Запрасіў госцю прысесці, затупаў каля яе, зашчоўкаў на ўсе лады галасы. Лабановіч пазіраў і проста цешыўся з яго здольнасці ў справе абыходжання з жанчынамі. Вось каб ты быў такім і ў грамадскай дзейнасці, падумаў Лабановіч. Пакуль дасціпны Анцыпік забаўляў Антаніну Міхайлаўну, Лабановіч з бабкай Параскай рыхтавалі закуску. Знайшоўся кавалак сыру, крыху масла, каўбаса, кіслая капуста. Бабка Параска нарэзала сала і для закускі, і для яечні. Стораж Піліп урачыста выцягнуў з-за пазухі пляшку гарэлкі. Можа, і ў твой гарляк, Піліпе, перападзе кропля, сказаў ён, ні да каго не зварачаючыся. Бабка Параска дзеля такога ўрачыстага выпадку дастала свой чысты настольнік і застлала стол. Паставіла талеркі, нажы і відэльцы, відаць, дзесь пазычыла. Яна не хацела, каб яе гаспадар свяціў вачамі перад госцею. Калі ўсё было гатова, селі за стол. Стол атрымаўся даволі багаты, на вялікае задавальненне бабкі Параскі. Лабановіч, як гаспадар, наліў чаркі, падняў тост за госцю. Выпілі. Пасля кожнай чаркі Антаніна Міхайлаўна брала хлеб і, перш чым адкусіць, падносіла яго да носа і нюхала, а потым ужо клала ў рот і закусвала. Сядзелі доўга. Некалькі разоў бабка Параска дабаўляла закускі. Стораж Піліп двойчы хадзіў па гарэлку, прычым і ў яго гарляк перападала кропля. Лабановіч пачуў, што ў галаве шуміць. Яму хацелася, каб гэты пачастунак скончыўся, а госця сядзела, як і нібыта таго піла чарку ў чарку з настаўнікамі, нюхала хлеб і закусвала. Анцыпік шчоўкаў шмат болей свае нормы. Улучыўшы момант, ён падміргнуў Лабановічу, даючы зразумець, што ён, Анцыпік, падпоіць у госцю. Ён паклікаў Піліпа, паслаў па гарэлку. Лабановіч ціхенька падаўся ў сваю бакавушку. Не раздзеючыся, прылёг на пасцель. Спачатку да яго вушэй даносіліся словы і стук чарак, шчоўканне Анцыпіка і бестурботны смех Антаніны Міхайлаўны. Ён прачнуўся тады, калі пастух Лукаш ляскаў сваёю славутаю пугаю і выгукваў сваё заліхвацкае
выганяй. Лабановіч падняўся з пасцелі і ўвайшоў у сталовую. За сталом спакойна сядзела Антаніна Міхайлаўна. Здавалася, што яна гарэлкі і ў рот не брала. Затое Анцыпік ляжаў каля стала на падлозе ў самай маляўнічай позе зусім п'янага чалавека. Разваліўшыся і задраўшы ўгору нос, ён задаваў храпака. Антаніна Міхайлаўна весела засмяялася і, паказваючы на Анцыпіка, сказала: «Хацеў спаіць мяне. Я ж бачыла, як ён ківаў вам, і разгадала яго намер. Пілі мы чарка ў чарку. Не яму спаіць мяне. Колькі б я не піла, я п'янаю не бываю». Антаніна Міхайлаўна расказала, як яна выручала ў выпіўцы свайго нябожчыка мужа, як піла з самымі заядлымі выпівакамі і ніколі не п'янела. «Можа, ты таму не п'янееш, што нюхаеш хлеб, выпіўшы чарку гарэлкі», – падумаў Лабановіч. У ясны веснавы дзянёк Анцыпік і Лабановіч ехалі ў сялянскай каламажцы на хутар з 3 ці 4 двароў. Адзін з гэтых дворыкаў перайшоў Антаніне Міхайлаўне і дзецям пасля смерці мужа. Да яе ў госці і ехалі верханьскія настаўнікі. Ад верханя да хутара было вёрст 6. Увесь час дарога ішла полем, часамі паміж бярозавых прысад, па баках маляўніча раскідаліся невысокія пагоркі, невялікія ляскі і гаі, вузенькія зялёныя далінкі, утульныя і прывабныя. У цяньку нізкіх альховых кустоў сям-там туліўся пакручасты ручаёк, зрэдку выбягаючы на чыстае месца і блішчучы, як срэбра на сонцы. Багата і шчодра ўпрыгожыла вясна зямлю, адзеўшы яе зелянінаю, ярыною і жытамі, што пачыналі ўжо выпускаць угору маладзенечкія каласкі, рассыпала па ёй мільёны рознакаляровых кветак. Трудно было адвесці вочы ад хараства на зямлі, ад яе пышнага ўбрання. І толькі тады, калі фурманка павярнула шырокага шляху на вузкую і мала наезджаную хутарскую дарожку, Лабановіч успомніў Антаніну Міхайлаўну, яе дабрадушную усмешку і шчарбаты рот. І ўсё ж гэта жанчына неблагая, а калі прыгадаць, як улажыла яна Анцыпіка, дык яе да некаторай ступені можна лічыць выдатнаю кабетаю. Аб сваім правале Анцыпік стараўся не ўспамінаць, а Лабановіч таксама не прыгадваў, каб не закранаць гонару калегі. Фурманка павярнула да хутарка, з запушчанай сялянскай хаты з парыжэлай саламянай страхою выбег Коля, а за ім і Ліда, крыху сціскаючыся і саромеючыся. Коля шырока расчыніў весніцы ў невялічкі, але чыстенькі дворык. Хлопец не так быў рады прыезду настаўнікаў, як з'яўленню каня на іх двары. Ён больш за ўсё на свеце любіў коней. Як толькі фурманка спынілася, Коля зараз жа падбег да каня і хапіўся распрагаць яго. Дзядзька Купрэй бачыў Колю спрыт і ўменне хадзіць каля коней. Ён не замінаў хлопцу і толькі пахвальваў яго. А Коля хоць быў і маленькі, як вузел, спрытна рассупоніў каня і выняў з рота цуглі. Ён лічыў, што хамут і цуглі найболей дакучлівыя для каня рэчы. Выпрагшы каня, Коля падвёў яго да плота, сеў верхам. «Вы сабе, дядька, гуляйце тут, а коня я попасу, і накормлю, і напою». «Вот молодец», – сказаў дядька Купрэй. Больш Коля амаль не з'яўляўся тут, а ўсё хадзіў каля коня, збіраў яму смачную траву. Такія захады каню спадабаліся. Згледзеўшы сакаўную траву ў руках свайго
шэфа, конь адвешваў губу і дабрадушна абзываўся: «О-о-о!» А для Колі гэта была вялікая радасць. Ліда паздароўкалася з настаўнікамі і ветліва запрасіла іх у хату. Яна была і задаволена, і трохі саромелася яшчэ нязвыклай для яе ролі гаспадыні. Шчокі дзяўчыны паружавелі ад хвалявання, і гэта прыдавала ёй асаблівую прываблівасць. Амаль адначасова з дзецьмі на нізенькім ганачку паказалася і Антаніна Міхайлаўна. Яна здалёку павіталася з гасцямі, як ужо старая і добрая знаёмая. «Заходзьце ж, заходзьце ў хату, Ліда! Вядзі сваіх настаўнікаў, прасі іх!» Не дужа павабны выгляд мела хата Антаніны Міхайлаўны. Няўмольныя часы палажылі на яе адбітак старасці і разбурэння, бярвенні ў сценах сям-там павытыркаліся з колісь старанна ўкладзеных і гладка дагнаных вянкоў, самі сцены знадворку і ўсярэдзіне пачарнелі, пазакурваліся, былі паточаны шашалем. Невялікія падслепаватыя вокны скупа прапускалі святло, хоць на дварэ ваўсю свяціла веснавое сонца. Хата нічым не адрознівалася ад старасветскіх сялянскіх хат з іх нізкімі столямі і вялізнымі печамі, займаўшымі чвэрць усяе плошчы. Даволі прасторныя сцены аддзялялі хату ад каморы, у якой стаяў сталярскі варштат з гэблікамі, рубанкамі, габлёваныя дошкі ляжалі пахучыя хваёвыя стружкі. Часамі хто-небудзь з суседзяў, а яны ўсе былі сваякамі Антаніны Міхайлаўны па мужу, прыходзіў сюды і займаўся майстэрствам у меры патрэбы ў ім. Лабановіч з цікавасцю разглядаў хату. Антаніна Міхайлаўна, як бы пераймаючы яго мыслі, заўважыла: «Занепадае мая хата. Всё ладжуся паднавіць яе сям-там. Ды трудна мне адной. Сваякі абяцаюць дапамагчы, але, як кажуць, цацанкі-абяцанкі, а дурному радасць». «Ды жыць яшчэ можна», — азваўся Анцыпік. «Чыста, цёпла, утульна, калі яшчэ Лідачка засвеціць вочкамі, дык у хаце зусім стане светла». Ліда засаромелася. Яе маці таксама апусціла вочы, а Анцыпік меў такі выгляд, як бы ён сказаў штось дужа трапнае і дасціпнае. Тым часам Антаніна Міхайлаўна затупала каля печы, а потым і каля стала. «Рашайце, госці, самі», — раптам сказала яна. «Ці тут мы сядзем за стол? Ці, можа, лепей пойдзем у садок пад грушку?» Пастанавілі, што ў садку пад грушкай будзе і вальней, і прастарней. І сапраўды, лепшага месца цяжка было знайсці. Зацішак, сонца, чыстае паветра і блізка ад хаты. Пад грушаю стаяў просты стол на слупках, укопаных у зямлю. Па даўжыні стала з аднаго і другога боку стаялі лаўкі, таксама на слупках стаялі трывала. «Ну, вось лепшае дачы бадай што і на свеце няма». Лабановічу дужа спадабалася гэтае месца. За столом часу марна не трацілі. Антаніна Міхайлаўна аказалася дасканалаю гаспадыняю. Рознай закускі, пераважна сялянскага вырабу, на стале было багата, і ўсё было згатавана з густам. Прайшла гадзіна, другая ў вясёлай бяседзе. Лабановіч канчаткова дагаварыўся з гаспадыняю, што будзе праз дзень прыходзіць сюды і займацца з Лідаю, каб дзяўчына магла паступіць у якую-небудзь вучэбную установу, дзе рыхтуюць настаўніц. Прычым займацца ён будзе бясплатна. Анцыпік усё гэта слухаў і па-свойму наматваў на вус. Цяпер ён асцерагаўся піць з гаспадыняй чарка ў чарку. Затое не паасцярогся Лабановіч. Ён ужо адчуў, што ў галаве пашумлівае. Як на ліха Антаніна Міхайлаўна зрабіла яшчэ заўвагу, што ён не дапівае чаркі. Гаспадыню падтрымаў Анцыпік, і яны ўдваіх населі на Лабановіча.
вы, сябры, просто придираетеся да мяне, або смеецеся, што я занадта шчыра асушаю чаркі. Бараніўся Лабанович. Ну, скажы ты, Лідачка, праўду. Я праўду кажу, ці не? Ліда засмяялася, нічого не адказала і толькі паківала галавою, што можна было палічыць і так, і гэтак. Ну, вось, і Ліда кажа, што вы не дапіваеце, выкарыстала, смеючыся, Антаніна Міхайлаўна неакрэслены ківок дачкі. А калі так, дайце мне шклянку. Антаніна Міхайлаўна не паскупілася і падала шклянку. Прашу наліць. Анцыпік са здзіўленнем глядзеў, як Лабанович узяў поўную шклянку і, не адрываючыся, выпіў да дна. Налівайце другую, сказаў ён. Я пакажу, як не дапіваю чарак. Антаніна Міхайлаўна прабавала спыніць яго, але Лабанович з упартасцю п'янага сам наліў другую шклянку і залпам асушыў яе. І з гэтага моманту для Лабановича наступіла цёмная ноч і поўны правал памяці. Прачнуўся ён у поўнач на пахучых стружках. Галава была ясная, адчуваў сябе добра, як ніколі. Всё, што было да 2 шклянак гарэлкі, ён помніў выразна. А вось як апынуўся ў каморы на стружках, это была загадка. Лабанович ляжаў і разважаў. На другой палавіне будынка стаяў шум і тупат. Даносіўся гоман бубна і піліканне скрыпкі. Відаць, госці перайшлі з двара ў хату і там наладзілі вечарынку. Лабановичу стала прыкра і брыдка за свой учынак. І не век жа яму ляжаць на стружках. На шчасце, ў камору ўвайшла Антаніна Міхайлаўна са свечкай у руках. Лабанович узрадаваўся і пажартаваў: Антаніна Міхайлаўна, я зусім ачуняў і паміраць не збіраюся, свечкі мне не трэба. Ну і добра, а то я непакоілася. Настаўнік папрасіў перадаць Анцыпіку і фурману, каб збіраліся дамоў. Праз паўгадзіны Лабанович сядзеў у каламажцы і падтрымліваў Анцыпіка, каб ён не выкінуўся. Пад'ехаўшы да двара, дзе жыла Ганна Карлаўна, Анцыпік раптам забушаваў і памыкаўся злезці з воза. Лабанович трымаў яго і не пускаў, а Анцыпік крычаў на ўсё горла: «Пусці мяне да Ганны!» Дядька Купрэй пагнаў коня. Калі ад'ехаліся ад двара, Анцыпік супакоіўся, а праспаўшыся прыйшоў да калегі і падзякаваў за тое, што не пусціў да Ганны Карлаўны. Ну, Іваня, квіты, абодва мы біты, адказаў Лабанович. 2 шклянкі гарэлкі, як стрэмка, уеліся ў свядомасць Лабановича. Нашто ён зрабіў так? Што ён гэтым давёў? І чым жа ён лепшы за п'яніцу Хрыпача і пісара Васількевіча? Проста ён стаў агідным сабе самому. Але адных дакораў было мала. Адчувалася патрэба паспавядацца перад кім-небудзь, прызнацца ў сваім бязволлі і блазенстве. У час яго згрызот і каяння увайшла бабка Параска. «Можа, будзеце снедаць, панічок?» – запыталася бабка. Яна прывыкла да новага настаўніка і палюбіла яго як сына і часта называла манашкам. «Не варта, бабка Параска, даваць мне снедаць». «Чаму ж гэта не варта?» Бабка занепакоілася і паглядзела на настаўніка. «Нікуды не варты я чалавек, бабка Параска, няма ў мяне меры. Напіўся учора ў гасцях, як Хрыпач.
Дык на тое ж і госці, каб выпіць і пагуляць. Якія ж гэта госці, калі чалавек не дасць сабе трохі волі? І праўда, манашак вы, заключила бабка Параска. Ты, бабка, не ведаеш, як я піў. Лабановіч расказаў, нічога не ўтойваючы, як выпіў ён засаб 2 шклянкі гарэлкі і што было з ім пасля гэтага. Бабка Параска слухала уважна. Локаць адной рукі она поставила на далонь другое, подперла галаву і сядзела нерухліва. Лабановічу здалося, што бабка засмуцілася. Але калі ён скончыў сваю аповесць, бабка Параска весела азвалася: ну і што ж? Ачнуліся, праспаліся, галава свежая, дык і дзякуй Богу. Вось калі часта рабіць так, то гэта кепска. І так рабіць не трэба. Нотка дакору і строгасці пачулася ў бабчыным голасе. Слаўная ты кабетка, бабка Параска, прамовіў настаўнік, і сэрца твоё добрае, і розум твой разумны, скаламбурыў ён. Бабка Параска хітра паківала галавою. Ось сядзіць мой манашак, ды нешта і выдумае, розум разумны. Момант помаўчаўшы, яна іншым тонам дадала: а можа, яно і праўда? Бо кажуць жа, і дурны розум. Ну ці ж не моя праўда? Ды ты, бабка, філосаф! Бабка Параска зарагатала. Ой, божа мой, чаго ён не прыдумае? І не чула ніколі слова такое. Філосаф. Яно больш падыходзіць да Піліпа. Гутарка з бабкаю Параскаю развесяліла настаўніка, да яго вярнуўся ранейшы гумор, 2 шклянкі гарэлкі патроху страчвалі сваю вастрыню і адыходзілі ў прошласць, хоць яны і заставаліся ў памяці на ўсё жыццё. На другі дзень зрання, памятаючы свой угавор з Антанінай Міхайлаўнай наконт Ліды, ён узяў кій і ўжо знаёмаю дарогаю пашыбаваў на хутар. Добра быць аднаму ў дарозе, асабліва тады, калі надвор'е спрыяе табе, а на сэрцы спакойна, і нішто не абцяжарвае твае душы, нішто не замінае думаць, аб чым хочаш, або даваць поўную волю самым дзівосным і далёкім ад сапраўднага марам. Ідзеш сабе і радуешся, што жывеш на свеце, радуешся, што ў цябе ёсць вочы, каб паглядаць прасторы і малюнкі зямлі, і вушы, каб слухаць разнастайныя гукі, несціханую музыку жыцця. Радуешся небу і сонцу, кучаравым хмарам, лагоднаму ветру і людзям, што сустракаюцца на шляху. Многа дарог нікім не злічаных снуецца па зямлі, многа дарог у жыцці, па якіх блукаюць людзі, каб знайсці тое, што лічаць яны сваім шчасцем. Ды не для ўсіх расчынены гэтыя дарогі. Іх трэба заваяваць для сябе і для гарапашнага люду. І зноў жылі мыслі, якія ўсё часцей і часцей наведвалі Лабановіча, мыслі аб настаўніцкай арганізацыі, каб грамадой і па аднаму плану весці рэвалюцыйна-асветную работу ў народзе. У памяці ўсплылі малюнкі не так далёкага мінулага, прыгадаўся Пінск, Вольга Андросава, першы патайны сход, дзе ён Лабановіч гаварыў аб арганізацыі вясковых настаўнікаў. Успомніў ён і Алеся Садовіча, і Янку Тукалу. Ці не аб гэтым жа самым думалі яны, калі заводзілі гутарку аб трыумвіраце, аб пастаянных зносінах паміж сабою. В сілу непрадбачаных прычын і падзей падысці ў сутыч да ажыццяўлення патайной настаўніцкай арганізацыі не ўдалося.
Але такая думка жыве не ў адной толькі галаве Лабановіча. Яна займае тысячы настаўніцкіх галоў. Не ўсе ж яны анцыпікі і саханюкі, якія ўхіляюцца ад рэвалюцыйнай барацьбы і лічаць за лепшае жыць спакойна і сыта. Напісаць трэба Садовічу, вырашыў Лабановіч, і ён стаў абдумваць змест пісьма, каб ніхто не мог прычапіцца і каб яно было зразумелым для Садовіча. Самае лепшае не пасылаць пісьма праз воласць, а проста апусціць яго ў скрынку паштовага вагона. А гэтым летам абавязкова пакласці пачатак рэвалюцыйнай настаўніцкай арганізацыі. Яе ў Беларусі няма, яна павінна быць. З такімі думкамі ішоў Лабановіч на хутар, і раптам адчуў ён у сабе нейкі неспакой, нейкая неўлоўная і неўсвядомленая думка стала карцець яму, разганяць добры настрой. І толькі тады для яго стала ясна, калі павярнуў з вялікай дарогі на маланаезджаную, што вяла на хутар. Прычынаю неспакою была Ліда. Ці не паспяшаўся ён, беручыся падгатаваць яе для паступлення ў гарадскую школу? Нашто ўзяў ён такі абавязак і звязаў сябе? Хто прасіў яго быць настаўнікам Ліды пасля таго, калі яна скончыла пачатковую школу? А на гэта былі дзве прычыны. Лабановічу падабалася прыгожанькая, крыху сарамяжлівая, чарнавокая Лідачка. Хоць у гэтым ён не хацеў прызнавацца і сабе самому, не толькі людзям. Другая прычына — лішняя чарка, выпітая пад спакусліваю грушкаю. Всё паэтычнае асяроддзе наладжанага на скорую руку сялянскага банкету, прыемны шолам у галаве ўзнялі настрой, атулілі сэрца празмернаю дабрадою, ён, не ўзважыўшы цвяроза свайго парывання, паспяшаўся ўзяць на сябе адказны абавязак. А цяпер, зірнуўшы на ўсе гэтыя праявы другімі вачамі, настаўнік адчуў, што выпадковае, мімалётнае захапленне скіравала яго з правільнай дарогі. І сапраўды, што такое для яго Ліда? Якое мае ён права ўрывацца ў яе жыццё? І што кіруе ім у яго адносінах да яе? Бесстаронняе жаданне дапамагчы ёй? Вывесці ў людзі? Не, няма чаго хітрыць самім сабою. Ай, напэўна, калі б Ліда была такая шчарбатая, як і маці, дык наўрад ці з'явіліся б у яго такія высокія парыванні. Лабановіч перанёсся думкамі наперад, каб уявіць сабе Ліду, калі яна будзе ў гадах свае маці. Але сягонняшняя Ліда выбегла ў гэты час двара насустрач Лабановічу. Жывая, весёлая і радасная, яна зблытала ўсе яго мыслі. Лабановіч бачыў мілую дзяўчынку-падлетка і ўспрымаў яе такою, як яна ёсць, маладзенькая, гатовая расцвісці ў поўнай сваёй красе. Параўнанне з Антанінай Міхайлаўнай вылецела з яго галавы. Ліда сустрэла настаўніка, паздароўкалася, абняла яго руку, притулілася да яе, як даверлівае дзіця. Я вас учора чакала, сказала яна. Лабановіч зірнуў ёй у вочы. Замест адказу сам запытаўся: Лідачка, ты не смяешся і не кпіш з мяне за мой учынак? Ліда засаромілася, ёй стала няёмка. Як гэта яна будзе смяяцца з настаўніка? І ніколі не чула яна такіх запытанняў ад яго. Як гэта я буду кпіць з вас і смяяцца? Напіўся я тады да непрытомнасці. З-за гэтага не прыйшоў учора. Брыдка было паказацца ў вашым доме.
Ды ніхто ж гэтага не бачыў, адказала Ліда. Настаўнік засмяяўся. Ты, Лідачка, гаворыш таксама, як і моя бабка Параска. І за гэта я вас люблю, цябе і бабку Параску. Ну, дык пойдзем і сядзем за работу. І яны накіраваліся ў хату Антаніны Міхайлаўны. Набліжалася лета. Ніякіх значных змен не адбылося ў жыцці Лабановіча. У верханскай школе цяпер ён застаўся адзін, Анцыпік цішком знік, куды ён падаўся, Лабановіч не ведаў, і яму таксама трэба было падлучыцца на кароткі час. Ён паслаў пісьмо Садовічу. Яно было напісана ў жартлівым тоне з няяснымі сказамі і намёкамі. Ужыты былі такія словы, сэнс якіх быў вядомы Садовічу і блізкім сябрам. Адказ прыйшоў даволі борзда. Садовіч пісаў, што яго школа стала прыпынішчам настаўнікаў, што з ім жыве Янка Тукала, а Лесь Лушкевіч з-пад Шчорсаў, яшчэ збіраецца прыехаць некалькі чалавек. У пачатку ліпеня, не пазней 5-го, пісаў сябар, павінен быць і ты, непременно, абавязкова. Наладжваецца гуртовая маёўка, трэба ж, чорт вазьмі, гульнуць хоць раз у год. Лабановіч зразумеў, на што намякае яго зямляк і блізкі сябар. Паціхеньку і потайкам рыхтаваўся ён да важнай падзеі ў настаўніцкім жыцці. Лабановіч быў упэўнены, што ступае на новы рубеж. Для маёўкі, аб якой паведамляў Садовіч, Лабановіч задумаў напісаць даклад на тэму аб асвеце ў пачатковых школах. Ён меркаваў выказаць думку аб тым, якія задачы ставяць царскія чыноўнікі настаўнікам пачатковых школ і наогул, куды скіравана бюракратычна-паліцэйская навука царскай Расіі і што трэба супрацьставіць гэтаму. Тым жа часам праз дзень, а калі праз 2 хадзіў Лабановіч на хутар Антаніны Міхайлаўны займацца з Лідаю. Асаблівай стараннасці ў навучанні Ліда не выяўляла, затое чым далей, тым прыметней абуджалася ў ёй дарослая дзяўчына. Часам пазірала яна на свайго настаўніка не так, як належыць вучнёўцы. Настаўнік тлумачыць ёй правілы складання дробаў. Ліда слухае, а дробы кудысь адлятаюць ад яе, ніяк не трымаюцца ў галаве. А слухае, здаецца, яна вельмі ўважна і не зводзіць вачэй з настаўніка. У цёмных вачах з'яўляецца асаблівы бляск, на губах раптам заблукае усмешка. Ліда ловіць сама сябе на гэтай усмешцы, саромеецца і борздзенька хіліць галаву на падручнік. Кучаравыя цёмна-каштанавыя валасы падаюць ёй на рукі і рассыпаюцца па стале. Настаўнік спыняе тлумачэнне. Галава ў яе забалела. Ці што? Што з табою, Ліда? Пытае настаўнік. Ліда падымае галаву, адкідае з ілба цёмныя локаны, бляск вачэй гасне, на губах з'яўляецца вінаватая ўсмешка. Сон мяне змарыў, няўпэўнена адказвае дзяўчына. Настаўнік глядзіць на яе з дакорам. Лідзе робіцца непрыемна, цень засмучэння кладзецца ёй на твар, яна апускае вочы, замыкаецца ў сабе. Это значыць, я так цікава тлумачу правілы складання дробаў, што навёў на цябе сон? З ноткаю крыўды заўважае Лабановіч. Ліда маўчыць і яшчэ ніжэй апускае галаву. Яна думае нейкія свае думкі, але якія сказаць трудна. Некаторы час маўчыць і Лабановіч. Для яго зусім незразумела прычына такіх паводзін Ліды. Можа, табе не здаровіцца? Пасля кароткага маўчання пытае Лабановіч. Ліда нічога не адказвае. Настаўнік у недаўменні глядзіць на яе. Ну чаго ж ты маўчыш, Лідачка? Дапытваецца ён. Ліда нічога не гаворыць.
а потым зрываецца з месца і бяжыць у свой куток за палатнянаю занавескай. «Што ж гэта яшчэ за капрызы?» – пытае сам сябе Лабановіч. І не ведае, што рабіць далей, ці кінуць заняткі наогул і ісці дамоў, ці ўсё ж такі выясніць прычыну няроўнасці ў паводзінах вучнёўкі. І хаця в хаце апроч яго і Ліды нікога не было, бо Антаніна Міхайлаўна кудысь пайшла з двара, у часы заняткаў яна звычайна выходзіла з хаты, каб нічым не перашкаджаць лекцыям. А Ліда, зашыўшыся ў свой берлажок за палатнянаю занавескаю, не падавала ніякіх адзнак існавання. «Ліда!» – аклікнуў голасна настаўнік. Дзяўчына не адазвалася. Можа, яна самлела там? – затрывожыўся Лабановіч. Ён устаў з-за стала і асцярожна накіраваўся да занавескі, момант пастаяў каля яе, асцярожненька прыўзняў. За занавескай было даволі цёмна, Ліда ляжала на пасцелі, уткнуўшыся тварам у падушку і прыкрыўшыся да пояса лёгкаю дзярушкаю. Лабановіч нахіліўся над ёю, прыслухаўся да дыхання, дзяўчына ляжала ціха і нерухома, як нежывая. «Ліда!» Яшчэ раз аклікнуў яе настаўнік. Ліда не паварушылася і голасу не падала. Настаўнік палажыў руку на яе галоўку, пагладзіў валасы. «Лідачка, што з табою? Чаго маўчыш? Жывая ты ці не?» І на гэты раз Ліда не азвалася. Тады настаўнік лёгенька падсунуў руку пад чарнявую галаву свае капрызнай вучнёўкі, прыўзняў яе. Галава была цёплая, значыць, жывая. Настаўнік нахіліўся яшчэ ніжэй, галаву падняў вышэй і пацалаваў яе ў шчочку, а потым і ў губы. Толькі тады Ліда зусім ажыла, зірнула на настаўніка, засмяялася, засаромілася, а потым строга сказала: «Ідзіце адгэтуль». «Вось табе і дробы», – заўважыў сам сабе Лабановіч, выходзячы з-за занавескі. Ён сеў за стол на сваё звычайнае месца з такім выглядам, як бы нічога асаблівага і не здарылася. Адразу ж ён не мог разабрацца ў сваім учынку і ў пачуццях. Але нашто было так рабіць? Калі б Антаніна Міхайлаўна застала яго за занавескаю, як бы ён адчуваў? Што б яна магла падумаць? Цэлы рой думак замітусіўся ў яго галаве, а ў вачах паўставала Ліда, і адно яшчэ не зусім акрэсленае адчуванне давала аб сабе знаць грамчэй за ўсё. Рабіць так, як зрабіў ён, нядобра. Ні да якіх пэўных заключэнняў настаўнік прыйсці не паспеў, выйшла Ліда. Ёй было сорамна. Стараючыся не глядзець на настаўніка, каб вочы іх не сустрэліся, Ліда села на сваё месца. Настаўнік таксама апусціў вочы, але зараз жа ўзяў сябе ў рукі. «Слухай, Ліда», – сказаў ён, каб згладзіць непрадбачаны выпадак. «Хочаш вучыцца, дык вучыся. А свае капрызы трэба схаваць. А калі не хочаш вучыцца, дык так і скажы: я болей хадзіць сюды не буду». Ліда сумелася. Яна не чакала такіх суровых слоў. Засмучэнне і боль адбіліся на яе твары. Нізка апусціла галаву і маўчала. Лабановічу стала шкада яе. Але ён не адразу з'ехаў з сухога настаўніцкага тону. «Ну, ты падумай, Ліда, да чаго даводзяць твае капрызы?» Настаўнік сам заўважыў, што ён пляце глупства, але пачатую гутарку павёў далей. «Што сказала б маці, калі б застала мяне з табою за занавескаю?» «Зусім глупства», сам сабе зазначыў Лабановіч. Яшчэ ніжэй унурылася Ліда і нічога не адказала. Напэўна, яна думала, што яе настаўнік зараз не варты такой годнасці.
Дык як гадаеш, Лідачка, — загаварыў настаўнік, — будзем займацца далей ці скончым нашы заняткі? Не падымаючы галавы, Ліда ціха прамовіла: я хачу вучыцца далей. Ну, вось гэта іншая справа. Настаўнік быў задаволены, што да Ліды вярнуўся голас, і яна загаварыла. Гэтым самым як бы клаўся рубеж між тым, што здарылася, і іх цяперашнім становішчам. Калі вучыцца, дык вучыцца, Лідачка. Больш капрызіць не будзеш? Не буду, — адказала Ліда, зірнула на Лабановіча. Ну, значыць, усё ў парадку. Сённяшнія заняткі скончым, ідзі пагуляй, перадумай усё і на мяне не гневайся. Усё, што я тлумачыў пра складанне дробаў, ты пастарайся сама разабраць па падручніку. Яны развіталіся. Настаўнік накіраваўся ў свой бок, і ўсё ж такі добрая справа дарога. Чаго толькі не перадумаеш, ідучы. Вярсты дзве прайшлі ў думках аб здарэнні на хутары. Абмеркаваўшы тое здарэнне з усіх бакоў, настаўнік не асудзіў сябе дужа строга, але перасцярог на далейшае. І ён усё весялей пасуваўся наперад, трымаючы кірунак на Верхань. Вандроўкі на хутар не дужа вабілі Лабановіча. Гэта быў непрыемны абавязак. Уся бяда ў тым, што вінаваты ён сам. Хто прасіў яго хадзіць на гэтыя заняткі? Ды ўжо адступаць позна. Узяўся за гуш, не кажы, што не душ, але былі і дадатныя бакі ў гэтых вандроўках. Па дарозе добра абмяркоўваўся даклад. Думкі плылі лёгка і гладка, многа трапных сказаў складалася ў галаве. Часамі настаўнік нават прыпыняўся, даставаў з кішэні запісную кніжку, азіраўся, каб не было лішніх сведак, бо людзі маглі б чорт ведае што падумаць, і запісваў дасціпныя выразы. Тады здавалася, што варта сесці за стол, і ўсё пацячэ на паперы так жа гладка і вольна, як цяклі яго мыслі ў дарозе. На справе ж выходзіла іначай. Запісаныя дакладныя дасканалыя сказы не маглі аднавіць той поўны і шырокі малюнак, што рысаваўся ў яго ўяўленні, і ўзятыя паасобку выглядалі бездапаможна, як абшчыпаныя вераб'і. Мімаволі прыгадваўся той чароўны замак, які ўявіўся аднойчы Лабановічу ў часе вандровак па ваколіцах Верханя. Варта было саступіць на некалькі крокаў з той пазіцыі, адкуль рысаваўся замак, каб ён распаўся, развеяўся, як дым. Трапляліся ў дарозе і іншыя прыемнасці. У канцы чэрвеня прайшлі шчодрыя летнія дажджы, а потым ізноў наладзілася надвор'е. Праходзячы ў цяньку пад бярозавымі прысадамі, насунуўся Лабановіч на ладнага баравіка. Узрадаваўся яму, як другу свайго дзяцінства, прыпыніўся і падрэзаў яго карэньчык каля самай зямлі. Стаў разглядацца. Паблізу сядзелі яшчэ два баравікі, маладыя, здаровыя. Акуратненька ачысціўшы ад пяску, ён палажыў грыбы ў хустачку і з гэтымі трафеямі пайшоў далей. Уперадзе каля самай дарогі стаяў лясок, пераважна бярозавы. Зрэдку пракідаліся і хвойкі, трапляліся елкі і нават кусты ялоўцу. Лабановіч звярнуў з дарогі і пайшоў аглядаць лес. «Мясціна для баравікоў падхадзяшчая», — падумаў ён і з захапленнем заўзятага грыбніка стаў аглядаць найбольш зручныя для баравікоў лясныя сховы. Не прайшоў ён і паўсотні крокаў, як раптам спыніўся, быў копаны. Яму рэдка калі траплялася бачыць такое мноства баравікоў на зусім невялічкай лапінцы. Грыбы сядзелі дзе па адным, дзе парамі, а дзе і цэлымі гуртамі.
А самае цікавае, што гэта былі не бярозавікі, жоўценькія, як яечня, а чорнагаловыя, самыя лепшыя баравікі, якія растуць толькі ў сасонніках. Налюбаваўшыся баравікамі, Лабановіч, не спяшаючы, прыступіў да збору. Ён прысядаў каля кожнага грыба, падразаў ножыкам карэньчык, саскрабаў пясок і рознае смецце, прыліпшае да кораня. Грыбы ж былі маладыя, крэпкія, важкія, шапкі зверху чорныя, з-пад-нізу белыя бы кужаль. Ну як не цешыцца з іх? Паднятыя ачышчаныя баравікі шчаслівы грыбнік клаў на чыстае месца ў кучку. Іх набралася каля сотні. На гэтай лапінцы грыбоў болей не было, і на суседніх мясцінах не трапілася ніводнага. Каша настаўнік не меў, ён выразаў некалькі бярозавых пруткоў, звязаў іх тонкімі канцамі і нанізаў цэлыя 3 маністы грыбоў. З гэтым здабыткам і пайшоў на хутар. Сустрэчныя хутарані з цікавасцю глядзелі на вянкі грыбоў, часамі хто-небудзь і не мог змоўчаць, выказваў голас сваё здзіўленне. «Ой, ото ж грыбкі, так рана з'явіліся! І дзе вы назбіралі іх?» Настаўнік адказваў, нічога не ўтойваючы, пакуль ён дайшоў да Антаніны Міхайлаўны, некалькі хутаранак пайшлі аглядаць грыбныя мясціны. Здзівілася таксама і Антаніна Міхайлаўна. «Што ж вы будете рабіць з імі?» – пацікавілася яна. «Аддаю іх вам, што хочаце, тое і рабіце, Антаніна Міхайлаўна. Ну, дык у нас сягоння будзе фрыштык». Антаніна Міхайлаўна забрала грыбы і стала перабіраць, каб прыгатаваць іх сваім спосабам. Адна толькі Ліда не праявіла ніякага захаплення здабыткамі свайго настаўніка, і гэта трошкі пакрыўдзіла яго. «Ліда, ты любіш збіраць грыбы?» – спытаў ён. Ліда вінавата ўсміхнулася. «Я ніколі не збірала іх. Суніцы я люблю збіраць». «Эх, Ліда, Ліда!» – з дакорам сказаў настаўнік, і вочы яго загарэліся. Ён прыгадаў сваё дзяцінства і свае грыбныя паходы. Рознакаляровы ланцужок малюнкаў вобразаў усплыў перад яго вачамі. Ён не мог стрымацца, каб хоць у агульных рысах не расказаць пра гэта. «Няма для мяне нічога лепшага на свеце, як хадзіць аднаму па грыбных мясцінах і збіраць баравікі. Люблю я іх. Яны нібы мае сябры, толькі гаварыць не ўмеюць. Устанеш, бывала, раненька, пойдзеш у лес, захапіўшы кошык на аблюбаваныя раней баравіны. У лесе яшчэ цёмна, чакаеш, покі добра развіднеецца, каб першаму агледзець грыбныя мясціны. А там так ціха, так добра. Ну, проста хочацца спяваць песні. Ты разумееш гэта, Ліда?» Ліда не разумела гэтага. Яна слухала, а думала пра штось іншае. Запытанне настаўніка налучыла яе знянацку, сміхнулася вінаватаю усмешкаю, апусціла галаву і ціха прамовіла: «Так рана я ніколі не ўставала, а хадзіць у лес адна баюся». Яе адказ ахаладзіў жар настаўніцкіх успамінаў. Цяпер ён ніколечкі не пакрыўдзіўся на Ліду. Чого было ўпадаць у такое цялячае захапленне? На момант Лабановіч прымоўк. «Вось у тым-то і справа, Ліда, што ты рана не ўстаеш і не была ў лесе да ўсходу сонца. Ну, ды ладна, перапыніў сябе настаўнік, будзем займацца, калі моя экскурсія ў лес не ўдалася». Закончыў ён. 2 добрых гадзіны займаліся, хоць сядзець у хаце за надакучыўшымі падручнікамі ды адмахвацца ад мух, калі за акном светла, зелена, прасторна, не дужа вялікая прыемнасць.
але трэба было паўтарыць усё пройдзенае. Настаўнік збіраўся ў недалёкім часе паехаць у Мікуцічы да сваіх сяброў і стараўся як мага болей падвучыць Ліду. Паўтаралі граматыку, сінтаксіс, рабілі граматычны разбор, пісалі дыктоўкі, рашалі задачы. Там, дзе ў падрыхтоўцы не ўсё было гладка, настаўнік не адступаўся, пакуль Ліда поўнасцю не засвойвала таго ці іншае пытання. Часамі яна ў такіх выпадках упадала ў роспач. «Нічога з майго паступлення не будзе», – казала Ліда. Незадавальненне, безнадзейнасць чуліся ў тоне яе голасу. «Аб гэтым, Ліда, ты не думай, бо калі пачнеш гэта забіраць сабе ў галаву, дык тады і сапраўды нічога не будзе. Весялей пазірай на рэчы». Настаўнік цярпліва тлумачыў дзяўчыне тое, што было засвоена ёю не зусім цвёрда і ясна. Нарэшце, дайшоўшы да поўнага разумення, яна весялела. «Ну, вось бачыш, не трэба складаць рукі перад цяжкасцямі», – падвясельваў настаўнік. Наогул жа цяпер Ліда пасталела і трымалася ў адносінах да настаўніка стрымана і нават як бы трохі холадна. Пасля вядомага здарэння за палатнянай занавескай яна не выходзіла насустрач Лабановічу і не праводзіла яго, калі ён ішоў з хутара ў Верхань. «Ну, зробім перапынак», – сказаў Лабановіч і падняўся. Ліда засталася сядзець за сталом. Яна думала аб паездцы Лабановіча ў Мікуцічы. Чамусьці ёй не хацелася, каб ён туды ехаў. Сказаць жа пра гэта настаўніку не адважвалася. «Чаго задумалася, Ліда?» – спытаў ён. Ліда яшчэ ніжэй нагнула галаву. «А так, нічога». Потым падняла вочы на настаўніка і ціха сказала: «Не трэба вам ехаць у Мікуцічы». Лабановіч здзівіўся. «Чаму?» – запытаў ён. «Так», – адказала Ліда, – «не ведаю, але не ездзіце». Настаўнік болей нічога не дабіўся ад Ліды. Яна ўстала з-за стала і выбегла з хаты. Тым часам Антаніна Міхайлаўна засмажыла грыбы, шчодра заправіла іх сметанай. «Давайте крыху перакусім. Закаштуйце майго смажэння і скажыце, ці падыходжу я ў кухаркі». Яна заслала стол белым настольнікам, прынесла талеркі, сялянскую закуску, паставіла графінчык наліўкі і грыбы. Лабановіч мусіў прызнацца, што такіх смачных грыбоў ён не еў ніколі. Ліда таксама хваліла грыбы і ела з прыемнасцю, а потым сказала: «Пайду Колю паклічу, няхай ён закаштуе». Калі яна выйшла з хаты, Антаніна Міхайлаўна, крыху памаўчаўшы, сказала: «Закружылі вы галаву маёй Лідзе». У гэтых словах настаўнік адчуў і другія, невыказаныя: «А калі гэта так, дык ты ж і не кідай яе». Настаўнік адчуваў сябе няёмка, але ўсё ж здолеў выціснуць некалькі слоў. Дзіця яна яшчэ, ўсё гэта пройдзе ў яе. Ідучы ў Верхань, настаўнік шмат аб чым думаў, і думкі свае скончыў ён украінскаю песнею: «Ой, не ходы, Грицю, тай на вечорніцю». На школьным ганку Лабановіча сустрэла бабка Параска. Па яе заклапочаным твары і па той хітраватай усмешцы, што свяцілася на ім, настаўнік дагадаўся, што бабка мае нейкую навіну, але бабка не спяшалася казаць, бо не ведала, як будзе ўспрынята навіна. «Ты, бабка, нешта тоіш ад мяне?» – заўважыў настаўнік. «Гэтага, панічок, не ўтоіш», – адказала бабка і, панізіўшы голас, ціха вымавіла: «Госць да вас прыехаў,
Госць? Які госць? Запытаў Лабановіч. Не сказаў, хто такі, не назваўся. А дзе ён? Там, паказала бабка на дзверы, што вялі ў пакой настаўніка. Пакуль ішла гэта гутарка, невядомы госць падкраўся да дзвярэй і замкнуў іх на ключ. Лабановіч заўважыў гэта толькі тады, калі пастукаў у дзверы, а потым штурхнуў іх. Але дзверы не адчыніліся, і ніхто не азваўся. Заснуў там ці што, і хто это такі? Думаў Лабановіч, стоячы каля дзвярэй. Ён пастукаў мацней. Невядомы госць забарабаніў з сярэдзіны пальцам у дзверы, выстукваючы цэлую мелодыю. Тра-та-та, тра-та-та, тра-та-та-та-та-та. Нехта з блізкіх сяброў, падумаў Лабановіч, але хто? Ён прыдаў басавітасці свайму голасу, пастукаў яшчэ раз і запытаў. Терам, терам, терамок, хто ў тераме жыве? Пісклівы голас за дзвярэй таксама зменены адказаў. Я мышка-нарушка, а ты хто? Я медведь, адказаў Лабановіч, і магу выламаць дзверы. Цельшынскі, спытаў тым жа пісклівым голасам госць. І тут нейкім чынам у памяці Лабановіча прамільгнуў малюнак спаткання з Турцевічам на Палессі. Лабановіч таксама тады пажартаваў з прыяцеля, як цяпер жартуе госць з яго. О! Выгукнуў Лабановіч, загадка разгадана! Адчыняй, Максім, дзверы! У замку скрыгатнуў ключ, дзверы расчыніліся. Сапраўды гэта быў Турсевіч. Адступіўшы на крок назад, ён прыгнуўся, адной рукой упёрся ў калена, а другою паказваў на Лабановіча і рагатаў. Не чакаў мяне! Ха-ха! Замест адказу Лабановіч кінуўся да прыяцеля, моцна абняў яго. Чакаць то я чакаў, ды толькі не сягоння. Чаму ж не напісаў, калі прыедзеш? Я ж сустрэў бы цябе. А я вырашыў прыпаднесці табе сюрпрыз, застаць цябе знянацку, адказаў Турсевіч, а потым запытаў. Ты дзе ж гэта вандруеш? Дзе я быў, там цяпер мяне няма. Ах, бач ты, які канспіратар. Ну, пакажыся, што ты за чалавек? Турсевіч узяў прыяцеля за плечы, павярнуў яго направа, налева, паглядзеў у твар. Нічога. Можна смела прымаць у салдаты, заключыў Турсевіч свой агляд. Лепей, брат, быць арыштантам, чым слугою цара, адказаў Лабановіч. Ну, гэта як на чый густ, заўважыў Турсевіч. А што да мяне, дык я не хацеў бы ні тым быць, ні другім. А калі б перад табою паставілі такую дылему, салдат ці арыштант, што выбраў бы? Турсевіч палічыў, што гэта запытанне не мае пад сабой грунту, і адказу на яго не даў. Ні салдатам, ні арыштантам не хочаш быць, заўважыў Лабановіч. А я, брат, жыву па прыказцы. Ад торбы і ад турмы не адракайся. Ну да ладно, перапыніў ён самога сябе. Рад, што ты прыехаў. Скажы, як знаходзіш ты маё новае месца? Турсевіч задаволена ўскінуў галаву і сказаў. Добрая мясціна, яей, не тое, што наша былое Тельшына. Прастору много, свет відаць. А я з прыемнасцю вспамінаю Тельшына. І калі думаю аб ім, а думаю часта, дык мяне агортвае нейкі жаль, як бы я страціў нешта дарагое, можа таму, што там пакінута некаторая частачка душы. З ноткаю засмучэння прамовіў Лабановіч. Ведаю я, што ты страціў. Праўдзівей, каго страціў? Ядвісю! Пажартаваў Турсевіч, уважна зірнуўшы на прыяцеля. Лабановіч трохі збянтэжыўся. Само слова «ядвіся» балюча адгукнулася ў сэрцы, і назіральны Турсевіч гэта заўважыў. Што, няправду сказаў?
Не збіваючыся з жартлівага тону, са смехам выгукнуў Турсевіч, але адчуўшы, што ён закрануў рану ў сэрцы Лабановіча, ужо сур'ёзна дадаў: ты, Андрейка, не гневайся і не сярдуй на мяне. Ну, даруй, калі закрануў тваю балючую струнку. Ядвіся ж варта таго, каб аб ёй часамі і ўздыхнуць. Лабановічу хацелася сказаць: покі буду жыць, буду памятаць яе. Да знікла яна з майго неба і сляды замяла за сабою. Турсевічу ён сказаў, таксама пераходзячы на жарт: бачу, што ты па ёй уздыхаеш. Ну, ой, дзе ўжо мне спаганяць тое, што з воза ўпала, махнуў рукою Турсевіч. Хачу яшчэ павучыцца, а потым жаніцца. Ладно, ладно, браток, успаміны на потым, замітусіўся Лабановіч. І быў бы я дурань, калі б не запытаў цябе: есці хочаш? Не даючы прыяцелю апамятацца, Лабановіч гукнуў: бабка Параска. Пайшла бабка, кінула зіркам маладых настаўнікаў. Яна ўбачыла, што яны рады адзін аднаму, ёй стала лёгка на душы. Вось што, бабулечка, звярнуўся да яе Лабановіч, напячы нам бульбяных піражкоў. Максім Юстынавіч, Лабановіч паказаў рукой на Турсевіча, ніколі ў жыцці не толькі не еў, але і не бачыў такіх піражкоў. Бабка-то, Параска, так і заззяла. А Лабановіч казаў далей: вось, бабка, 3 рублі. Пашлі Піліпа ў манапольку, няхай возьме паўкварты. Да нас прыехаў госць. Трэба пачаставаць яго так, каб ні нам, ні людзям брыдка не было. Бабка прыязна усміхнулася і выйшла з пакоя. Залатая бабка, сказаў Лабановіч. Турсевіч разважліва азваўся: навошта такія захады, Андрей? Не дурэй. Не кожны ж дзень так бывае. Прыгадай, колькі часу мы не бачыліся. Дык як не адзначыць такую падзею? Ну, гэта я так сабе сказаў для прыліку, засмяяўся Турсевіч і патрос Лабановіча за плечы. Пакуль бабка Параска ўвіхалася ў кухні, гаспадар і госць вырашалі, як лацвей размясціцца. Наперадзе ўсё лета, казаў Лабановіч, табе ж трэба заняцца зубрысцікаю. Дык давай уладжвацца як лепей і зручней для цябе. Вось адзін пакой, а вось другі. Ёсць канапка і койка. Выбірай, што хочаш. Стол агульны. Турсевіч смешна развёў рукі, нібы дзівячыся такому багаццю кватэры сябра. Такая раскоша, такое багацце! Не ведаеш, на што пазіраць і што выбіраць, смяяўся ён. І з прычыны гэтага прыгадаў адзін выпадак. Нейкі бедны чалавек сустрэў настаўніка і звярнуўся да яго з просьбай аказаць грашовую дапамогу. І рад бы я вам дапамагчы, ды адкуль грошы у беднага вясковага настаўніка. Вы сельскі настаўнік? Здзівіўся чалавек. Даруйце мне, я гэтага не ведаў. Ён палез у кішэню, дастаў траячку і працягнуў яе настаўніку. Ой, слухай, ці смяяцца тут? Ці плакаць? Азваўся Лабановіч і дадаў. Не, ўсё-таки лепей пасмяяцца. Затое ж у настаўніка сумленне чыстае. Это не абдзірала ўраднік, не прыстаў і не валасны пісар. Па-маему, вясковы настаўнік самы чысты і самы святы чалавек у царскай Расіі. Прыемна слухаць такія водгукі аб нашым браце, уставіў слова Турсевіч, да яно можа і праўда. Але не трэба забываць адной акалічнасці. Пасадзі ты нашага брата каля смачнага і тлустага каравая, дык ці не скапыціцца і ён? Як ты думаеш? У прыяцельскай гутарцы ва ўспамінах аб мінулых днях, аб знаёмых, час ішоў непрыметна.
Бабка Параска падрыхтавала перакуску, накрыла стол белым, як снег, настольнікам, поставила талеркі, положила ножы і відэльцы і потым принесла ёмкую скавараду з пахучымі скваркамі і яечняй. Пасля з'явіліся і славутыя бабчыны бульбяныя пиражкі. Ну, ха-ха-ха, что ты скажешь про бабку Параску? — спытаў Лабанович. — Молодец, твоя бабка, — похвалил Турсевич. И легенда об наставницкой бедности не зусім адпавядае рэчаіснасці, — сказаў Лабанович, показываючы на сковороду со скварками, на паўпляшку горелки и на бульбяные пирожки. — Ну, дык давай пропустим по чарцы за наше спатканне, за нашу наставницкую бедность, за чистость и святость. Прымаю. Амин, подтвердил Турсевич, беручыся за чарку. Старые сябры и приятели Турсевич и Лабанович размясціліся ў кватэры найлепшым чынам. Все подзялілі, размежавалі, і ніводзін ні ў чым не замінаў другому. Можа быць, гэтаму спрыяла настаўніцкая беднасць, аб якой расказваў Турсевич, і настаўніцкая святасць і чыстасць, за якія падымаў чарку Лабанович. Кожны з іх у меру сваіх душэўных сіл, асаблівасцей характару прыносіў даніну на алтар дружбы і прыяцельства, калі гаварыць высокім стылем. У пэўныя часіны яны разыходзіліся. У кожнага была свая дарога. Турсевич браў падручнік, ішоў куды-небудзь у зацішны куток і старанна займаўся падрыхтоўкай у інстытут. Да сэрца прыйшліся яму верханскія могілкі. Асабліва пасля таго, як Лабанович расказаў пра невядомую пару закаханых людзей, знайшоўшых сабе там ціхі прыпынак і схоў. Сам гаспадар таксама меў свае абходы, выпраўляўся ў лес па грыбы, хоць трапіць на такі неруш і на такое мноства баравікоў, як давялося яму нядаўна, больш не здаралася. У пэўныя часіны прыяцелі сядзелі разам, гутарылі, спрачаліся, не згаджаліся адзін з другім, але не выходзілі за межы дружбы. Этаму таксама спрыяла і тая акалічнасць, што сябры жылі пад адною страхою не дужа вялікі час. Яны лічылі, што ведаюць адзін аднаго да самых, што не ёсць маленькіх дробязей, ды ў народзе бытуе простая мудрасць. Каб пазнаць чалавека, дык трэба з'есці з ім пуд солі. Нашы сябры не з'елі яшчэ і аднаго фунта солі, а паміж імі пачалі ўзнікаць спрэчкі, якія чым далей, тым болей раз'ядноўвалі іх і праводзілі між імі такую мяжу, якую пераступіць не так лёгка. Поводом для такіх спрэчак звычайна была дзяржаўная дума, верней сказаць, палітычныя пытанні. Турсевич у сваёй палітычнай накіраванасці не ішоў далей кадэцкай партыі. Яна была для яго палітычным ідэалам. О, каб толькі ў Расіі дабіліся таго, што ставіць сваёю палітычнаю праграмаю канстытуцыйна-дэмакратычная партыя, казаў Турсевич, ужо адно тое, што ў кадэцкай партыі сабраны лепшы цвет рускай інтэлігенцыі, прафесары, адвакаты, дактары, інжынеры, шмат аб чым гаворыць і выгадна рэкамендуе самую партыю народнай свабоды. Прыпусцім, што кадэты ажыццявілі сваю праграму, уставіў слова Лабанович. Чаго дабіўся б тады народ? Па-першае, беззямельнае і малазямельнае сялянства атрымала б зямлю. Другое, самадзяржаўны лад быў бы абмяжованы, а да гэтага імкнецца пераважная большасць народа. Міністры і губернатары адказвалі перад дзяржаўнай думай, і мы, вясковыя настаўнікі, былі пастаўлены ў непараўнальна лепшыя ўмовы.
і ўсё насельніцтва мела б шырокія палітычныя правы. Ты ведаеш, казаў далей у захапленні Турсевіч, як азначала задача дзяржаўнай думы кадэцкая газета «Русь»? Галоўнае прызначэнне думы, якая цяпер выбіраецца, пісалася там у часе выбараў, і партыі народнай свабоды ў ёй быць бичом народнага гневу. Выгнаўшы і аддаўшы пад суд злачынных членаў урада, ёй прыйдзецца займацца толькі неадкладнымі мерамі, а затым склікаць сапраўдную думу на больш шырокіх асновах. Хіба гэта ў нашых умовах малая праграма? З выглядам пераможцы спытаў Турсевіч і дадаў: «Памажы толькі ім, Божа, дабіцца яе ажыццяўлення». Але покі што, заўважыў Лабановіч, ніводнага царскага сатрапа дума пад суд не аддала. А хіба іх няма за што судзіць? Выходзіць наадварот, сатрапы самі пачынаюць сыкаць на думу. Шчакаўшы, яны не толькі будуць сыкаць, але і тупаць нагамі, а можа і па шапцы ёй дадуць. Вось ты спасылаўся на газету «Русь». Я табе прывяду словы другой кадэцкай газеты. Напісала аб тым, што поспех кадэтаў на выбарах звярнуў на сябе ўвагу сфер. І нават занепакоіў гэтыя сферы, это значыць сатрапаў. Але потым сферы ачухаліся, разгледзеліся, прыслухаліся і прыйшлі да заключэння, што поспех кадэтаў на выбарах і сама кадэцкая дума проста выгадна для царызму. А кадэты няхай сабе пашумяць, памахаюць кулакамі, біцца ж яны не палезуць, няхай пакрытыкуюць урад і нават пагрозяць якому-небудзь міністру. Ніякага страху ў гэтым няма, бо ні кадэцкая і ніякая іншая дума міністраў не назначае. Мне здаецца, што гэта кадэцкая газета, а называецца яна «Наша жыццё», стаіць шмат бліжэй да праўды, чым твая Русь. Дык, па-твойму, самы факт існавання дзяржаўнай думы не мае ніякага значэння? Нахмурыўшыся, спытаў Турсевіч. Лабановіч апусціў вочы ў дол. У першы момант ён не знаходзіў сталага адказу. Трэба было выгадаць некаторы час, каб адказаць памудрэй, ён сказаў, зайшоўшы здалёку. Адна добра знаёмая мне настаўніца, не ведаю, дзе яна цяпер і што з ёю, расказвала пра басяка, які прасіў грошай на выпіўку. Калі настаўніца запыталася, колькі ж яму трэба, басяк глыбакадумна прыставіў палец да лба і сказаў: «Першы раз натыкаюся на такое філасофскае пытанне». Дык вось, і мне застаецца паўтарыць словы таго басяка ў сувязі з тваім запытаннем. Турсевіч зняважліва махнуў рукою. Дзяржаўная дума ёсць рэчаіснасць. Значыць, яе бытаванне ёсць з'ява разумная. Ой, залез ты, брат, у такія філасофскія нетры, адкуль не выбрацца. Всё рэчаіснае разумна, іранічна падкрэсліў Лабановіч. Самадзяржаўны лад таксама рэчаіснасць. І, значыць, разумны? Навошта ж тады змагацца з ім? Ты пачынаеш кідацца ў сафістыку. Жыццё і прырода і ўсе з'явы жыцця не знаходзяцца ў стане спакою і нерухомасці. Яшчэ старадаўні грэчаскі філосаф сказаў: «Усё цячэ і ўсё змяняецца, прычым усё гэта не абыходзіцца без барацьбы». А ўсё, што мае пачатак, тое мае і канец. Вось чаму я так упэўнены ў тым, што і самадзяржаўю з прыдуркаватым Міколкам прыйдзе канец не сам сабою, а выніку рэвалюцыйнага паўстання ўсяго народа. Але не кадэцкая дзяржаўная дума прыложыць у гэтым сваю руку. Кадэцкая дума — тормоз
народнага паўстання супраць каранованага пудзіла на троне. Потому кожнаму, хто любіць народ, ідзе з народам, трэба стаць на шлях бязлітаснай разумнай барацьбы. Барацьбы па адзінаму плану, у імя звяржэння ідала на троне і яго памагатараў, паслугачоў і падбрэхічаў. Думаю, што гэта моя ацэнка дзяржаўнай думы для цябе ясная. Турсевіч, здзіўлены, недаўменна развёў рукі, уважліва зірнуўшы на свайго былога вучня, а сённяшняга друга. «Ого-го!» – выгукнуў ён. «Не спадзяваўся я пачуць ад цябе такую, ну як табе сказаць, канцэпцыю. Ха-ха-ха! Далёка ж ты махнуў. Давай будзем шчырымі. Скажы, да якой партыі ты належыш? Калі быць шчырымі, як ты падкрэсліваеш, дык скажу табе, ні да якой партыі я не належу». «Чаму ж гэта так?» – спытаў Турсевіч. «А вось чаму. Часамі мне здавалася, што праўду нясуць кадэты. Ну, ведаеш, лепшы цвет рускай інтэлігенцыі, як рэкамендуеш іх ты. А потым, прыслухаўшыся да эсэраў, я падумаў, што праўда на іх баку і гатоў быў стаць на іхнія пазіцыі. Але давялося і даводзіцца мне, як і кожнаму з нас, хто шукае праўды, паслухаць і сацыял-дэмакратаў. Важка, грунтоўна, правільна гавораць яны. Ёсць адно агульнае і для эсэраў, і для сацыял-дэмакратаў – імкненне звергнуць самадзяржаўны лад. А на чыім баку праўда? Я яшчэ не ведаю дакладна, але я мыслю сабе, што жыццё і далейшая барацьба за народаўласнасць пакажа, хто стаіць на верным шляху, а хто памыляецца. Тады я далучуся да тых, хто гаворыць праўду». Турсевіч дакорліва паківаў галавою. «Эх, Андрэй, Андрэй!» – з ноткаю скрухі ў голасе адгукнуўся ён. «Табе ўжо было папярэджанне ў рэвалюцыі даволі грознае. Пагуляў і будзе, бо ты гуляеш з агнём, а ёсць прыказка. Калі вады намочыся, калі агню опять чэсся. Я стаю за эвалюцыю. Всякай праяве на свеце свой час. Дзіця не робіцца адразу дарослым чалавекам. Нашто ўрывацца жывасілам і ўмешвацца ў ход падзей, якія ад цябе і не залежаць? Вось дабрадзеі чалавецтва падбухторылі народ на забастоўкі, на паўстанні, на разгромы памешчыкаў. Што атрымалася? Ты ведаеш апавяданне са школьнай хрыстаматы, як хлопчык раскрываў пупышкі, бутоны кветак, каб яны хутчэй зацвілі на клумбе. Раскрыў іх не ў пору, і кветкі загінулі. А я табе прывяду другі расказ, як бацька навучаў сыноў, каб яны жылі ў дружбе і згодзе. Помніш пра венік? Покі венік быў звязаны в адным пуку, сыны зламаць яго не маглі. А развязалі, парозацы паламалі лёгка. Дык вось, калі народ усвядоміць свае інтарэсы і сваю сілу і будзе шчыльна злучаны, тады ён лёгка вымеце бруд са свае хаты, цара, князёў, графоў і всякую іншую поскудзь. За гэта я і буду змагацца. Закон эвалюцыі адно, але ёсць і закон рэвалюцыі. Адно без другога не абыходзіцца. І ведаеш, мой дарагі, у настаўніцкім інстытуце нічога табе пра гэта не скажуць. Пасля такіх спрэчак сябры адчулі, што іх сяброўства дало вялікую расколіну, што іхнія дарогі скіраваны ў розныя бакі, і ніякія гаворкі іх ужо не злучаць. Турсевіч шчыра шкадаваў свайго сябра як чалавека, відавочна ступіўшага на небяспечны шлях
як чалавека, свядома выбраўшага пакуту, астрог і няволю. Чаго ж іншага можна спадзявацца на такім шляху? Чаму ён так робіць? На самоце пытаў самога сябе Турсевіч. І хіба гэта верны шлях? Яго, Турсевічаў, абавязак перасцерагчы маладзейшага і меней дасведчанага ў жыцці друга ад той небяспекі, па краі якой ён ходзіць. І Турсевіч цвёрда паставіў сабе пагаварыць з Лабановічам аб гэтым, толькі не зараз, калі жар спрэчак яшчэ не астыў. Сваю чаргу Лабановіч спачуваў Турсевічу як добраму другу дзіцячых і юнацкіх дзён. Перад яго вачамі паўстала Палессе, вандроўка ў Любашава, куды перабіраўся Турсевіч з цельшынскай школы, і іх гутаркі і спрэчкі. Тады спрэчкі не разлучалі іх, а наадварот яшчэ болей умацоўвалі дружбу. Шкада было Турсевіча як чалавека, якога заела мяшчанскае імкненне да спакойнага і сытнага кавалка хлеба і мірнага бестурботнага жыцця. У гэтым імкненні было падабенства між Анцыпікам і Турсевічам. Але ні Лабановіч, ні Турсевіч нічым не выяўлялі гэтых прытоеных пачуццяў адзін да аднаго. Стараліся проста не гаварыць ні аб іх, ні аб тых пазіцыях, на якіх цяпер стаяць яны, як бы нічога асаблівага паміж імі не здарылася. Турсевіч яшчэ болей паглыбіўся ў падрыхтоўку да паступлення ў настаўніцкі інстытут, Лабановіч вандраваў па верханскіх ваколіцах, яшчэ раз наведаў і тую пляцоўку, з якой можна было бачыць зданнёвы замак. Тым часам набліжаўся дзень паездкі ў Мікуцічы, дзе нелегальна збяруцца вясковыя настаўнікі. Там будзе абмяркована праграма іх палітычнай дзейнасці. У краіне ж наспявалі не дужа радасныя падзеі, всё болей наглелі сатрапы Мікалая II і вышэй падымалі галаву. Не так ужо многа дамагалася дума ў асобе яе кадэцкай большасці, але і самыя мізэрныя патрабаванні тармазіліся і не выконваліся. У той жа час з усіх канцоў Расіі сяляне слалі ў думу наказы аб зямлі, накіроўвалі ў Петербург сваіх хатакоў, патрабуючы неадкладна вырашыць пытанне аб надзяленні зямлёю беззямельных і малазямельных. Частка думскіх дэпутатаў, пераважна сялянскіх, прапанавала звярнуцца з думскай трыбунай да ўсіх сялян з заклікам аказаць дапамогу думе ў барацьбе з царызмам. Кадэцкая большасць на гэта не пайшла. Ды як магла яна пайсці, калі самі кадэты былі тыя ж памешчыкі і прадстаўнікі буржуазнай інтэлігенцыі? Яны рабілі запросы міністрам, шумелі, міністры ж або зусім не адказвалі, або са свайго боку пагражалі, і іхняя пагроза была больш дзейсная. Упарта насіліся чуткі аб роспуску думы. На гэты час быў назначаны новы міністр унутраных спраў Гарамыкін. Яшчэ не паспеў ён увайсці ў сваю ролю, а ўжо з'явіўся верш «Милый друг, не верь надежде, Горемыкину не верь, горе мыкали мы прежде, горе мыкаем теперь». Пакуль у дзяржаўнай думе важыліся напісаць зварот да народа, да сялян царскай Расіі звярнуўся ніхто іншы, як сам Гарамыкін. Калі ў сялян і былі яшчэ надзеі атрымаць праз думу зямлю, дык гарамыкінскі зварот, а зварачаўся ён ад імя ўрада, развеяў гэтыя надзеі ў прах. Гарамыкін перасцерагаў сялянства ад празмернай прагі да зямлі, ад паспешнага імкнення авалодаць ёю ў самы кароткі час, бо сяляне, бач, як дзеці, часта не разумеюць таго, чаго яны хочуць. Гарамыкін утлумачваў народу, што цар і яго слугі заўсёды клопаціліся і будуць надалей клопаціцца аб народзе, бо не забываюць яго інтарэсаў.
Развязаць жа з аднаго маху такое пытанне, як зямельнае, нельга, бо яно вельмі і вельмі складанае. І не трэба верыць тым крыкунам, што абяцаюць народу залатыя горы. Всё прыйдзе ў свой час. Вось гэта рэальная і знаёмая палітыка, думаў Лабановіч, чытаючы гарамыкінскі зварот. Але як народ успрыме яе? Рэшткі веры ў дзяржаўную думу, якія яшчэ тлелі ў свядомасці настаўніка, цяпер былі разбіты. Ён яшчэ болей пераканаўся ў тым, што ў спрэчцы з Турсевічам праўда была на яго баку, на баку Лабановіча. І тут ён ужо каторы раз мімаволі прыгадаў тую пляцоўку, з якой так прыгожа вырысоўваўся ў смужнай далечыні зданнёвы замак. Ці не была і сама надзея на дзяржаўную думу такая ж ілюзія, як і той неіснуючы замак? Гарамыкінскі зварот да народа зрабіў нядобрае ўражанне на Лабановіча. Асабліва непрыемна, што гэта адбылося амаль напярэдадні паездкі ў Мікуцічы. Чорная рэакцыя націскае ўсё мацней, як адаб'ецца яна на сходзе вясковых настаўнікаў на іх настроі. Ці не нагоніць страху і ці не астудзіць яна гарачых парываў неспакушаных у барацьбе таварышаў? Была вялікая патрэба перакінуцца жывым словам, падзяліцца думкамі з блізкім чалавекам. Больш блізкага чалавека, як Турсевіч, у Лабановіча тут не было. Праўда, яны паспрачаліся і зусім не сышліся ў поглядах на дзяржаўную думу і на палітычную барацьбу. Але ж спрэчка не сварка, і дружбы не разбіла, хоць і зрабіла ў ёй шчыліну. Пэўныя часіны дня сябры сходзіліся на кватэры. Это быў час снедання, абеду, вячэры і познія летнія вечары. Можа, ты маеш ахвоту прагуляцца са мною па дарозе на Шабуні? Неўзабаве запытаў Лабановіч Турсевіча. Эту прапанову Турсевіч зразумеў як захады з боку сябра вярнуць згоду і ранейшую дружбу паміж імі, што як-ніяк былі парушаны нядаўнімі спрэчкамі. А што гэта за дарога такая, ды яшчэ на Шабуні? Запытаў Турсевіч. Было відавочна, што ён нічога не мае супраць пагулянкі. Па нейкай дзіўнай асацыяцыі Лабановічу прыгадаўся адзін евангельскі эпізод. На запытанне Турсевіча ён жартліва адказаў: перад тым, як ісці на пропаведь, Христос пасціў 40 дзён і 40 начэй. Пасля гэтага ён пайшоў у пустэлю памаліцца. Там сустрэў яго д'ябал. Д'ябал пачаў спакушаць Хрыста. Ён узвёў яго на высокую гару, паказаў усе царствы на зямлі і ўсе іх багацці. «Всё гэта я аддам табе», — сказаў д'ябал, «калі ты паклонішся мне». Што адказаў Христос д'яблу, ты ведаеш? Кланяцца можна толькі Богу. І адагнаў спакусніка прэч. Я, вядома, не д'ябал, а ты не Христос, і нічога табе не абяцаю, апроч аднаго. Я пакажу табе цуд прыроды. Турсевіч насцярожыўся. У нязвыклым адказе прыяцелю ён пачуў намёк на нейкую прытоеную закавыку, што насіў сэрцы Лабановіч. Прычым жа тут д'ябал і Христос, пропаведь і спакуса, пацікавіўся ён. Ну, ведаеш, аналогія, праўда, вельмі далёкая. Д'ябал узвёў Хрыста на высокую гару, а я цябе хачу павесці на ўзвышак. Адкуль усё далёка відаць і паказаць нешта падобнае да міражу. Ну, ладно, давай пойдзем, пабачым, што там за міраж, цуд прыроды, згадзіўся Турсевіч. Яму хацелася прайсціся па Верханскай вуліцы і паглядзець на сяло, якога ён яшчэ толкам не бачыў. Не паспелі яны адысціся і 100 крокаў ад школы,
як напаткаўся памочнік пісара Хрыпач. Хрыпача, таксама як і саву, рэдка здаралася бачыць удзень. Ён амаль ніколі не бываў цвярозы, а заўсёды або моцна п'яны, або добра падвыпіўшы. Цяпер ён быў проста падвыпіўшы. Не даходзячы 3 крокаў, Хрыпач зняў кепку і галантна пакланіўся настаўнікам. Гэта быў ужо стараваты чалавечак невысокага росту, сінявата-шэрыя вочкі яго бегалі, як у злодзея. Пасівелая бародка, акуратна падстрыжаная, надавала яму выгляд местачковага адваката, якім ён па сутнасці і быў. Апроч свае работы на пасадзе памочніка пісара, Хрыпач пісаў розныя прашэнні, скаргі, што складала значны прыбытак у бюджэце валаснога прапойцы. Таксама папісваў і ў мясцовых чарнасоценных лістках, стоячы на пазіцыі ісцінна рускага чалавека. «Просветителем народа маё ніжэйшае», — сказаў Хрыпач, падаючы руку Лабановічу, а затым і Турсевічу. «Хрыпач, маё прозвішча», — сказаў ён пры гэтым. «Ну, дык што? Крамольная дума дажывае свае апошнія дзянёчкі? Верце мне. Чыталі зварот да народа міністра Гарамыкіна? Голова? Ха-ха, светлая голова, правда? А, по-моему, у вас, Микодым Полуяктович, голова светлейшая, чым у Гарамыкіна», — азваўся Лабанович. Хрыпач абедзвюма рукамі паціснуў яму руку. «Что вы, что вы! Я бледный тень его. Хіба можна раўняць мяне з такім высокапастаўленым чалавекам?» Настаўнікі пайшлі далей, Хрыпач падаўся ў бок воласці, ішоў і напаўголаса спяваў: «Эх, ты, Русь, Русь святая!» Ось такая поскудзь, такія паразіты ёсць апора царскага трона, казаў Лабанович. А нюх у яго ёсць, думу разгоняць. Цябе ж гэта не павінна балюча абыходзіць, заўважыў Турсевіч. Ніякага значэння яе ты не прызнаеш. Справа не ў думе, а ў тым, што царскія каты забіраюць сілу. Да я прыгадваю адзін верш, які дуже люблю. Как февраль не злися, как ты, март, не хмурься, будь хоть снег, хоть дождик, все весною пахнет. У гутарцы на тэмы дня падышлі яны да таго пункта на ўзвышшы, адкуль вырысоўваўся замак. Лабанович спыніўся, сказаўшы «Стой!» і зірнуў супрацьлеглы бок. Ці то ён спыніўся не на тым месцы, ці то была іншая празрыстасць паветра, ці, можа, і хваляванне самога Лабановича было таму прычынаю, ды толькі на гэты раз паасобныя часткі замка не зліваліся в адно цэлае і не давалі чаканага ўяўлення. Збянтэжаны Лабанович азірнуўся па баках, ступіў крокі 2 наперад, потым падаўся назад, не зводзячы вачэй з той далечы, дзе раней выступаў замак. «Што з табою?» – запытаў Турсевіч. «Ці ты надумаўся кадрыль танцаваць?» Лабанович, здавалася, не чуў запытання сябра і ўсё тупаў, то падаючыся наперад, то адступаючы назад. Во, з гэтага месца, узрадавана сказаў Лабанович. Ідзітка, зірні. Ён добра бачыў контуры замка, вежы і купал на адной з іх. Турсевіч падышоў, стаў углядацца ў тое месца, што паказваў сябра. «Нічога не бачу», — сказаў ён. «Ды ты прыгледзься, унь там, ну унь там, бач, вежы». «Жартаўнік ты», — засмяяўся Турсевіч. «Ну, бачу, стаяць дрэвы на рознай адлегласці, узгорачкі паміж імі. Ці то вочы твае падгулялі, ці занадта развіта ўяўленнем?
Значыцца, здольнасць успрымання ў нас розная, сказаў Лабановіч. А я хацеў сказаць табе, вось ён, ілюзорны замак. Ці не ёсць такая ж ілюзія і дзяржаўная дума? Не выйшлася, эфекту не атрымалася. Прашу прабачыць. Як гэта не бачыш ты таго, што так ясна стаіць у маіх вачах? Турсевіч доўга не выпускаў рукі Лабановіча. Ты ж, Андрейка, не затрымлівайся там, а то, ведаеш, аднаму ў чужой школе, як табе сказаць, не па сабе. Гаворачы так, ён уважна ўглядаўся ў твар, у вочы Лабановіча, як бы хочучы прачытаць мыслі і настрой прыяцеля. Турсевіч дагадваўся, што настаўніцкая моладзь, захапляючыся рэвалюцыйнай плынню, збіраецца ў потай для нейкай недазволенай справы. Проста гаварыць аб гэтым ён не адважваўся. Баяўся, каб прыяцель не падумаў аб ім як аб рэакцыянеру, чалавеку, які не спачувае рэвалюцыі. Лабановіч, захоўваючы канспірацыю, нават Турсевічу не казаў, што едзе ў Мікуцічы. Яму проста хочацца даведацца, як жывуць родныя, маці, браты і сёстры, і пабачыцца з сябрамі. Ты на мяне пазіраеш так, нібы я, схаваўшы пад вільчаком сякеру, іду на разбой або выпраўляюся ехаць у Амерыку. А што табе верыць? Жартам адказаў Турсевіч. Ці мала якія мыслі маглі цябе апанаваць у палескай глухмені? Ён яшчэ раз моцна паціснуў руку Лабановічу і сур'ёзна сказаў: ты ўсё ж такі будзь асцярожны. Будзь асцярожны, Андрейка. Я цябе люблю, і паважаю. Доўга не заседжвайся, бо мне аднаму без цябе маркотна. Бабка Параска, стаіўшыся за дзвярамі, прыслухоўвалася да гутаркі госця з гаспадаром, а пачуўшы, што Лабановіч выходзіць з пакоя, яна шуснула ў сваю каморку і адтуль праз прыадчыненыя дзверы пазірала ў калідор на свайго манашка. Лабановіч зайшоў да яе. Бабка, іду на станцыю. Паеду не больш як на 2-3 дні, а ты ўжо даглядай госця. Всяго добрага, бабка Параска. Ён падаў ёй руку. Бабка так расчулілася, што слёзы пакаціліся па яе сухіх маршчыністых шчоках. Дай жа вам, Божа, шчаслівага падарожжа, ды здаровенькім вярнуцца. Яна выйшла на ганак і з мацярынскім засмучэннем пазірала на Лабановіча, пакуль ён не павярнуў направа і не знік за будынкамі, дзе дарога спускалася ў лагчыну. Бабка пайшла ў сваю каморку, каб яшчэ раз пабачыць манашка, калі ён будзе падымацца на ўзгорак. З бабчынага акенца быў добра відаць узгорак і панскі двор, міма якога праходзіла дарога. Постаць Лабановіча выплыла з лагчынкі і паказалася на ўзгорку. Падарожнік на момант прыпыніўся і азірнуўся назад. Это вельмі ўсцешыла бабку Параску. Яна загадала: калі азірнецца, дык з ім нічога благога не здарыцца ў дарозе, і ён шчасліва вернецца назад. Бабка з палёгкай уздыхнула, перахрысціла настаўніка і пайшла ўходжвацца каля кухні, успомніўшы пра госця. Дарога, вялікая яна ці малая, кожны раз хвалявала Лабановіча і настройвала яго мыслі і пачуцці на салодка-журботны лад. Месца, якое ён пакідаў і з якім ужо звыкся, паўставала ў іншым святле і афарбоўцы, і тое, чаго ён раней як бы не заўважаў, станавілася дарагім і блізкім, і з ім шкада было разлучацца. Вось так і зараз. Прыгадаліся верханскія могілкі, вузенькая дарожка-сцежка між зелені збожжа, што вяла ў тумель, дзе працякала уса і стаяў млын. Успомніўся і той узвышак, куды настаўнік хадзіў некалькі разоў любавацца прывідным замкам.
Хоць апошняя вандроўка з Турсевічам і не дала чаканага эфекту, але ўсё ж Лабановіч адчуваў прыемнасць, прыгадваючы і замак, і пляцоўку, на якой выплываў ён са смужнай далечыні. З такімі думкамі і пачуццямі падыходзіў Лабановіч да хутара Антаніны Міхайлаўны. Вось і паваротка на хутар, і сам ён не больш, чым за паўвярсты ад дарогі. Зайсці ці не? Заходзіць сюды Лабановіч, выпраўляючыся ў дарогу, не думаў. Ды і чаго? Всё, што трэба было сказаць Лідзе, як вучнёўцы, ён сказаў, але ў яго быў яшчэ час. Чым сядзець на станцыі, чакаць поезда, дык ці не лепей збочыць з дарогі і яшчэ раз напомніць Лідзе, што яна павінна рабіць у яго адсутнасць. З другога боку, хоць ён едзе і не на доўгі час, ды ўсё можа здарыцца. Перад вачамі паўстаў вобраз Лідачкі. Што благога ў тым, калі ён па дарозе зойдзе да яе, каб лішні раз пагаварыць аб далейшых занятках. І тут жа прыгадаліся словы Антаніны Міхайлаўны, што Ліда неабыякава да свайго настаўніка. Дык бадай што і не варта заходзіць. Пакуль Лабановіч такім чынам вагаўся у сваім намеры наведаць хутар, ногі яго самі накіраваліся туды. На дворыку Антаніны Міхайлаўны нікога не было відаць. Падышоўшы да самага дома, Лабановіч заўважыў ёмкі замок на дзвярах. Гэта для яго было раўназначна таму, калі пры ўваходзе вісеў спецыяльны напіс «Просім да нас не заходзіць». І нашто я прыйшоў сюды? Спытаў самога сябе Лабановіч, і за дворкамі, каб не кідацца людзям у вочы, як злодзей, накіраваўся на дарогу ў бок станцыі. Сам па сабе гэты малазначны выпадак папсаваў настаўніку добры настрой. Чамусь замок, павешаны на дзвярах, ён успрыняў як нядобры знак. Але, адышоўшы некалькі вёрст ад хутара, ён перастаў думаць аб ім. Дзень быў лагодны, ціхі, сонца ўжо даўно мінула поўдзень, прыпарвала, на далёкім захадзе з-за зубчастых пералескаў выплывалі, як мядзяныя горы, клубястыя хмары, пафарбаваныя сонцам у чырванаваты колер. Як прыгожа і велічна выступалі яны над краем зямлі, уздымаючыся ўсё вышэй і вышэй. У іх звілістых клубках, у вычварных і невыразных абрысах таілася магутная сіла зямлі і сонца, гатовая рушыць на мірныя нівы, лясы і даліны, стрэлы маланак і рэкі дажджу. Зрэдку, павяваўшы ветрык, зусім заспакоіўся. Настала вялікая цішыня. Быў нават нейкі неакрэслены страх у гэтай нязвыклай цішыні. Лабановіч не мог адвесці вачэй ад купчастых грамадзін хмар і ўвесь аддаўся чарам зямлі і неба. Калі пападаўся зручны пункт, адкуль расчыняўся шырокі краявід, ён прыпыняўся і некалькі хвілін любаваўся малюнкамі, што паўставалі перад вачамі. За бліжэйшым узгоркам, праз які ішла дарога, тулілася малапрыметная, закінутая чыгуначная станцыя. Некалькі шатрыстых ліп і клёнаў з аднаго канца яе і пара заняпалых таварных вагонаў з другога віднеліся здалёк. Мінуўшы ўзгорак, Лабановіч апынуўся амаль на самай станцыі. Такая ж яна ціхая і бязлюдная, як і тыя станцыі на Палесе, дзе ён садзіўся некалі на паязды. Як шпарка праходзіць час! Ці даўно ён, Лабановіч, прыехаў сюды ўпершыню, каб даставіцца да невядомага яму верханя. І вось ён зараз ізноў на гэтай станцыі, тады была зіма, а зараз лета, тады ён не ведаў, што такое верхань, і не думаў,
што праз 6 месяцаў ізноў давядзецца быць на гэтай жа станцыі, каб пачаць нейкую новую для яго дарогу. Все гэтыя думкі і пачуцці прамільгнулі ў свядомасці Лабановіча ў самы кароткі час. На станцыі ён даведаўся дакладна, калі прыходзіць пасажырскі поезд на Мінск і калі адчыніцца білетная каса. Чакаць заставалася ўжо і не так многа. Лабановіч заняў зручную пазіцыю, адкуль можна было здалёку згледзець поезд, каб паспець купіць білет, а ў крайнім выпадку сесці без білета, з кандуктарам лёгка дагаварыцца ў вагоне і сёе-тое нават зэканоміць. Самае ж важнае было тое, што з гэтага месца былі добра відаць хмары надыходзячай навальніцы. А навальніца насоўвалася павольна, ды станоўка і настырна. Захад хмурнеў. Чорная сцяна хмар рабілася ўсё болей і болей шчыльнай. За нядоўгі час усё навокал змянілася, сонца патускнела і ўсё глыбей уплывала ў хмары, цемра насоўвалася на зямлю. Далёкі глухі гром раз-пораз чуўся мацней, бліжэй, магутней, і раптам ад цёмнай суцэльнай заслоны хмар аддзяліўся доўгі сіваваты вал. Выгнуўшыся дугою і займаючы палавіну неба, ён шпарка каціўся наперад. Сярэдзіна дугі якраз насоўвалася на станцыю, гонячы перад сабою сціснуты ком навальнічнага воблака. Бліснула маланка, нібы нейкая велічэзная агністая птушка разняла свае крыллі і асвяціла ўсю хмару. Дзесь зусім блізка грукнуў удар грому, дыхнуў свежы ветер, пасыпаліся буйныя кроплі дажджу, упала некалькі галак граду, як бы нейкі жартаўнік сыпануў жменю белых каменьчыкаў, а следам за гэтым паліў дождж, як з вядра. Пакуль Лабановіч дабег да станцыі, яго парадкам пакрапіў дождж. Білетная каса была ўжо адчынена. Купіўшы білет, настаўнік падышоў да акна, любуючыся бушаваннем навальніцы. Якраз прыбыў і поезд, выплыўшы нібы з туману з густой сеткі дажджу. Лабановіч выбег на платформу і ўскочыў у першы пасажырскі вагон, хоць ён зараз і вымак, але быў вясёлы і задаволены. Нават прыгадалася народная прымета: калі выпраўляешся ў дарогу і цябе намочыць дождж, дык гэтак прыбытку, дабру. У вагоне пасажыраў было мала. Пападаліся нават зусім пустыя купэ. В адным з іх асталяваўся Лабановіч. Некалькі станцый ён прастаяў на нагах каля акна, любуючыся малюнкамі. Заводзіць знаёмства з пасажырамі і пускацца з імі ў гутаркі Лабановіч не хацеў. Шмат цікавейшымі для яго былі малюнкі, якія можна было разглядаць з акна. Грымотная дажджавая хмара поплыла далей, расквечваючы на яркім сонцы свае велічэзныя, пабялелыя, нібы памытыя дажджом клубястыя горы. Лабановіч апусціў акно, удыхаў празрыстае паветра, ачышчанае навальніцаю. Добра быць у дарозе, якую ты сам сабе выбіраеш. Сонца зайшло. Лёгкі вечаровы змрок засцілаў нізіны шаравата-цьмяным покрывам, калі поезд прыцішыў ход перад апошняй станцыяй, куды ехаў Лабановіч. Яшчэ задоўга да спынення поезда пачуцці і мыслі Лабановіча мімаволі скіраваліся да гэтай станцыі. Як жа яно будзе? Збяруцца ці не збяруцца хлопцы? Правядуць яны свой першы патайны з'езд ці не правядуць? Сустрэне яго хто-небудзь ці не сустрэне? Садовічу ён пісаў, што вечарам 8 ліпеня будзе на станцыі Стаўбуны.
Як жа здзівіўся і ўзрадаваўся нястомны вандроўнік, выйшаўшы з вагона і згледзеўшы цэлы гурт маладых, бадай што ўсіх знаёмых настаўнікаў. Шумным натоўпам акружылі яны Лабановіча, з некаторымі з іх ён горача абнімаўся, другім па прыціску паціскаў рукі, голасна гаманілі, рагаталі дружным смехам шчаслівай маладосці, напаўняючы платформу гоманам, выгукамі, чым зварачалі на сябе ўвагу пасажыраў і начальства станцыі. У маладым настаўніцкім натоўпе быў Садовіч як лідар. Быў смяшлівы, рухавы Янка Тукала, умеўшы сказаць трапнае слова і пацешыць сяброў. З грамады асабліва вылучаўся Алексей Алешка, магутны, статны, вышэйшы на цэлую галаву за сваіх калег. У настаўніцкай семінарыі Лабановіч даў яму мянушку «Дзед Хрушч». Алешка быў на адзін курс старэйшы за Лабановіча, але гэта не замінала іхняй дружбе. Яшчэ ў семінарыі Алешка запусціў сабе вусікі. Яны былі рыжаватыя. Закручаныя ўгору кончыкі рабілі іх падобнымі да вусікаў Хрушча. Гэта і дало повод Лабановіча хрысціць прыяцеля дзедам Хрушчом. Алешка не крыўдзіўся на сваю мянушку. Яго так і звалі. Дзед Хрушч яшчэ не сустракаў у сваім жыцці, праўда, жыў ён нямнога, такога чалавека, які мог бы зваліць яго з ног. «Адкуль ты такі ўдаўся?» – запыталі аднойчы Алешку. Ці то жартам, ці то ўсур'ёз. Дзед Хрушч расказаў, што яго продкам быў нейкі невядомы драгун. А здарылася гэта так. У той мясцовасці, дзе жылі родзічы Алешкі, знаходзіўся маёнтак графа Буцянёва-Храптовіча. Было гэта яшчэ за паншчынаю. Народ у маёнтку быў дробны, нядошлы. Вось адзін з графоў надумаўся завесці новае, моцнае племя людзей. Усіх сваіх мужикоў ён перавёў кудысь далёка і на доўгі час. Засталіся адны толькі жанчыны. Буцянёў-Храптовіч звярнуўся з просьбай да губернатара прыслаць на пастой у маёнтак эскадрон драгунаў. Хто з іх і быў заснавальнікам роду Алешкі. Так было гэта ці не так, ніхто не ведаў, ды і скуль ведаць такія інтымна-сакрэтныя справы. Адно толькі можна сказаць, што дзед Хрушч быў дастойны патомак свайго невядомага продка і хібы не даваў. А што да мікуціцкіх мужчын, ды як яны нават заахвочвалі залёты дзеда Хрушча і казалі: «О, такі гвардзеец! Не шкада і не крыўдна, калі ён тут пакіне па сабе сякую такую памяць, бо і ў Мікуцічах народ таксама пачынае драбнець». Поезд пашыбаваў далей, вясёлы, радасны, узбуджаны Лабановіч злучыўся з натоўпам маладых настаўнікаў і загубіўся ў ім. Шумнаю, гаманліваю грамадою, а было тут чалавек 15, накіраваліся яны ў бок возера на дарогу, што вяла ў Мікуцічы. Добрыя вярсты дзве не спыняліся нястрыманыя жарты, таўханіна, сумятня. Настаўнікі цяпер самі былі падобны да сваіх школьнікаў, чыю дураслівасць ім прыходзілася стрымліваць у часе заняткаў. Летнім часам, калі настаўнікі з'язджаліся на канікулы, тутэйшым людзям не раз траплялася сустракаць іх, але такога наплыву не здаралася бачыць. Ды настаўнікі, хмельныя ад свае маладосці, здароўя і сілы, не зварачалі на гэта ўвагі. Хоць яны і не выпілі, але зараз ім здавалася мора па калена. «Эй, вы, слухайце!» – крыкнуў Янка Тукала, зварачаючыся да сяброў, стараючыся іх перакрычаць. «Што вы гагочаце, як жарабцы? Давайте заспяваем песню.
Ведаеце, як тыя местачковыя бунтары. Урадніка няма, стражнікаў не то. Даведаўшыся, што нікога няма, яны грымнулі. Як у нас на троне, пудзіла ў кароне, ай да цар, праваслаўны государ. Янка тукала, як рэгент, махаў рукамі і ва ўсё горла спяваў куплет песні, перадражніваючы местачковых бунтароў. Настаўнікі былі такім прыўзнятым настроі, што пацяшаліся словам песні і крыўляннем Янкі тукалы. Давайте, хлопцы, цішэй, перасцярог Садовіч. А ты, Янка, волі горлу не давай, бо і ў гэтым ялоўцавым хмызняку могуць быць вушы. З аднаго боку дарогі стаяў рэдкі хвойнік, з другога кусты ялоўцу, а далей алешнік. На разумнае папярэджанне Садовіча ніхто не звярнуў увагі. Толькі Янка тукала, якого галоўным чынам датыкалася заўвага Садовіча, азваўся: «Што праўда, то праўда. Яшчэ адзін з герояў Іпсана сказаў: калі ідзеш у рэвалюцыі, дык не надзявай новых портак». Настаўнікі дружна зарагаталі. Смяяўся і сам Садовіч. Пры гэтым ён штурхануў у карак Янку тукалу, сказаўшы: «А, няхай ты згары». А ноч усё гусцей насоўвалася на зямлю, нават неба на захадзе, якое святлела доўгі час пасля захаду сонца, пачало цьмяніцца і агортвацца ў лёгкую летнюю цемру. У вышыні сям-там замігацелі, як іскаркі, далёкія зоркі. Колькі разоў кожны з нас наглядаў гэтыя малюнкі кароткай летняй ночы. З лугу, дзе струменіўся Нёман, злёгку патыхала свежаю вільгаццю. Цішыня, спакой, сон панавалі навокал. Лабановіч мімаволі прыгадаў, як многа разоў хадзіў ён па гэтай дарозе. Ці даўно было, калі яны, сустрэўшыся на станцыі з Садовічам, хадзілі ў Панямонь, гулялі ў карты. Але зараз у гаманлівым настаўніцкім тлуме трудна аддацца ўспамінам, каб з паасобных з'яў мінулага скласці цэльны малюнак. Хацелася пагаварыць з Садовічам і аб той справе, дзеля якой пазбіраліся настаўнікі. Ды абстаноўка зусім не падыходзіла, і гаварыць на хаду было нязручна. Дзед Хрушч, не даходзячы да шляхецкага пасёлка, дзе было таксама і лясніцтва князя Радзівіла, гучным басам зацягнуў песню «Смела, таварыщы, в ногу». Хоць Садовіч і зрабіў заўвагу захоўваць асцярогу, але не мог утрымацца, каб не далучыць свайго голасу да баса Алешкі. Колісь у семінарыі ён стаяў на клірасе разам з дзедам Хрушчом і не хацеў уступаць яму ў басавітасці. Песню падхапілі все настаўнікі. Пераважная большасць з іх былі добрымі харыстамі з добрымі галасамі. З першых жа гукаў песня наладзілася, палілася дружным ручаём маладых сакавітых галасоў, песня захапляла саміх спевакоў, узнімала яшчэ вышэй і без таго прыўзняты іхні настрой, яна прыдавала сілы і гарту ў барацьбе супраць зла и социальной несправедливости. Вышли мы все из народа, дети семьи трудовой, братский союз и свобода — вот наш девиз боевой. Натхнёна спявалі настаўнікі. І ці ж гэта неправда, што яны выйшлі з народа, што яны дзеці занядбанай прыгнечанай працоўнай сям'і? Разам з настаўнікамі набліжалася песня да сядзібы лясніцтва магната пана Радзівіла. Адгэтуль направа і налева і далёка ўглыб пачынаюцца бясконцыя абшары лясоў, велічэзныя лавы так званай скарбовай зямлі. І ўсім гэтым неабсяжным прасторам зямель і лясоў валодае адзін старадаўні род польскага князя Радзівіла.
Ці не занадта доўга заседзіўся ён у сваім нясвіжскім княжацкім гнездзе. Вось чаму, параўняўшыся з брамаю ў парк лясніцтва, баявая песня зазвенела яшчэ галасней і суровей. Шмат каму з настаўнікаў, у тым ліку і Лабановічу, здавалася, што і належным чынам зложаная песня пракладае дарогу перамозе народа над крывавым царом, над яго сатрапамі і магнатамі і над усёю хеўраю абдзіралаў і гвалтаўнікоў. Увесь рэпертуар рэвалюцыйных тагачасных песень праспявалі настаўнікі зладжаным хорам, праходзячы міма лясніцтва і праз шляхецкі застенак, а потым і праз лес. Тым часам дарога падыходзіла да балоціны, праз якую была праложана грэбля. Абапал балота густою сцяною стаяў лес. Калі бывала ціхаю летнюю ноччу спыніся каля грэблі і гукнеш, да і крэха доўга бегла ўскрай балоціны, адбіваючыся ад сцяны лесу, а потым ізноў варочалася назад ужо у некалькі змененым адценні. Сымон Чэчык, Садовіч, Янка Тукала і ўсе хлопцы з Мікуціч ведалі такую асаблівасць гэтай мясціны. «Стойце, хлопцы!» – спыніўся Тукала. «Пагукаем тут, паслухаем, што нам будзе адказваць рэха». Настаўнікі спыніліся. Чэчык, Садовіч і Тукала набралі ў грудзі паветра і разам выгукнулі: «У вас міністры былі!» Голас пабег ускрай балота, павярнуў назад, і ўсе пачулі: «Білі! Хлеба вам давалі, дралі!» Некалькі хвілін забаўляліся настаўнікі, слухаючы пераклічку сваіх сяброў з балотам і лесам. Позна ўначы прыйшлі яны ў школу Садовіча. Нягледзячы на позні час, у кватэры Садовіча гарэла лямпа. Тут былі і жывыя людзі, блізкі прыяцель Лабановіча Мікола Райскі і малавядомы яму Іван Тадорык. Ён скончыў другую семінарыю. Райскі застаўся за гаспадара, каб прыгатаваць вячэру. Гэта быў высокі рухавы юнак, такі ж танклявы, як і Садовіч, а па характару добры, сардэчны хлопец. Ён горача абняў Лабановіча, пацалаваўся з ім. Тадорык тупаў па пакоі босы, бо так вальней нагам, казаў ён, і амаль не зварачаў увагі на шумны настаўніцкі натоўп, запоўніўшы всю кватэру Садовіча. Зрэдку, перакідваючыся з тым ці іншым закавырыстымі рэплікамі, ён зняў са сцяны скрыпку, прысеў на цвёрдую канапку з абдзёртаю абіўкаю і выігрываў нейкія мелодыі. Манера трымаць скрыпку і смык і сама ігра сведчылі аб тым, што Іван Тадорык быў добрым скрыпачом. Лабановіч з прыемнасцю слухаў музыку, углядаўся ў твар скрыпача, крыху пануры і злёгку васпаваты, з насупленымі брывамі, са шчыльна сціснутымі губамі. Шырокі лоб і авал твару з вастраватым падбародкам казалі за тое, што Іван Тадорык, як відаць, чалавек з выдатнымі здольнасцямі. Рысы твару скрыпача нагадвалі Лабановічу нешта знаёмае. Дзесьці ён бачыў такі твар. Але дзе? Нарэшце ўспомніў. Іван Тадорык меў штось агульнае з нямецкім філосафам-песімістам Шопенгауэрам. Толькі той быў стары, а Тадорык — равеснік Лабановіча. Пры школе на кватэры Садовіча асталяваліся Райскі, Янка Тукала і Іван Тадорык. Школа Тукалы была вёрст за 15 ад Мікуціч, а бацькі яго жылі не так далёка, за Нёманам вёрсты 3. Але ўжо такая была натура ў Янкі. Паўнацэнным чалавекам ён адчуваў сябе толькі тады, калі знаходзіўся ў коле сваіх сяброў.
калі чуў іх плячо, на якое можна абаперціся, калі бачыў іх руку, за якую можна ўзяцца і ісці наперад, не збіваючыся з дарогі. Быў ужо даволі позні час. Садовіч, як гаспадар школы, як чалавек, прыняўшы кіраўніцтва сходам, хоць яго ў лідары ніхто не выбіраў, выступіў з прамоваю. Пры гэтым ён стаў у належную позу, падаў наперад грудзіну і прыняў сур'ёзны выгляд. «Таварышы», — пачаў ён, — «мы сышліся і з'ехаліся для важнай справы. Все чэсныя перадавыя людзі России выступаюць на арганізаванае змаганне са злом і несправядлівасцю. А называюцца яны царскім самадзяржаўем», падказаў Іван Тадорык і збіў прамоўцу з панталыку. «Не лезь у пекла раней за бацьку», досыць строга заўважыў Садовіч. «Што трэба сказаць, я скажу сам. Не забывайся, Іван, што не для камедыі сабраліся мы тут». «Я і не кажу пра камедыю», не сунімаўся Тадорык. Садовіч не звярнуў увагі на другую рэпліку. «Не трэба, хлопцы, забывацца і на тое, што мы павінны быць вельмі і вельмі асцярожнымі. І гэта не ёсць страх перад паліцэйскімі шнурамі. Гэтага вымагаюць інтарэсы справы. На всякі выпадак я паставіў варту. Таварышы, справа наша дужа пачэсная і вельмі важная. Падрабязна аб ёй мы сягоння гаварыць не будзем. Мы вырашым яе заўтра і не ў сценах школы, дзе можа і шашаль падслухаць нас, а в адкрытым полі. Заўтра 12 гадзіне ўсе мы збяромся на прыстаньцы непадалёку ад Лядзін. Сходзіцца туды невялічкімі гурткамі, каб не кідацца ў вочы, каб не выклікаць падазронасці. «Праўду кажаш, бас», падтрымаў Садовіча Уладзік Сальвэсеў. Уладзік меў заган у вымаўленні літары «р», а таму слово «праўда» у яго гучала як «плаўда». «Дык так, хлопцам, заўтра», — гаварыў далей Садовіч, «а зараз разыходзьцеся па каморках ды па адрынках. Не забараняецца і з дзяўчатамі пагуляць». Сказаўшы так, Садовіч зірнуў на дзеда Хрушча. Той толькі посміхнуўся і хітра кіўнуў Садовічу. «Ведамі, які ты монах сам. У школе застануцца беспрытульныя грапашнікі. Андрэй, Мікола Райскі, Іван і Янка. Па сутнасці адно і тое, што Янка, што Іван», зазначыў з некаторым гумарам Алесь Садовіч. «Божа наш, якую прамудрасць сказаў ты, Алесь», не ўтрываў Тадорык, каб не кінуць рэплікі. Садовіч паглядзеў на Тадорыка, паківаў галавою і сказаў: «Ішоў Тодар з Тадораю, знайшоў лапаць за бораю». «Ну і што ж?» – запытаў Тадорык. Як відаць, ён быў настроены на ваяўнічы лад. «Ну, то да заўтра», – казалі настаўнікі, патроху распаўзаліся хто куды. У школе засталіся гаспадар і яго беспрытульныя госці – Лабановіч, Райскі, Тадорык і Тукала. «Што ж, хлопцы, сядайце за стол. На вялікі пачастунак прабачайце», – прамовіў гаспадар. «А ўсё ж сёе тое ды ёсць», – сказаў Райскі і гукнуў: «Акуля!» Шырокая, прысадзістая румяная акуля паказалася ў пакоі, выплыўшы з кухні. «Падавай, акуля, што ёсць», – загадаў ёй Райскі. Акуля так жа моўчкі, як і ўвайшла, схавалася за дзвярамі пакоіка. Іван Тадорык злажыў губы трубкаю, вырачыў вочы і, зварачаючыся да Райскага, выгукнуў зробленым здзіўленнем: «О! Ха-ха! Паглядзім, што гэта за сёе-тое!» Зараз жа дзябёлая акуля, яна была старошкаю пры школе і разам гаспадыняю кухні, прынесла 5 рознакаліберных талерак, столькі ж зборных відэльцаў ды пару нажоў інвалідаў. Усё гэта яна расставіла і разлажыла на старасвецкім стале, нічым не заслаўшы яго. У Садовіча настольнікаў не было. Ён лічыў іх непатрэбнаю
буржуйскаю раскошаю. Затым на стале з'явілася яшчэ адна талерка з накроенымі кавалачкамі сала, затым дзервяная саматужнага вырабу міска з хлебам, скаварада з яечняю і вялізная гліняная міска з рэдькаю, пакрышанаю на скрылікі і запраўленаю кіслым малаком. Рэдькі было з добрага паўвядра. Тадорык не мог стрымацца. Памры, Мікола, і болей не кухар, бо лепшага нічога не зробіш, сказаў ён Райскаму. А Райскі, нічога не кажучы, падышоў да кніжнай шафы, вывалак з-за школьных папак кварту гарэлкі і ўрачыста паставіў яе на стол. Гэта дар ад маіх мізэрных здабыткаў, прамовіў ён. Вып'ем, як казаў Тарас Бульба, за тое, каб храбра ваявалі. Настаўнікі так ажывіліся, так загаманілі, што іх галасы зліваліся ў тлум, дзе трудна было разабраць паасобныя выгукі. Вось гэта сёе-тое, сказаў Тадорык. Слава Райскаму, добраму сыну Бахуса! Дай табе, Божа, шчасце і долю і кашулю на пуп. Жыві, жыві, Райскі, аж покі не скажаш годзе. Як хто ўмеў і як мог, хваліў Райскага за рэдьку, а галоўным чынам за кварту гарэлкі. Калі ж выпілі па чарцы за яго здароўе, Райскі сказаў: ну, то ешце, хлопцы, так, каб нічога не засталося, бо пасля вас і свінні есці не будуць. Здорава, засмяяўся Тадорык. А Янка Тукала запэўніў: не турбуйся, Міколка, всё змяцём, і ад твае рэдькі застануцца адны толькі ўспаміны. Вячэра зацягнулася далёка за поўнач, шмат было маладога смеху, жарту, весялосці. Потым гутарка скіравалася на тую справу, дзеля якой паз'язджаліся настаўнікі з розных канцоў краіны. На запытанне Лабановіча Садовіч паведаміў, што ўсяго сабралася 18 вясковых настаўнікаў і што заўтра, праўдзівей ужо сягоння, прыедуць яшчэ 3 з-пад Койданава. Можна спадзявацца, што з Панямоння прыбудуць Тарас Іванович Шырокі і Базыль Трайчанскі, але на апошніх 2 ускладаць надзей не варта, яны людзі сямейныя. Хоць на словах і спачуваюць рэвалюцыі, але прыняць у яе удзел наўрад ці згодзяцца. Ва ўсякім разе, хлопцы, казаў Садовіч, заўтра мы паложым пачатак арганізацыі народных настаўнікаў у Беларусі. Мы будзем піянерамі рэвалюцыйнага арганізаванага руху у барацьбе супраць праклятага царызму, скончыў Садовіч. Ужо даўно развіднелася. Пачало абуджацца абыклае жыццё вёскі. Хіба ж мы будзем класціся спаць? Запытаў Лабановіч і ўнёс прапанову адправіцца на Нёман, каб змыць грахі прошлага і апрануцца ў адзенне новага Адама, як гавораць папы. Так і не спалі ў гэтую ноч, і запомнілася яна Лабановічу на ўсё жыццё. Акуля на скорую руку прыгатавала настаўнікам снеданне, праўда, не такое багатае, як вячэра. Якраз у гэты час дзверы ў пакойчык, дзе снедалі настаўнікі, расчыніліся. Парог пераступіў Нечыпар Янкавец, а за ім Пятрусь Гулік і Сымон Лапаткевіч. Яны толькі што прыйшлі са станцыі. Смачна апетыту! Урачыста прывітаў Янкавец гаспадара і гасцей. Садовіч, а за ім і госці паўставалі за стала, шумна прывіталіся з прыбыўшымі, а потым пасадзілі іх за стол. Сярод настаўніцкай галоты самым багатым быў Нечыпар Янкавец. У японскую вайну ён дабравольцам паехаў на далёкі ўсход і замацаваўся ў інтэнданцтве.
Яму давялося быць сведкам самага расцугленага хабарніцтва, якое тварылася вакол. Інтэнданцкія кампанейскія чыноўнікі прапанавалі і яму долю, але янкавец лічыў неэтычным абкрадаць сваё войска, і толькі пад самы канец вайны, калі ўсе і ўсё распаўзалася па ўсіх нітках, узяў трохі на дарогу. Наогул жа Нечыпар быў хлопец разудалы, жывы, бойкі, любіў часамі і гульнуць. Вось чаму зараз, сеўшы за стол і акінуўшы яго вокам, ён закамандаваў Садовічу паклікаць Акулю. Нечыпар даў ёй рубля. «Прынесі паўкварты ды закусіць, хоць хвост ад тарана, ды на адной назе, ну дык як? Патрасацелі самадзяржаўя!» — звярнуўся ён да настаўніку. «З трасянём?» — пакруціў кучараваю галавою Тадорык. «А сам, Нечыпар, не збіраешся страсянуць яго?» — пацікавіўся Лабановіч. «Пусціўся Мікіта ў валакіту, дык ідзі і назад не аглядайся», — заявіў Нечыпар. Толькі ціхі і палахлівы Сымон Лапаткевіч нясмела азваўся. «Самадзяржаўе не груша. Глядзіце, каб нас не страсянулі». Сказаўшы гэта, Лапаткевіч паправіў на носе пенснэ, якое надавала яму досыць паважны выгляд. «А ты ж што думаў? Тытулярнага саветніка дадуць табе за тое, што супраць самадзяржаўя пойдзеш?» — падсек Лапаткевіча Янка Тукала. Настаўнікі дружна зарагаталі. Яны часта спявалі прывезеную Нечыпарам песню пра тытулярнага советника. Он был титулярный советник, она генеральская дочь. Он томно в любви объяснился, она прогнала его прочь. «Ну что ж, хлопцы, — сказал по сняданье Садович, — будем помаленьку рухаться. Давайте пойдем, — подхопил Тодорык, — на вольным поветры Латвей». «Ты же развітаўся з бацькамі?» — запытаў Лапаткевіча Янка Тукала. Всім кідалася ў вочы, што Лапаткевіч і Гулік хваляваліся і, відаць, каяліся ў тым, што прынялі ўдзел у нелегальным зборы вясковых настаўнікаў. Ды адступаць не было куды, а прызнавацца ў сваёй боязні не хацелася. Настаўнікі раздзяліліся на дзве групы. На чале адной стаў Садовіч, другую павёў Лабановіч. Яны добра ведалі мясцовасць і ўсе самыя малапрыметныя сцежачкі, па якіх можна выйсці на дарогу, што вяла да прыстанькі. Пайшлі рознымі дарогамі. Садовіч накіраваўся на бераг Нёмана, каб мінуць сяло, а потым павярнуць улева і далей у лес. Улетку настаўнікі часта гулялі каля рэчкі, і ніхто на гэта не зварачаў увагі. Лабановіч са сваёю групаю зразу павярнуў у поле, каб межамі дайсці да лесу. З ім пайшлі Тукала, Гулік і Лапаткевіч. Цягаемся немаведама дзе і чаго, скуголіў, спатыкаючыся па межах Сымон Лапаткевіч. І наогул вся гэта выдумка добром не скончыцца. «Цярпі, Грышка, карчма блізка!» — развясельваў яго Тукала. «І не люблю я ў такі вясёлы радасны дзень, каб чалавек стагнаў, нібы ў яго несцерпна баліць зуб. Не падабаецца? Злазь з даху, ды не псуй гонту!» «Правда, Янка», — падтрымаў Тукал Лабановіч і потым сур'ёзна сказаў, «мы не цягаемся, а ідём да пэўнай мэты, каб рабіць Сухоты цару. Разумееш? Ай, поки мы зробім Сухоты цару, дык ён згноіць нас у Сібіры», — азваўся Пятрусь Гулік. «Тады вось што, хлопцы, — сказаў Лабановіч і спыніўся, — раз так, дык давайце вяртаць аглоблі. Сілай у вас ніхто не прымушае. Вон там Мікуцічы, а вось дарога на станцыю. Ідзіце, адкуль прыйшлі. Будьце істинна рускімі людзьмі. Спявайце «Боже, царя храни», віншуйце валаснога пісара і прыстава з імянінамі, чытайце ў царкве апостала.
Целуйте попу руку, возьмите замуж попадянок. Ну, ты уже занадто разышоўся, загаварыў Пятрусь Гулік. Мы просто выпрабоўваем вас, наших правадыроў. Ведаеш, браток Андрей, ёсць прыказка. 7 разоў прымер і 1 раз адрэж. Дык чаму ж мы не можам прымераць? І няўжо ты думаеш, што мы ні аб чым не разважаем, што нам нічого не абыходзіць? Але ж каб не блытацца, не рабіць глупства, трэба ўсё належным чынам абмеркаваць. Вось гэта голас чалавечы, выклікнуў Лабановіч. Друг мой дарагі, для гэтага мы і збіраемся. Нам трэба праверыць, што мы і хто мы. Ці мы балотная вада, якой няма ходу, ці мы крынічны струмень, жывы, свежы, той струмень, што пакідае ў баку гнілую балотную ваду, і ўсё імкнецца наперад і наперад па чыстенькім жоўтым пясочку. Стой, хлопцы. Бачыце? Прамовіў ціха Лапаткевіч і прысеў каля мяжы ў разорцы. Лабановіч зірнуў у той бок, куды паказвала дрыгатлівая рука Лапаткевіча. Сярод жыта па суседняй мяжы, пакалыхваючыся над каласамі, набліжаліся 2 шапкі. Паліцыя! Ледь паварушыў белымі губамі Гулік. Усе крыху збянтэжыліся і прыгнулі галовы. Расхінуўшы калосся, Лабановіч пачаў углядацца. Праз некаторы час твар яго павесялеў. Эй, ты, асілак! Кпліва звярнуўся Андрэй да Лапаткевіча. Перастань дрыжаць ад страху, разагніся! Пратры вочы і глянь, настаўнікі пападымалі галовы, разгледзеліся. Шапкі ж не начальніцкія, цэшкі не блішчаць. Значыць, якая можа быць паліцыя? Загаварыў далей Лабановіч і засмяяўся. Пойдзем насустрач. Это, напэўна, нехта з Мікуціча, можа, і хто з нашых калег палічыў за лепшае падацца процілеглы бок ад месца сходу. Андрэй выразна зірнуў на Лапаткевіча. Я лічу, што трэба ісці да іх і высветліць, хто яны і што яны, прамовіў Тукала. Прынамсі, будзем ведаць, каб вызначыць лінію нашых паводзін. А ў выпадку чаго? Папярэдзім астатніх сяброў. Тым часам шапкі невядомых зноў замільгалі сярод жыт, але на гэты раз было відаць, што падарожнікі падаліся ў другі бок. Эгэй! — крыкнуў Лабановіч. Эй, хто там? Пачакайце! Шапкі прыпыніліся. Што ты? — схапіў яго за руку Лапаткевіч. А раптам якія шпікі? Тым лепш, — сказаў Андрэй. Мы пакажам, што нікога не баімся, а проста гуляем у полі. Настаўнікі і невядомыя рушылі насустрач адны другім і хутка сутыкнуліся тварам да твару. Лабановіч пазнаў невядомых. Это былі сапраўды мікуціцкія сяляне Мірон Шуська і Лявон Радкевіч. Абодвух іх Лабановіч добра ведаў як землякоў. Садовіч часта вёў з Шуськам і Радкевічам гутаркі, навучыў іх трохі разбірацца ў палітыцы. Это наша опора, без народа ў нашых справах не наваюеш, казаў Садовіч Андрэю. Павітаўшыся стрэчнымі, Лабановіч сказаў: А чаго гэта дзядзькі гуляюць па полі такою парою? Радкевіч хітра пасміхнуўся. Дык вось хадзілі паглядзець, можа, дзе княжацкай травы удасца над вячоркам скасіць. Мы ж вольныя, прамовіў Шуська. Жаць ранавата, касіць, каб і хацеў, дык няма чаго. Увесь луг княжацкі, жаваць таксама няма чаго, хлеб скончыўся. Вось і ходзім вольныя, ні рукам, ні зубам работы няма. Лабановіча пранізала цяжкая праўда гэтых слоў. Не заўсёды так будзе, звярнуўся ён да стрэчаных сялян. Трэба толькі нам, працоўным людзям, бліжэй гарнуцца адзін да аднаго, каб разам бараніць свае інтарэсы, адстойваць сваё права. А калі так будзе, дык упадзе з прастола каранованы ідал, разбягуцца і меншыя бажаняты. Тады і поле,
і паша пяройдуць у сялянскія рукі, што самі здолеюць абрабіць іх, управіцца. Не будзеце, крадучыся, выкошваць лаппінкі у панскім лесе, на сваё ўласнае поле пойдзеце працаваць. Лапаткевіч непрыметна тузянуў Лабановіча за рукаў. Няхай настаўнік не турбуецца, адкрыта зірнуўшы яснымі вачамі на Лапаткевіча, прамовіў Шуська. Нічога благога з нашай гутаркі не будзе. У дрэнныя вушы яна не трапіць. А калі скажу каму, дык такому ж гаротніку, як я сам. Ён мяне зразумее, бо і сам хоча выбіцца ў лепшую долю. Лабановіч усцешана паглядзеў на сяброў. На вуснах Радкевіча з'явілася тая ж хітрая усмешка. Калі настаўнікі пагуляць выбраліся, дык на добрае здароўе, сказаў ён. А можа, гуляючы і пагаварыць аб чым захочацца? Гаварыце смела. Мы тут поблізу паходзім. Калі што якое дамо знаць, не так нам ужо тая панская трава рупіць, закончыў Радкевіч. Настаўнікі, усхваляваныя нечаканай сустрэчай і падтрымкай, падзякавалі сваю добраахвотную варту і рушылі далей. Лабановічу стала зразумела, што гаворкі, якія ён і Садовіч вялі з сялянамі, не прапалі марна. «Маладзец, бас!» – пахваліў ён у думках Садовіча. «Сапраўды гэта наша апора!» У гутарках, у спрэчках прыйшлі на прыстаньку. Ля ракі ўжо мітусілася цэлая грамада настаўнікаў. Яны голасна прывіталі групу Лабановіча, зараз жа паказаўся з лесу і Садовіч са сваімі сябрамі. Все сышліся на высокім і маляўнічым беразе Нёмана, дзе можна было прысесці ці проста пакачацца на зялёнай траўцы. Всяго сабралася 21 чалавек. Это былі маладыя хлопцы ад 22 да 25 гадоў. Аднаму толькі нечыпару-янкаўцу было гадоў пад 30. У некаторых толькі ледь-ледь высядалі вусікі. Затое ж трапіўся і адзін барадач. Это быў Мілеўскі Адам. Ён запусціў доўгую, рыжую, пасярэдзіне выстрыжаную бараду, як насілі міністры пры цару Александру II. Барада Мілеўская была прадметам жартаў і насмешак з боку настаўнікаў. Але ён не зварачаў на гэта ўвагі, сам смяяўся і тлумачыў, што бараду ён носіць для фацэції. Апрануты настаўнікі былі хоць і не дужа багата, але ўсё ж такі на гарадскі лад, а некаторыя нават і фарсіста. Шапкі насілі яны чорныя і белыя летнія, з шырокімі круглымі вярхамі, з машастовымі аколышкамі. Былі, праўда, настаўнікі без шапак, без пільчакоў, у адных толькі верхніх кашулях. Калі гутарка і шум трохі сціхлі, Садовіч звярнуўся да настаўнікаў. «Таварышы, давайте прыступім да справы, дзеля якой, уласна кажучы, мы і сабраліся тут. Паколькі мы сабраліся для того, каб назаўсёды скінуць з сябе адзежу ветхага Адама, зваўся Іван Тадорык, дык давайте наўперад покупаемся ў Нёмане, а наш сход не мядзведь, у лес не ўцячэ. Прыступім да важнай справы з чыстым сумленнем і з чыстым целам. Вось ты мне заўсёды псуеш абедню, напусціўся на Тадорыка Садовіч. Правядём сход, а ён будзе нядоўгі, і тады змыеш твайго ветхага Адама. Як народ мяркуем? Пытаў ён настаўнікаў. Наўперад сход, купацца потым, загулі ўсе, у тым ліку і Лапаткевіч, і Гулік. Ім відавочна хацелася хутчэй развязацца з гэтым небяспечным сходам, а далей будзе відаць. Калі так, то перайдзем да справы, абвясціў Садовіч. Таварышы, казаў ён далей, як водзіцца ўсюды на свеце ў такіх выпадках, нам трэба выбраць старшыню сходу і сакратара. Каго выберам за старшыню? Я раю выбраць Нечыпара-Янкаўца.
Хто палку ўзяў, той і капрал, адгукнуўся Нечыпар. Будь ты старшынёю, хлопцы, я прапаную выбраць Садовіча, ён у такіх справах мастак. Настаўнікі зашумелі. Адны называлі Нечыпара, другія Садовіча. Старшынёю ходу быў выбраны Садовіч, а сакратаром Райскі. Стаўшы старшынёю сходу, Садовіч адразу перамяніўся. Рысы яго твару зрабіліся строгімі, вочы грознымі, грудзі яшчэ болей падаліся ўперад, і голас зазвенеў па-новаму. Таварышы, сягонняшні сход важнейшая падзея у нашым настаўніцкім жыцці, пачаў ён. Мы жывём у такі час, калі ўсе лепшыя людзі Расіі аддаюць сваю волю і энергію на барацьбу з царызмам за раўнапраўнасць і свабоду народа. Ніякія кары царскіх прыслужнікаў не могуць спыніць барацьбу. Царскі трон захістаўся. Але цар з трона не скінуўся, заўважыў Тадорык. Вось мы і павінны скінуць яго, грозна сказаў прамоўца. Наш святы абавязак развязаць вочы народу. Наш доўг перад народам арганізавацца ў рэвалюцыйны настаўніцкі саюз, далучыцца да ўсерасійскага настаўніцкага саюза і агульнымі намаганнямі па адной праграме павесці барацьбу за вызваленне народа з ярма царскага самаўладства, за зямлю і за волю. Гаварыў Садовіч даволі доўга і даволі складна. Ні адзін са слухачоў, тым ліку і Лабановіч, падумаў, а добра гаворыць баст, і ў потайку пазайздросціў яго красамоўству. Наш доўг, скончыў сваю прамову Садовіч, арганізаваць сягонняшні настаўніцкі саюз барацьбы з царызмам. Дык абмяркуем гэта. Хто хоча сказаць? А што тут абмяркоўваць і што казаць? Страсянуў доўгімі валасамі Нечыпар Янкавец. Справа ясная, такая арганізацыя патрэбна. І, скончыўшы прамову, ён рашуча махнуў рукою. Вядома, патрэбна, падхапілі настаўнікі. Нават Гулік і Лапаткевіч праявілі тут некаторую ваяўнічасць. Я гэтак думаў, і ўсе мы так думаем, сказаў заключэнне Садовіч. Нам, сябры, трэба аформіць нашу пастанову. А якая пастанова? Запытаў Лапаткевіч. Такая, адказаў Садовіч. 9 ліпеня 1906 года, гэта значыць сягоння, мы ніжэй падпісаныя пастанавілі. Першае – арганізаваць настаўніцкі саюз. Другое – паставіць сабе задачу змагацца з самадзяржаўным ладам. Больш падрабязна мы абмяркуем дома і запішам, бо ў нас тут ні паперы, ні чарніла няма. Перапыніў сам сябе Садовіч. Валяй, махнуў рукою Лапаткевіч. На гэтым настаўніцкі сход на прыстаньцы быў скончаны, яго удзельнікі, паскідаўшы з сябе ўсё, пайшлі ў Нёман змываць ветхага Адама. Лабановіч крыху іначай уяўляў сабе сход. Ён спадзяваўся большай урачыстасці, і паважнасці ў гэтай справе. А выйшла шмат прасцей. Не давялося яму нават выступіць з дакладам, над якім немала памазолілі мазгі. Карацей сказаць, не хапала належнай сур'ёзнасці. А гэта тлумачылася тым, што сярод настаўнікаў не было асоб, прайшоўшых рэвалюцыйную школу на практыцы. Вярнуўшыся з прыстанькі з усімі асцярогамі, настаўнікі разышліся хто куды, з тым, аднак, каб вечарам сабрацца ў школе для абмеркавання пастановы і падпісаць яе. Садовічу, Райскаму і Тукалу даручылі напісаць пратакол настаўніцкага сходу і адрэдагаваць пастанову. У пастанове былі запісаны 4 пункты. Першы – арганізаваць саюз настаўнікаў на падставе пастановы сходу ад 9 ліпеня 1906 года. Другое – саюз
ставіць сабе асноўнай мэтай весці барацьбу з самадзяржаўным ладам шляхам прапаганды ідэй рэвалюцыі сярод насельніцтва і распаўсюджвання рэвалюцыйнай літаратуры. Кожнаму члену арганізаванага настаўніцкага саюза ставіцца в абавязак стварэнне на месцах рэвалюцыйных ячэек з мэтай прыцягнення найбольшай колькасці членаў у саюз. Трэцяе, арганізаванаму настаўніцкаму саюзу далучыцца да Всерасійскага саюза настаўнікаў і вайсці з ім у цесныя зносіны. Чацвёртае, для вядзення спраў саюза выбіраецца бюро ў складзе 3 асоб – Садовіча, Райскага і Тукалы. На змярканні ў школе сышліся настаўнікі для зацверджання пратакола. Пры гэтым пільнасць з боку Садовіча была павышана. На вуліцы ў канцы сяла стаяла варта, хоць усё было ціха і лагодна. Пратакол быў прыняты з папраўкаю Івана Тадорыка да першага пункта пастановы. Замест самадзяржаўным ладам было прынята з самадзяржаўным рэжымам, што, па думцы Тадорыка, зніжала ступень адказнасці ў выпадку правалу. «Ну, браткі, віншую!» – сказаў Садовіч. Ён вельмі блізка прымаў да сэрца гэты акт рэвалюцыйнага настрою, за што высока падымаў яго ў мыслях Лабановіч. «Дазвольце мне, як старшыні сходу і нашага бюро, падпісацца першаму», – дадаў ён. І Садовіч першы падпісаўся пад пратаколам. Янка Тукала не мог стрымацца, каб не пажартаваць. «Брава, бас!» – пахваліў ён Садовіча. «Это добры знак, што раней бацькі ў пекла ніхто не палез». «Ну?» – звярнуўся ён да настаўнікаў. «Каму абрыдла настаўніцтва і хто хоча казённай кашы? Падпісвайся!» Жарт спадабаўся настаўнікам. Гэта быў і не жарт, а хутчэй выклік, перад якім ніхто не хацеў спасаваць. Каля стала, дзе ляжаў пратакол, зрабілася завозна. Кожнаму хацелася паказаць, што казённай кашы ён не баіцца. Не хапала толькі 3 подпісаў – Гуліка, Лапаткевіча і дзеда Хрушча. Іх на гэты час не было тут, ды на гэта ніхто і ўвагі не звярнуў. Прыйдуць, падпішуцца. Поваду такой важнай падзеі настаўнікі наладзілі прыяцельскі банкет. Выпілі гарэлкі, закусілі традыцыйнай рэдзькаю, заправленай кіслым малаком. Праспявалі некалькі песень аб тым, як царь испугался і здал маніфест «Мёртвым свабоды, жывых пад арест» і тытулярнага саветніка. Толькі пад поўнач пачалі разыходзіцца настаўнікі. На кватэры ў Садовіча засталіся сам гаспадар, Райскі, Тадорык, Янкавец, Лабановіч і Тукала. У пакоі значна пацішэла. Райскі, як сакратар, палажыў на стол пратакол сходу, прагледзеў яго, прачытаў подпісы, зрабіў сякія-такія нататкі на асобным лістку паперы. Тукала, скінуўшы хадакі, тупаў каля кніжнай шафы, час ад часу перакідаючыся жартамі, то з тым, то з другім. Садовіч і Янкавец шпацыравалі па пакоі, ціха аб чымсьці гутарылі. Тадорык, прысеўшы каля адчыненага акна, іграў на скрыпцы нейкія музычныя імправізацыі, цалкам аддаючыся ім. Лабановіч сядзеў на абадранай канапцы насупраць Райскага, слухаў, як гаманіла скрыпка ў здольных руках Івана Тадорыка. Яе гукі плылі кудысь у прасторы нядужа цёмнай летняй ночы. Слухаў і думаў. Яму здавалася, што ўжо даўно-даўно было тое, калі ён выпраўляўся ў дарогу з Верханя. Страцілася адчуванне часу, бо стерліся абыклыя межы, якімі аддзяляецца адзін момант ад другога. Не так даўно ішоў ён з Верханя, заходзіў на хутар,
Ніхто яго там не сустрэў, і на што было заходзіць, і толькі цяпер усведаміў ён, што ўжо другую ноч не клаўся спаць. Успомніў, што ў кішэні ляжыць даклад, не скарыстаны на гэтым сходзе. Можа прачытаць яго зараз хлопцам, што засталіся на кватэры Садовіча? Не, час для яго прайшоў. Чаму ж прайшоў? Эх, і колькі ж марна траціць чалавек сваіх намаганняў энергіі. І раптам здарылася нешта зусім нечаканае. Дзверы ў пакой расчыніліся з незвычайнаю сілаю і грукнулі ў сцену так, што пасыпаўся тынк. Сухі высачэзны сівабароды, як бог Саваоф з цёмнай хмары, па-нямонскі ўраднік Кабяк уварваўся ў пакой, крыкнуўшы «Ні з месца!» маланкай рынуўся на стол, адно імгненне і пратакол апынуўся ў руках Кашчэя ўрадніка. У гэты ж момант з расчыненых дзвярэй важны, як ваявода-пераможца, увайшоў станавы прыстаў, а за ім паліцэйскія стражнікі. Усё гэта адбылося так нечакана, што настаўнікі аслупянелі, як прышыбленыя громам. Тадорык апусціў скрыпку, і Смык стаяў бледны, як труп. Райскі вскочыў з месца і застыў. Паехаў пратакол у паганыя рукі. Тукала прыпёрся спінаю да шафы, Лабановіч як сядзеў на канапцы, так і застаўся сядзець. Праваліліся, засыпаліся і так глупа. Садовіч праз кухню кінуўся в акно. Пад акном стаяў паліцэйскі стражнік і прыкладам павярнуў Садовіча назад. Садовіч, узбуджаны, сярдзіты, накінуўся на прыстава. «Чаму вы дазваляеце сваім стражнікам біцца?» Прыстаў спакойна, нават лагодна адказаў таксама запытаннем. «А хто вам казаў кідацца в акно?» Болей за ўсіх вытрыманым і спакойным аказаўся Нечыпар Янкавец. Ён звярнуўся да прыстава. «Скажыце, вас, напэўна, падвысяць па службе?» Прыстаў, яшчэ малады і даволі просты чалавек, паціснуў плячамі. «Магчыма», — сказаў ён і загадаў урадніку зрабіць вобыск. Ураднік і два стражнікі падышлі да шафы са школьнымі кнігамі і рознымі паперамі. Садовіч не дужа быў акуратны ў дачыненні да справаводства, і гэта ўскладняла справу ўрадніка і стражнікаў, рабіўшых вобыск. Лабановіч усё сядзеў на той жа канапцы, яго займала адна думка, як знішчыць даклад, каб не папаў ён у рукі паліцыі. Гэты даклад небяспечны сведка не толькі супраць Лабановіча, але і супраць усіх удзельнікаў настаўніцкага сходу. Тым часам першыя хвіліны страху і аслуплення прайшлі, настаўнікі ажылі. Тадорык узяўся за скрыпку і пачаў выігрываць матыў гімна «Коль славен наш Господь в Сионе». Янка Тукала, адышоўшыся ад шафы, дзе капаліся ўраднік і стражнікі, заспяваў песню, зложаную невядомым песняром пра вобыскі. У курсісткі пад падушкай нашли пудры з пол осьмушки. У студента под конторкой пузырек нашли с касторкой. Динамит не динамит, а при случае палит. Нечыпар Янкавец, рашучы і нахмураны, хадзіў па пакоі. Садовіч прысеў на канапку побач з Лабановічам. Прыстаў стаяў каля дзвярэй і чытаў пратакол сходу. Каля прыстава былі два паліцэйскія стражнікі. Выбраўшы зручны момант, Лабановіч употайку выняў даклад з кішэні, палажыў яго на канапку за спіну і паціхеньку скуп лісток за лістком на дробненькія кавалачкі. У пакой, як бура, варваўся дзед Хрушч. Аддыхаўшыся і акінуўшы поглядам усіх прысутных, паліцыю і сваіх сяброў, ён гучна прамовіў: «Ох, ледь-ледь праціснуўся цераз натоп. Ну і народу ж сабралася!» Глянуўшы на прыстава і убачыўшы ў яго руках пратакол, он сказаў: «Дайце мне пратакол». Прыстаў збянтэжыўся, а потым запытаў: «На што вам?
Дзед Хрущ брава заявіў: «Я яшчэ не распісаўся». Прыстаў даў пратакол. Дзед Хрущ прысеў за стол, узяў ручку, памачыў у чарніліцы пяро і выразна, хоць і выкрунтасіста, вывеў сваё прозвішча, пасля чаго па-рыцарску вярнуў пратакол прыставу. У гэты час са двара ўбег устрывожаны стражнік і нешта шапнуў прыставу на вуха. Прыстаў таксама устрывожыўся, але вытрымаў паўзу. Затым акінуў позіркам настаўнікам і пакойчык і падаў знак спыніць вобыск. Янка Тукала борздзенька падаставаў пустыя бутэлькі з-пад гарэлкі і выставіў іх на стол. «Гаспадзін прыстаў», — звярнуўся ён да прыстава, — «захапілі б сабою і гэтыя рэчавыя доказы нашай крамолы». Не жадаючы ператвараць свой візіт у насмешку, прыстаў пакланіўся настаўнікам, узяўшы пад казырок, і разам з ураднікам і стражнікам пакінуў школу. Дзед Хрущ падміргнуў сябрам. Давялося прыставу даваць драпака. Сапраўды, не прайшло 5 хвілін пасля налёту паліцыі, як каля школы пачалі збірацца сяляне. Сышлося іх ужо больш за 100, а натоўп усё рос і рос. Калі паліцэйскія на чале з прыставам з'явіліся на ганку, Радкевіч з натоўпу сказаў услед: «Што, закінулі невадок?» А хтось дадаў: «Ганялі ганчакі зайца, ды не злавілі». Прыстаў спяшаўся недарма, яго напалохаў натоўп сялян і іхні варожы настрой да паліцыі. Прыйшлося вымятацца, не закончыўшы вобыску і нікога не арыштаваўшы. «Няхай бы паспрабавалі арыштаваць, мы паказалі б ім арышт», — ваяўніча заяўлялі сяляне. «Хлопцы», — звярнуўся Садовіч да настаўнікаў, — «трэба выступіць перад народам». «Трэба, непременно трэба», — падтрымаў прамову Андрэй, а за ім і большасць настаўнікаў. «Хто ж будзе выступаць?» — запытаў Садовіч. «Ты тут гаспадар, табе і трэба выступіць», — пачуліся дружныя галасы. «Ты ўжо, браты, руку набіў на прамовах», — заахвочваў Садовіча Янка Тукала. Прысудзілі выступіць Садовічу. Настаўнікі выйшлі на ганак, сяляне занялі ўвесь цесны дворык каля школы. «Увага, таварышы!» — гукнуў Садовіч. Натоўп змоўк, заварушыўся і шчыльней збіўся перад ганкам. «Таварышы! Браты! Землякі!» Адразу з высокага тону пачаў Садовіч сваю прамову. «На вашых вачах адбылася падзея для нас, настаўнікаў, не дужа прыемная. Яна была б яшчэ болей непрыемнаю, калі б вы, дарагія браты, не падаспелі сюды ў час. І калі мы зараз стаімо перад вамі на гэтым ганку яшчэ вольныя, дык толькі таму, што вы прыйшлі на дапамогу нам». Паліцыя спалохалася і дала драла. Праўда, у руках прыстава апынуўся пратакол нашага настаўніцкага сходу, намі падпісаны, што вельмі прыкра і небяспечна. «Чаму ж вы не далі нам знаку? Мы б з іхняга горла вырвалі пратакол», — пачуўся грозны голас Мірона Шуські. «Всё здарылася раптоўна і нечакана. Мы і варту былі паставілі, ды знялі, не ў часе заспакоіліся. Але, таварышы, покі мы жывы, мы не згорнем бездапаможна сваіх крылляў. Будем весці барацьбу далей за нашу волю, за зямлю, за нашы людскія правы. Ёсць на свеце праўда і справядлівасць. Перамога будзе за імі. Рэвалюцыйны рух не спыняецца. Да нас далятаюць і штораз грамчэй галасы змагароў рэвалюцыянераў з падполля, з цёмных руднікоў сібірскай катаргі, ад людзей, змушаных пакінуць сваю радзіму, але не парываючых з ёю святой сувязі. Усё мацней разносіцца па зямлі голас волі,
заклік да барацьбы з царскім самаўладствам. І гэты голас гаворыць нам: гарапашнікі, пралетарыі ўсіх краін, яднайцеся, гуртуйце сілы. Сіла ж у нашай злучанасці. Усе за аднаго і адзін за ўсіх. Цешыцца царскае самаўладства, што придушыла рэвалюцыю. Мы ж напомнім яму. Цешыўся старац, што перажыў марац, ажно ў маю нясуць яго да гаю. Няхай жыве і не заціхае барацьба за шчасце працоўных людзей, няхай жыве рэвалюцыя. Настаўнікі, а за імі і мікуціцкія сяляне заспявалі смела таварыщы в ногу. Толькі калі пачало развідняцца, сяляне пакрысе разышліся па хатах, крыху шчакаўшы, з'явіліся Лапаткевіч з Гулікам. Яны рабілі выгляд, нібы вельмі шкадуюць, што спазніліся падпісаць пратакол. У настаўнікаў настрой быў зніжаны, асабліва ў Садовічай, у тых, што заставаліся на яго кватэры. І як далі яны такога пудла? Варту знялі тады, калі яна была найболей патрэбна. Дапусціліся да таго, што пратакол папаў у рукі паліцыі. Дасталося Райскаму і Лабановічу. Чаму яны не парвалі пратакол, калі на яго налятаў ураднік? І яшчэ болей было нападак на дзеда Хрушча. Ну што яму значыла, залучыўшы ад прыстава пратакол, парваць гэты важны дакумент на кавалачкі? Шкада, што нас не было, сказаў Лапаткевіч. Нечыпар Янкавец сярдзіта глянуў на яго і на Гуліка. Ён адчуваў некаторую няёмкасць за тое, што прывёз з сабою такіх смелякоў, што ўмудрыліся не распісацца ў пратаколе, а цяпер яшчэ задаюцца. Нечыпар прыгразіў ім: напішу прыставу, каб далучыў да пратакола і вашы подпісы. І, страсянуўшы чупрынаю, прамовіў: эх ты, чорт! Чаму я не дагадаўся даць рублёў 25 прыставу? Вярнуў бы пратакол, знішчыў бы, а напісаць новы не такая ўжо трудная справа. На ўсе нападкі, на ўсе запозненыя разважанні Лабановіч заўважыў: ёсць у яўрэяў такая прыказка: дай Божа майму дзіцяці той розум наўперад, што да мужика прыходзіць потым. Кінуўшы погляд на пакойчык, дзе зараз усё было параскідана, засмечана, на расчыненую шафу і груды кніг і папер каля яе, на батарэю пустых пляшак ад гарэлкі і на шматкі свайго даклада пад сталом і пад канапкай, Лабановіч прыгадаў адзін сказ, што пісаў колісь пад дыктоўку ў гэтай жа школе, і ўголас вымавіў яго: «Где стол был яству, там гроб стоит». Эх, хлопцы, хлопцы! У засмучэнні гаварыў Лабановіч. Лягчэй за ўсё шукаць вінаватых. Да якая ў тым карысць? Ты жа лезь, звярнуўся ён да Садовіча, не згрызайся. У коня 4 нагі, той спатыкаецца. Памятаеш, як у Гоголя сказана: зачапіў, пацягнуў, сарвалася. Ну што ж, слязамі бядзе не паможаш, а справу рабіць трэба. Жыццё ўсё наперадзе, хлопцы. Нават біты на вайне Мікалай II выбіў медаль для сваіх салдатаў і напісаў на ім, правда, не сам, другія напісалі: «Няхай узнясе вас Бог у свой час». А мы давайте выражем медаль і напішам на ім: «Узнесемся і мы в свой час». Дык так, хлопцы, вешаць галавы не трэба, будем глядзець на рэчы цвяроза, павыганяюць нас са школ, як крамольнікаў. Ды не ў школах свет клінам сышоўся. Засудзяць? Ну і што ж? Правільна, стары, падтрымаў Лабановіча Владзік Сальвэсіў і зараз жа зацягнуў: «Вихри враждебные веют над нами». Настаўнікі дружно падхапілі песню, спявалі з пачуццём, натхнёна.
Апаўшы настрой, падняўся зноў, і сапраўды, што гэта было б за жыццё, калі б яно плыло павольна, размерана, без всякіх крутых паваротаў. Настала раніца новага дня. Надыходзіў час развітвацца з мікуціцкаю школаю. Але нельга было ўстояць перад спакусаю, пакупацца ў Нёмане. Адчувалася патрэба асвяжыцца, падтрымаць абяссіліўшае за бяссонную ноч стомленае цела, а паласнуць пачырванеўшыя ад зморы вочы. Лабановіч, Нечыпар, Гулік і Лапаткевіч накіраваліся на станцыю, каб ехаць у сваю аселасць. Садовіч, Тадорык, Тукала, Райскі, Уладзік Сальвэсеў і дзед Хрушч праводзілі іх. Ужо сонца праглядвала праз вершаліны хвой і пачынала адчувацца гарачыня летняга дня, калі настаўнікі падышлі да балота, дзе ўначы так выразна і голасна разыходзілася рэха. Цяжкая ноч і прыкрая праява, што напаткала настаўнікаў, паклалі на іх свой адбітак. Прыгнятала і вестка, якую пачулі яны сёння аб разгоне дзяржаўнай думы. Неспакойна было на сэрцы. На дне душы варушыўся і патайны страх, што паліцыя адумаецца і возьмецца за арышты ўдзельнікаў крамольнага сходу. Вось чаму не так шумна і весела набліжаліся настаўнікі да станцыі, як і ішлі яны пазаўчора адтуль у Мікуцічы. Заставалася шмат часу да адыходу поезда, замест таго, каб шалацца па станцыі, што было нават і небяспечна, настаўнікі прыпыніліся ў лесе на высокім узгорку над балотам, адпачыць ды хоць трохі абмеркаваць сваё становішча. Нечыпар Янкавец увесь час маўчаў, думаў нейкую сваю думку, але не лічыў патрэбным падзяліцца ёю з сябрамі. Як вы думаеце, хлопцы, што будзе з намі далей? Запытаў Уладзік Сальвэсеў. Это пытанне займала ўсіх. Толькі дзед Хрушч прылёг на зялёны машок у цяньку і зараз жа моцна заснуў. Гэта вядома аднаму толькі начальству, адказаў Райскі. А можа, нас у лепшыя школы перавядуць, каб не бунтаваліся, пажартаваў Янка Тукала. Калі разважаць цвяроза і глядзець смела праўдзе ў вочы, сказаў Лабановіч, дык перш за ўсё, сябры мае мілыя, праз тыдзень або праз некалькі дзён усіх, падпісаўшых пратакол, пазвальняюць з настаўніцкіх пасад і, напэўна, аддадуць пад суд. Паліцыя і ўсё начальства на чале з губернатарам да нашага сходу паставіцца вельмі сурова. Як так, каб на Беларусі, на ўскрайку царскай імперыі адбываліся такія справы? Пакараць так, каб другім было ў навуку. Аракул, не гавары так злавесна, перапыніў Лабановіча Тадорык. А ён кажа праўду, згадзіўся Садовіч. Нам жа, мне, Міколу і Янку, як членам бюро, не мінуць пакарання напэўна. Тым болей мне, бо сход адбываўся ў маёй школе. Паліцыя ж даўно паглядае на мяне няласкавым вокам. Калі нас будуць судзіць, дык будуць і дапытваць, заўважыў практычны Уладзік. А таму нам трэба дагаварыцца загадзя, як трымацца на допыце, што казаць, а пра што маўчаць або адмаўляць зусім, каб не было супярэчлівых паказанняў. Табе трэба адвакатам быць, пахваліў Уладзіка Янка Тукала і дадаў. На мой дурны розум нам трэба напіраць вось на што. Ні на якую крамолу забастоўку мы не важыліся. Сабраліся для того, каб справіць маёўку, а на маёўцы падпілі. Аб гэтым сведчыць 5 кварт пустых бутэлек, а падпіўшым людзям і мора па калена. Вось і вырашылі, аддаючы даніну часу, арганізаваць настаўніцкі саюз.
Складна гаворыш, сказаў Іван Тадорык. А можа, да гэтага і не дойдзе? А калі дойдзе, дык сапраўды ў цябе неблагая думка. І ведаеце, хлопцы, што? Мы вельмі зрабілі добра, што паправілі змагацца з царскім ладам на змагацца з царскім рэжымам. А, махнуў рукою Нечыпар, ёсць прыказга: ці памёр Гаўрыла, ці яго скула задавіла. Тое самае і тут. Лад, рэжым, адзін чорт. Ну не, брат, выбачай, запярэчыў Тадорык. Лад адно, рэжым другое. Лад — гэта сістэма, палітычная накіраванасць, нешта агульнае. А рэжым толькі частка агульнага, прыватная. Я талмудыстам ніколі не быў, і ў такія тонкасці не ўдаюся. І следчы не будзе праводзіць мяжы паміж выразамі царскі лад і царскі рэжым, адказаў Нечыпар. Все-таки рэжым у некаторай ступені змякчае першы і самы небяспечны для нас пункт пастановы, запісанай у пратаколе, падтрымаў Тадорыка Лабановіч. Але ў цэлым ён рэкамендуе нас як крамольнікаў. Ну ды ладно. Вось што, хлопцы, перавёў Лабановіч гутарку на іншае. Всім гуртам ісці на станцыю не варта. Давайте лепей распаўзёмся паціхеньку. Мой поезд адыходзіць на паўгадзіны раней за ваш, звярнуўся ён да янкаўца Лапаткевіча і Гуліка. Вось я адзін і падыбаю, вазьму білет і паеду, а потым вы. Праўда, Лапаткевічу і Гуліку баяцца няма чаго, бо яны невінныя, як божыя ягняткі, і іх подпісы не стаяць пад пратаколам. Божым ягняткам не зусім прыемна было слухаць гэта, але ў думках сваіх яны былі рады, што сухімі выйшлі з завірухі. Настаўнікі згадзіліся з Лабановічам. Пабудзіўшы дзеда Хрушчайны, прайшліся са сваім сябрам пад самае возера, адкуль ужо была блізка станцыя, і развіталіся з ім. Нечыпар янкавец на станцыю зусім не пайшоў. Ён узяў пад руку Садовіча і сказаў яму: «Ведаеш, бас, давай пройдземся ў Панямонь». У янкаўца злажыўся ў дарозе свой план. Калі яны засталіся адны з Садовічам, Нечыпар сказаў: «Добром вся гэта квэстыя не скончыцца. Табе ж прыйдзецца горш, як іншым. Ты даўно на падазрэнні ў паліцыі, і начальства глядзіць на цябе як мачыха. Паліцыя ведае пра лісткі, што вы раскідалі ў ваколіцы Мікуціч. А тое, што нас накрылі ў твоей школе, яшчэ болей узмоцніць тваю адказнасць». Так вось што я надумаўся. Давай махнем у Америку. Грошы ў мяне трохі ёсць. Рахманнага агента мы знойдзем, раздабудзе нам пашпарты, і мы рушым за добрае надвор'е, узяўшы ўсю віну за настаўніцкі з'езд на сябе. Аб чым і паведамім паліцыі. Садовіч быў хлопец гарачы, аднак ён трохі пахістаўся. Чорт яго, брат, ведае, ніколі аб гэтым не думаў, прызнаўся ён. А ты падумай, лепш ветру ў чыстым полі, чым за высокімі агароджамі. Садовіч крыху помаўчаў, падумаў, а потым рашучай з захапленнем вымаю: згоден. Чым чорт не араў, тым і сеяць не стаў. Хоць свету пабачым. Сваю змову яны трымалі ў строгім сакрэце, і толькі месяцы праз два ўжо з-за граніцы прыслалі бліжэйшым сябрам вестку аб сваёй эміграцыі. Лабановіч застаўся адзін. У першыя хвіліны яго ахапіў жаль да сваіх сяброў, з якімі ён нядаўна развітаўся. Асабліва шкада было Янку Тукалу і Алеся Садовіча. 4 гады прабылі яны ў настаўніцкай семінарыі як землякі і найлепшыя дружбакі. Многа малюнкаў,
і нічым не зганьбаваных перажыванняў засталося ў мінулым. Аб гэтым зараз можна толькі з прыемнасцю ўспамінаць. Янка Тукала правёў Лабановіча да самай чыгункі, тут яны спыніліся. Янка надумаўся пайсці ў сваю школу, перагледзець на ўсякі выпадак кнігі і брашуры. А потым ён ізноў вернецца ў Мікуцічы да Садовіча або да бацькоў. Ну, Андрейка, прамовіў Янка, трымаючы руку сябра ў сваёй, няхай будзе над табою благаславенне святой гары. Бывай, Янка. Не смуткуй, браток, і не падстаўляй спіны ветру, калі ён падзьме на цябе, а ідзі насустрач яму. Так гаворыць табе верханскі Заратустра. Пішы мне, а я цябе пісьмамі не пакрыўджу. Народу на вакзале было мала. Лабановіч узяў білет, кінуў вокам станцыю. Нічого небяспечна ні тут, ні на пероне ён не заўважыў, але прыказка гаворыць, хто ўкраў парася, ў таго ў вушах пішчыць. Часу да прыходу поезда заставалася хвілін 20. Лабановіч падышоў да буфета, взяў бутэльку піва і закускі, выбраўшы зацішны куток, прысеў за столік, выпіў одну шклянку, другую. 2 бяссонныя ночы стамілі яго. За ўвесь гэты час ён ні разу нават не прылёг. Выпітая бутэлька піва зашаламіла галаву, салодка-журботны настрой авалодаў ім. Ён успомніў сваю маці, братоў, сясцёр, дзядзьку Марціна. Меўся праведаць іх. Але сход скончыўся так, што паказвацца ў сваім родным вогнішчы было цяжка. Што скажа ён дома? Там жа, напэўна, і зараз ужо вядома, што іх Андрэй быў у Мікуцічах. Вядома, чым усё скончылася. Яго зразумеюць і хоць, можа, трохі пакрыўдзяцца, але злавацца не будуць. Ужо заходзячы ў вагон, Лабановіч успомніў і Янку Тукалу як апошнюю нітку, што звязвала яго з тутэйшымі дарогамі і сябрамі. Дзе цяпер Янка? Сунецца дзесь адзін у сваю ячонку і, напэўна, адчувае адзіноцтва, страх і трывогу перад невядомымі праявамі наступных дзён. Як хацелася яшчэ раз паглядзець на свайго разважлівага друга, паціснуць руку і сказаць: «Янка, трымайся, не апускай галавы, ідзі смела насустрач заўтрашняму дню». Без малога ў поўдзень прыбыў Лабановіч на сваю станцыю. Здаралася і фурманка, але настаўнік пашкадаваў рубля, бо невядома, што будзе далей, і патрапаў пехатою да хаты. Ён выбраў другую дарогу, што значна спрошчвала адлегласць да Верхані і пакідала ў баку хутар Антаніны Міхайлаўны. Хацелася хутчэй дайсці да свае школы ды адпачыць, бо ўжо 3-ю пару не спаў. Застаючыся, увесь жа ж час на нагах. Адчувалася такая стомленасць, што нават трудна было сабраць мыслі, абмеркаваць усё, што здарылася за апошнія 3 дні. Нарэшце дарога скончылася. Вось і школа, і воласць насупраць яе. Як узрадуецца пісар Васількевіч, калі даведаецца аб правале свайго нязноснага суседа. Вярнуўся мой вандроўнічак, радасна сустрэла бабка Параска настаўніца. Як жа вам ездзілася? І ездзілася, і хадзілася, і вось вярнуўся. І дзякуй Богу. Бабка Параска пайшла ў кухню збіраць абед. Турсевіч быў дома, сядзеў за сталом, аблажыўся падручнікамі. Ён парывіста ўскочыў, шумна сустрэў прыяцеля, моцна патрос яму руку. «Явіхся ісі?» на царкоўнаславянскі лад запытаў вандроўніка і, паглядзеўшы на яго, дадаў: «Ды нешта ж ты, брат, зблажэў. Эх, друг ты мой сардэчны, таракан запечны, дай Божа ніколі не з'яўляцца табе дадому, як я».
Вся прыўзнятасць Турсевіча раптам апала. Ён яшчэ раз акінуў поглядам Лабановіча, нібы хочучы ўгледзець яго прытоеныя мыслі, ўжо іншым голасам запытаў: «А што здарылася?» Лабановіч без усякіх хітрыкаў проста і праўдзіва расказаў аб усім, што адбылося ў Мікуцічах. Спахмурнелы Турсевіч сядзеў і слухаў, цяжка было ў яго на душы. Не хваліў ён у мыслях маладых настаўнікаў, але нічога пра гэта не казаў. Калі Лабановіч скончыў невясёлае апавяданне, Турсевіч журботна паківаў галавою. «Так», — прамовіў ён, — «справа, брат, не таго». Увайшла бабка Параска, хутенька накрыла стол. Пры яе з'яўленні настаўнікі змоўклі, але яна адразу заўважыла, што манашак прыехаў з нядобрымі навінамі, ды распытвацца зараз пры госцю лічыла нязручным. Бабка выйшла з пакоя і зараз жа вярнулася, паставіўшы на стол хлеб і халаднік. Яна ведала, чым дагадзіць свайму настаўніку. «Вось, дзякую, бабка, за халаднік», — сказаў Лабановіч, падсаджваючыся да стравы. Бабка Параска зірнула на яго, ўздыхнула: «Ну, то ешце на здароўе», і выйшла з пакоіка. Турсевіч паабедаў ужо, ён сядзеў, маўчаў і штось думаў. «Ну што ж, брат», — сказаў папалуднаваўшы Лабановіч, — «пайду спаць». Вось як выйшаў, тады дык і не клаўся. Адпачну, а заўтра відней будзе. Ён зірнуў на Турсевіча і дадаў: «Пагуляў казак на волі, трэба і адпачыць». Турсевіч чмокнуў, журботна паківаў галавою. Гуляў і дагуляўся. Ох, Андрей! Ну, да нічога не паробіш. Лабановіч спыніўся ў дзвярах бакавушкі і сказаў: «Перамелецца, мука будзе, можа мука, а можа і мука», — заўважыў Турсевіч. «А што такое мука?» — запытаў Лабановіч і сам адказаў: «Мука — гэта ўсё тое, што прычыняе нам боль і непрыемнасць. Вось нас павыганяюць са школы з воўчым білетам, аддадуць пад суд, пасадзяць, можа, і ў астрог, або вышлюць, і мы будзем мучыцца. А хіба такіх мала? А хіба мільёны простых людзей не мучацца пад пятою царскіх сатрапаў, памешчыкаў і тысяч іншых абдзіралаў? Ды для мяне зараз даражэй за ўсё на свеце сон». Лабановіч прысеў на пасцелі, зняў хадакі, пільчак, палажыў галаву на падушку і зараз жа заснуў. Турсевіч застаўся адзін за сталом. Спакой яго быў парушаны. Яму шкада было прыяцеля. А горш за ўсё, дык гэта тое, што сам чалавек вінаваты ў сваім няшчасці. Як дапаможаш яму? І што ён гэтым давёў? Было ўжо раз папярэджанне, дык нічому яно не навучыла яго. А яшчэ і казырыцца, нібы ён учыніў вялікі подзвіг. Эх, брат, жыццё пражыць, не поле перайсці. Некалькі разоў Турсевіч ціхенька прайшоўся па пакоіку, асцярожна зазірнуў бакавушку. Лабановіч ляжаў спакойна на правым баку, падпёршы плячом падушку. Сон авалодаў ім так моцна, што нават трудна было заўважыць дыханне. Турсевіч нахіліўся над сябрам. «Вось цяпер ты шчаслівы, бо нічога не думаеш», — падумаў ён, адыходзячы. Новая думка мільганула ў свядомасці Турсевіча і адагнала ўсе іншыя. На ці добра заставацца цяпер у школе небяспечнага палітычным сэнсе настаўніка? Ці не пашкодзіць гэта акалічнасць яму, Турсевічу?
І нібы ў падмацаванне яго разваг на памяць прыйшлі выразы: «З кім павядзешся, ад таго і набярэшся. Скажы, з кім ты сябруеш, я скажу, хто ты». Яшчэ большы неспакой агарнуў Турсевіча. Цяпер Лабановіч у яго думках адышоў на задні план. Прыхапіўшы з сабою падручнік, Турсевіч выйшаў з кватэры, каб на вольным паветры абмеркаваць усё і прыняць нейкае пэўнае рашэнне. Сказаць праўду, разважаў Турсевіч, усё, што паложана праграмай, ён даўно праштудзіраваў, бо не сягоння ж прыйшла яму думка паступаць у інстытут. А часу засталося не так ужо і многа. Пакуль заедзе ў сваю школу, ды прывядзе ў парадак хатняй школьныя справы, дык не за гарамі і той час, калі трэба падавацца ў Вільню, трымаць экзамены. І зноў жа, прыехаць туды трэба таксама загадзя. Думкі Турсевіча пайшлі па той лініі, якая казала, што заставацца тут доўга няма ніякай патрэбы. Такое было прынята і рашэнне. Пад вечар Турсевіч вярнуўся з пагулянкі. Ён меркаваў, што прыяцель, якога ён напалоханы збіраўся пакінуць, ужо абудзіўся, і яны па шчырасці пагавораць аб сваіх справах. Але Лабановіч не абуджаўся, ляжаў у той жа паставе. Не прачнуўся ён і ўночы, і назаўтра раніцаю. Толькі пасля паўдня, каля таго часу, калі ён лёг спаць, Лабановіч расплюшчыў вочы. «А я, брат, думаў, ці не летаргічным сном ужо заснуў ты», – сказаў Турсевіч. «Затое ж выспаўся, як ніколі ў жыцці», – адказаў Лабановіч. Трошкі памаўчаўшы, ён заўважыў: «Можа, яно і не кепска было б, каб заснуць на нейкі год і не прачынацца». Турсевіч паглядзеў на яго і сказаў, цяжка ўздыхнуўшы: «На 1 год, можа, і малавата». Кожная новая змена в абставінах, ці яна добрая, ці благая, выводзіць чалавека з абыклай раўнавагі. Яго агортваюць новыя пачуцці, новыя мыслі і разважанні, у залежнасці ад таго, на які шлях у сілу тых ці іншых акалічнасцей ступае чалавек. Так здарылася зараз і з Лабановічам. Праўда, у яго цяпер не было ніякага акрэсленага шляху, ён проста апынуўся на ростанях, выбіты з каляіны, так ці іначай усталёванага жыцця. Такое становішча яго не дужа засмучала. Наадварот, у гэтай неакрэсленасці была і нейкая свая прываблівасць. Цікава ж ведаць, чым яно ўсё скончыцца. Выдаленне з настаўніцкай пасады не палохала, бо ён ужо звыкся з такою думкаю, і яно не будзе для яго нечаканасцю. А вось як пойдзе жыццё яго далей, што станецца з ім у наступныя дні, як паставяцца да яго ўсе знаёмыя і прыяцелі, калі ён застанецца без службы, у гэтым і заключаецца цікавасць. Ды пакуль служаць рукі і ногі, сіла і здароўе, ён не згіне. Ніякай працы ён не баіцца, бо змалку прызвычаіўся да яе. Наогул жа многа ўперадзе такіх падзей, якіх зараз і не згадаеш. Важна адно – быць жывому, жыць і змагацца. На другі дзень пасля таго, як прачнуўся Лабановіч, каля школьнага ганка ужо стаяла фурманка дзядзькі Нечыпара Кудрыка, таго самага, што першы раз прывозіў яго ў Верхань. Лабановіч дагадваўся аб прычыне такога паспешнага ад'езду яго прыяцеля і госця, але маўчаў пра гэта. Навошта прычыняць чалавеку прыкрасць? Турсевіч жа са свайго боку стараўся не выявіць сапраўдныя прычыны ад'езду, паводзіў сябе так, як бы яму вельмі і вельмі хацелася пабыць яшчэ ў Верхані, ды нічога не зробіш, трэба ехаць.
Ён даволі шчодра расплаціўся з бабкаю Параскаю за паслугі, а бабка была спахмурнелая і невясёлая. Яна ўжо ведала пра нейкія непрыемнасці ў свайго манашка, і ёй было шкада, што яго пакідаюць у такі час аднаго. «Ну, мой дарагі Андрэй», — Турцевіч ціснуў руку Лабановічу і абдымаў яго, «заставайся здаровы, шчаслівым. Можа, ўсё яшчэ абыдзецца. Не прымай блізка да сэрца гэты непрыемны выпадак. Трымайся. А калі што, дык і я цябе не забуду. Дзякуй, дружа, за добрае слово. Няхай жа будзе светлая твая дарога. Жадаю поўнай удачы». Сябры абняліся, пацалаваліся. У Турцевіча на вачах нават паказаліся слёзы. Лабановіч правёў яго да фурманкі. Турцевіч усеўся ў каламажцы, зняў шапку, памахаў прыяцелю. Фурманка рушыла з месца. Пісар Васількевіч, адсунуўшы край фіранкі, потайкам пазіраў са свайго пакоя на развітанне сяброў. Пра здарэнне з суседам яму яшчэ нічога не было вядома, але пісар быў і таму рады, што ненавісная для яго дзяржаўная дума скончыла сваё існаванне, а гэта, напэўна, не дужа радавала Лабановіча. Пастаяўшы на ганку, пакуль фурманка не знікла на павароце, Лабановіч вярнуўся ў свой пакойчык. Дык так. Ён ізноў адзін, быць можа, як ніколі. На сэрцы было сумна. Ад'езд Турцевіча яшчэ болей паглыбляў гэту сумоту. Не скора сустрэнуцца яны. А калі і сустрэнуцца, дык ужо не будзе той радасці, што звычайна ўзнікала пры іх спатканнях. Разыходзяцца іхнія дарогі ў розныя бакі і ў простым, і ў пераносным сэнсе. І зноў ой, мой манашак адзін, спачувала бабка, увайшоўшы ў пакой, і абарвала мыслі Лабановіча. Дарма, бабка Параска, адны мы прыходзім у свет у адзіноце і пакідаем яго. Ну, вось ужо сказаў, пакідаем свет. Няхай пакідаюць яго ліхія людзі, а вам жыць яшчэ ды жыць, і не аднаму, а з прыгожаю жонкаю. І пры гэтым бабка хітра паглядзела на Лабановіча. Якраз і добра, што няма жонкі, лішні быў бы клопат. Чаму ж гэта так? Не паверыла бабка Параска, але засмуцілася, а потым запытала: скажыце, панічок, што з вамі здарылася? Нешта я не ўцямлю. Той паніч, што паехаў, казаў, нядобры выпадак налучыў твайго настаўніка. Ды і вы так гаворыце, што я сама гэта бачу. Нічога страшнага не здарылася. Пачакаем трошкі, ўсё стане ясна, адказаў Лабановіч. Вось таго настаўніка, што быў тут перада мною, перавялі ў другую школу. Дык могуць перавесці і мяне, могуць нават і зусім выдаліць. На дробны маршчыністы твар бабкі легла засмучэнне. Нікуды не перавядуць і не выдаляць, запратэставала яна, і не трэба так гаварыць. Трэба меркаваць, бабка Параска, і так і гэтак ды болей гадаць і пра ліхі канец, каб тое ліха не было для нас нечаканым. Ай, гаворыць немаведама што. Вось пайду ды на картах паваражу, яны скажуць мне ўсю праўду. Яна пайшла ў сваю каморку, выняла з-пад сенніка калоду старых, як і сама яна карт, прысела на табарэцік каля невялічкага століка, што стаяў пры пасцелі, патасавала сваім манерам і пачала спаважна раскладваць іх на 8 кучак па 3 карты ў кожнай. Калі такім чынам карты былі разложаны і ляжалі яны тварам уніз, бабка Параска пераварочвала кучкі ў тым жа парадку, у якім раскладала іх.
Кожная тройка карт мела сваё прызначэнне для дому, для лёсу, для шчасця, для дружбы, ну і гэтак далей. Перавярнуўшы адну карту, бабка Параска пільна ўглядалася. У першай кутцы пасярэдзіне аказаўся вінны туз, а з краю званковая дзявятка, з другога храстовы ніжнік, это значыць Лабановіч. Бабка незадаволена паківала галавою. Такое спалучэнне карт было не ў руку настаўніку, бо яно азначала невясёлыя думкі, згрызоты і цяжкі клопат. Нічога добрага для настаўніка не было і ў другой, і ў трэцяй, і ў наступных кучках карт. То замешваўся нейкі злы і хітры мужчына, то непрыязная жанчына, то сумная дарога. Бабка зусім засмуцілася. Яна змяшала карты, ператасавала, як мае быць, ды зноў пачала новую раскладку. Але і на гэты раз нічога добрага для Лабановіча не варажылі карты. А бабка не хацела мірыцца з гэтым. Шмат разоў раскідала яна карты і толькі тады заспакоілася, калі характар варажбы змяніўся ў лепшы бок. Павесялеўшая бабка Параска паказалася на парозе настаўнікавай кватэры. «Ну, што я вам казала, ўсё будзе добра», – прамовіла яна. «Вось ідзіце ды гляньце, што кажуць карты». «Але ж ты, бабка, нешта вельмі доўга варажыла», – заўважыў Лабановіч. Бабка хітра усміхнулася. «Бо я хацела як найлепей вываражыць для вас». Лабановіч дагадаўся, чаму так доўга варажыла бабка, але не сказаў ёй гэтага. Яна ж так хацела, каб усё скончылася шчасліва для настаўніка. «А што ж там вываражылася?» – запытаў ён, каб не пакрыўдзіць такой жычлівай да яго бабкі. «А вось зайдзіце ды пацікаўцеся. Ды я ж нічого не разумею на картах, а я вам раскажу, што карты паказваюць». 8 кучак карт бабка размясціла ў 3 радкі, ў 2 радах па 3 тройкі, а ў трэцім 2. «Вось зараз усё відно, як на далоні», – прыступіла бабка да тлумачэння і сказала, паказаўшы на першую тройку. «Ад высокага начальніка да вас прыйдуць дужа прыемныя весткі, якіх вы і не чакаеце». «Это вось ён, высокі начальнік?» – запытаў Лабановіч, ткнуўшы пальцам у званковага караля, што быў у першай кутцы карт. Бабка Параска дакорліва паглядзела на настаўніка. «Так паказваюць карты», – заўважыла яна, – «і не смейцеся, бо можаце спалохаць сваё ўласнае шчасце». «Да я, бабка, не смяюся. Хоць мне і смешна, што такі бамбіза, як званковы кароль, высокае начальство». «А чаму ж не высокае? Кожны можа быць высокім, калі яму пашанцуе і Бог дапаможа, гледзячы хто і што яго высока падыме. Ды ты, бабка, проста мудрэц, твоя праўда. Каму пашанцуе, той і ў лапцях танцуе. Шкада толькі, што верыш у карты». Бабка хацела перш пакрыўдзіцца, бо ёй здалося, што настаўнік насміхаецца, але яна стрымалася і толькі з дакорам прамовіла: «Ну, калі вы не верыце картам, дык на што і варажыць?» «Мілая бабка Параска», – сказаў настаўнік, – «веру я ці не веру, гэта адно. А самае важнае дык гэта тое, што мне цікава паслухаць, асабліва калі сама варажбітка такая слаўная і разумная, як ты, бабка Параска». Бабка была зусім абязброена, а Лабановіч яшчэ дадаў: «А тое, што я пасмяяўся са званковага караля, дык ты махні рукою. Рыжы бамбіза змрочнага выгляду. Я толькі падумаў, хто ж з высокага начальства
увасобіўся вобраз званковага караля. І сам сабе адказаў: гэта наш дырэктар народных школ, стацкі саветнік барадаты Акаронка. І сапраўды, у яго падабенства ёсць са званковым каралём, абодва барадатыя, абодва гарбаносыя, абодва панурыя, а ўсё разам абодва дурні. Бабка Параска не магла ўтрымацца супраць такой жартаўлівасці і весялосці свайго настаўніка і сама разрагаталася. А потым, крута змяніўшы вясёлы настрой, сур'ёзна сказала: «Вось тое, што вы смеяцеся і мяне рассмяшылі, ёсць той добры знак, што з вамі нічога прыкрага не здарыцца». І як быў пацвярджэнне слоў і варажбы бабкі Параскі, на другі дзень Лабановічу прынеслі пакет з воласці. Пакет быў даволі ёмкі. Лабановіч выняў з канверта паперу, дзе за подпісам дырэктара народных школ Мінскай губерні Акаронкі выказвалася падзяка настаўніку верханскай школы Лабановічу за ўзорную падрыхтоўку вучняў да экзаменаў. Вярнуўшыся з Мікуціч, Лабановіч не адзін раз прыгадваў хутар Антаніны Міхайлаўны, яе самую сваю вучнёўку Лідачку. Трэба ўсё ж такі зайсці да іх і так ці іначай давесці справу з навучаннем да канца. Абставіны ж зараз зусім іншыя. Не сягоння-заўтра яго Лабановіча са школы звольняць. У гэтым ён ніколечкі не сумняваўся. Не паможа і падзяка дырэкцыі народных школ. Паведамленне паліцыі аб нелегальным сходзе настаўнікаў у Мікуцічах, як відаць, яшчэ не дайшло да высокага начальства. Это высокае начальство кожны раз, калі аб ім думаў Лабановіч, нагадвала варажбу бабкі Параскі, а званковы кароль выклікаў сваім панурым абліччам образ дырэктара народных школ Акаронкі. Цікава, як паставіцца да настаўніка маці з дачкою, калі даведаюцца, што ён без службы. На трэці дзень пасля звароту з Мікуціч Лабановіч накіраваўся на хутар так добра знаёмай дарогай. Параўняўшыся з тым ляском, дзе калісь натрапіліся баравікі, настаўнік збочыў з дарогі, падтупаў па лесе, а потым прысеў на гладка спілаваны дубовы пень. У лесе было так добра і так ціха, што нават прыкрая прыгода адышла на задні план. Ды з ёю Лабановіч ужо звыкся. Яна зараз у мінулым. А жыць трэба сягонняшнім і заўтрашнім. А што ж будзе далей? Ну, зволяцца школы. Куды ж падацца? Што рабіць? Розныя думкі снаваліся ў галаве. Лабановіч выйшаў з ляска. Што ім сказаць? Як сказаць? Пытаў ён сябе. Вось і паваротка збітай дарогі на хутар Антаніны Міхайлаўны. Лабановіч пайшоў паміж палёў, засеяных жытамі і ярыной, па баках нешырокай мала наезджанай дарожкі, сярод розных траў і кветак багата рос і ўжо выспяваў пахучы кмен, закраса шмат якой ежы сялянскага ўжытку. І сама вузенькая дарожка, і прыдарожныя травы і кветкі, і гэты духмяны кмен прыгадалі Лабановічу зараз ужо досыць далёкае дзяцінства, калі ён хадзіў па такіх жа сцежках з маткаю ці адзін і не меў у сэрцы ніякага клопату. Эх, шчаслівыя і незваротныя часы. Лідачка была чамусь упэўнена, што сягоння да іх прыйдзе настаўнік. І той сон, што прысніўся ёй у гэту ноч, як тлумачылі вясковыя жанчыны, азначаў госця. А снілася ёй, што нейкі пачварны жук біўся аб шкло акна, каб заляцець у хату і ўкусіць Лідачку. Калі сон пра жука сапраўды азначае прыход Лабановіча, дык Лідачка на жука зусім не злуецца. Бо хто ж для яе можа быць госцем, калі не настаўнік?
Усіх іншых яна і за гасцей не лічыць. У гэтыя дні, седзячы адна над падручнікамі, Ліда многа думала аб сваім настаўніку. Яна і сама не магла б сказаць, як і што яна думала аб ім. Ён проста стаяў у вачах. То лагодны і добры, то сур'ёзны, як бы трохі сярдзіты. Не знікаў у думках і той выпадак, як ён асцярожна, крадучыся, падыходзіў да яе за палатняную занавеску, стаяў, нахіліўшыся над вучнёўкаю, стаяў і гадаў, ці жыва яна, ці памерла. Некалькі разоў выбегала Ліда на двор, выбірала такую мясцінку, адкуль добра была відна паваротка на іхні хутар, і глядзела, ці не ідзе настаўнік. І не таму, што дужа хацела бачыць яго, разважала яна сама з сабою, а проста так. Мусіць жа нарэшце ён прыйсці. Тым не меней, паглядаючы на дарогу, Ліда азіралася. Ёй усё здавалася, што людзі дагадваюцца, чаго яна глядзіць туды, каго выглядае. А калі сапраўды яна ўбачыла знаёмую постаць настаўніка, сэрца забілася мацней. Хацелася, як і раней, пабегчы насустрач, але не. Гэтага яна не зробіць, бо што падумае маці і што скажуць людзі? Як маладая козачка шмыгнула яна ў хату. Добра, што там не было маткі, іначай яна заўважыла б хваляванне. Самае лепшае сесці за стол, паглыбіцца ў падручнікі і ні на кога не зварачаць увагі. Яна выняла з шуфлядкі падручнікі, разгарнула адзін і стала чытаць аднымі толькі вачамі. Калі б хто запытаў, што яна чытае, дык не адказала б. Яна проста не бачыла літар, бо думала зусім пра іншае. На шчасце, яна сама гэта заўважыла і толькі цяпер убачыла, што разгарнула падручнік па геаграфіі. Всё роўна, геаграфія таксама патрэбная рэч. Пазіраючы ў кніжку, яна думала, дзе зараз павінен быць настаўнік. Нешта ж яго доўга няма? Што ж, няма, няхай зусім яго тут не будзе. Аднак тут грукнулі дзверы з двара, а затым Ліда пачула мерны тупат ног у сенях. Яшчэ адзін момант, і парог хаты пераступіў той, каго яна чакала. «О, якая малайчына моя Лідачка!» — сказаў Лабановіч, спыніўшыся каля парога. «Падручнікаў з рук не выпускае. Дзень добры, Лідачка!» Настаўнік падышоў да стала і павітаўся з Лідаю за руку. «А я вот і ведала, што вы сягоння прыйдзеце», — сказала Ліда. Ёй хацелася расказаць пра жука, што прысніўся ў гэту ноч, але стрымалася, бо ставіць у адзін рад жука і настаўніка незручна. Настаўнік можа пакрыўдзіцца. А скуль жа і як ты магла ведаць, што я прыйду сягоння? Ліда засаромелася, апусціла вочкі ўніз, а потым зірнула на настаўніка. «Вось ведала і ўсё», — адказала яна, не ўдаючыся ў далейшае тлумачэнне. «А ўчора ты думала, што я прыйду?» — дапытваўся Лабановіч. «Нашто я дапытваю яе?» — прамільгнула ў яго думка. Ліда зноў апусціла вочы. «Думаць думала, а чакаць не чакала», — прызналася яна і зірнула настаўніку ў вочы. «А ўсё-такі яна слаўная», — падумаў Лабановіч. У хату ўвайшла Антаніна Міхайлаўна. Лагодная усмешка, заіграўшая на яе губах і расчыніўшая бяззубы рот, сведчыла аб тым, што Антаніна Міхайлаўна рада бачыць настаўніка, якога ўжо з тыдзень тут не было. Яна ветла паціснула яму руку, яе цёмныя вочы засвяціліся прыязным агеньчыкам. У гэту хвіліну яна была нават прыгожаю. Антаніна Міхайлаўна прысела на зэдлік каля стала. «А мы ўжо і засумавалі тут без вас», — пачала яна гутарку. Ліда крыху сумелася, апусціла галоўку.
Відаць, яна баялася, каб маці не сказала, чаго аб іх інтымных гутарках. «Ну, як жа вам ездзілася?» – запытала Антаніна Міхайлаўна. Пытанне было зусім простае, але не так лёгка адказаць на яго, бо за ім стаяла шмат падзей. Цэлы кавалак жыцця. У тым-то і ўся сіла, як ездзілася. Крыху памаўчаўшы, азваўся Лабановіч. Яму трэба было выйграць некаторы час. Хоць ён, ідучы сюды, і абдумаў гутарку з Антанінай Міхайлаўнай і Лідаю, але ў іх прысутнасці падрыхтаваныя сказы былі забракованы. У словах настаўніка Антаніна Міхайлаўна адчула ноткі нейкай непрыемнасці, што здарылася з ім у дарозе. «Да ўжо ж расказвайце ўсё?» – занепакоілася Антаніна Міхайлаўна. Ліда таксама чакала адказу. «З'ездзіў я так, што, напэўна, праездзіў і сваю верханскую школу, і сваю настаўніцкую службу», – сказаў Лабановіч. Антаніна Міхайлаўна і Ліда адразу прымоўклі. «Як жа вас разумець?» – запытала Антаніна Міхайлаўна. «Ці вы проста жартуеце? Як жа так можна праездзіць і школу, і настаўніцкую службу?» «А вось так здарылася», – адказаў Лабановіч. Хацелася сказаць усю праўду, але ён стрымаўся. У такіх справах засцярога ніколі не пашкодзіць. «Мы, маладыя настаўнікі, – казаў далей Лабановіч, – даўно збіраліся з'ехацца памеркаваць аб нашых справах, аб тым, што мы павінны рабіць. І проста, каб пабачыцца, павесяліцца. А хіба да гэтага часу вы не ведалі, што павінны рабіць настаўнікі?» – запытала Антаніна Міхайлаўна. «Ведалі, але не ўсе». «Нічога не разумею», – паціснула плечамі Антаніна Міхайлаўна. «Ну, расказвайце далей». А далей мала чаго засталося расказваць. Нехта, відаць, данёс у паліцыю, што ў сяле Мікуцічы сабралася многа настаўнікаў. А для чаго? Усім жа цяпер вярзецца крамола. Вось уночы і завітаў да нас станавы прыстаў з ураднікам і паліцэйскімі стражнікамі. Перапісалі нас. Ды праўду сказаць, у гэтым і патрэбы не было, бо самі мы падпісаліся. Па-сапраўднаму нас павінны былі арыштаваць. Можа, паліцыя гэта і зрабіла б, калі б не збегся народ». Лабановіч падумаў, ці не сказаў ён такога, чаго б не варта гаварыць. «Ну, вось і ўсё», – скончыў ён сваё кароткае апавяданне. Антаніна Міхайлаўна выяўна спахмурнела. Ліда сядзела панурыўшыся. Маці і дачка некаторы час маўчалі. Маўчаў і іхні госць. «І што ж цяпер будзе з вамі?» – спытала Антаніна Міхайлаўна. «Всё можа быць. Са службы зволяць, могуць арыштаваць і пад суд аддаць». Антаніна Міхайлаўна дакорліва паківала галавою. «І навошта ж было шукаць сабе ліха?» – спыталася яна. «А я вам і казала, каб не ездзілі», – заўважыла Ліда, не падымаючы галавы. «Эх», – уздыхнуў Лабановіч, – «каб ведаў, дзе паваліся, там саломкі падаслаў бы. Жывым жа ў зямлю не палезу. Нічога страшнага я тут не бачу. Ці мала народу сядзіць па астрогах і высылках? Ды, можа, яшчэ нічога не будзе». Каб даць другі кірунак гутарцы, ён выняў і паказаў паперу ад дырэкцыі народных школ, падзяку за добрую падрыхтоўку вучняў да экзамену. «Было б добра, каб добра скончылася», – прамовіла Антаніна Міхайлаўна і цяжка ўздыхнула. «Заўсёды трэба спадзявацца на лепшае. Да і разам з тым не варта быць і занадта бестурботным»,
заўважыў Лабановіч. Лабановіч лягчэй уздыхнуў, апынуўшыся за межамі хутарка. Але было такое адчуванне, нібы ён нешта страціў, і яму чагось бракуе. Праўду сказаць, не дужа прыемна было гаварыць пра няўдалую паездку ў Мікуціч. Прыходзілася выкручвацца, лаўчыцца, каб расказаць усё, і ў той жа час сёе-тое і змоўчаць. Інстынкт самазахавання штурхаў яго на такі шлях, бо настаўнік быў упэўнены ў тым, што так ці іначай яму прыйдзецца мець дачыненне з начальствам і даваць тлумачэнне па сутнасці захопленага прыставам пратакола, а можа адказваць і на запытанні следчага. Гэтага не трэба забываць, да гэтага загадзя трэба рыхтавацца. У сувязі з усім гэтым прыгадвалася размова з Антанінай Міхайлаўнай Лідаю, іхні настрой навеяны тою гутаркаю. Ясна, што асаблівай радасці выказваць яны не будуць, пабачыўшы настаўніка ў сваёй хаце. А калі яго выдаляць са школы, дык, можа, на дзвярах іхняй хаты будзе вісець замок. Але як бы там ні было, Лабановіч цвёрда наважыўся давесці да канца справу з падрыхтоўкаю Ліды, хіба толькі яго ногі не будуць вольна хадзіць па зямлі. Тым часам канчалася лета. Адгрымелі ліпеньскія і жнівеньскія начныя навальніцы, гучна адспяваўшы песні лету. Дзень за днём пусцелі палі. Людзі ўжо збіралі познія пасевы ярыны. Паспявала грэчка. Прасторы зямлі нібы звужваліся ў межах і таілі ў сабе нейкую неакрэсленую і невыказную сумоту. Сціхлі разнастайныя птушыныя песні, адны толькі дружныя вясёлыя шпакі, павыводзіўшы дзяцей, зляталіся ў велічэзныя гурты, ляталі над палямі, то збіваючыся ў густыя чорныя кучы, то рассыпаючыся ў паветры празрыстымі сеткамі. Старыя шпакі відавочна практыкавалі маладых у лятанні, каб умацаваць іх крылі перад дарогай у вырай. Тое самае рабілі і буслы. Яны то збіраліся на грудах на лузе ў цэлыя чароды і доўга павольна пахаджалі, або стаялі нерухома, нібы трымаючы нейкую нараду, то падымаліся высока ў неба і доўга-доўга кружыліся пад аблокамі, выпрабоўваючы сілу сваіх крылляў. Эх, вольныя птушкі! Як не пазайздросціць вашым лёгкім і быстрым крыллям! Канчалася лета, замірала прырода, затухалі яркія агні ясных праменняў сонца, лёгкаю цёплаю смугою, нібы сумам, засцілаліся ціхія далечы з іх лясамі і сіняватымі кудзеркамі далёкіх гаёў і пералескаў. Заспакойваліся і ваколіцы Верханя. Нават пісар Васількевіч, як заўважыў Лабановіч, угамаваўся і паспакайнеў. Да яго вярнулася жонка, пісар спецыяльна ездзіў да яе і ўпрашаў вярнуцца. Ён перастаў піць гарэлку і бушаваць. Быць можа, змене ў паводзінах пісара спрыяла тое, што неўзабаве мелася адбыцца рэвізія валаснога праўлення, аб чым даведаўся ён ад сваіх людзей з канцылярыі земскага начальніка. Як бы там ні было, але пісар нібы стаўся зусім іншым чалавекам, калі да яго зайшоў Лабановіч атрымаць пад распіску пакет. Васількевіч важна сядзеў у канцылярыі за доўгім сталом, засланым сінім сукном і заваленым рознымі справамі ў папках. Васіль Міронович нібы крыху змізарнеў твары, з яго сышла тая азызласць,
што бывае ў людзей пасля працяглага і шчырага прыпадання да бога Бахуса. Угледзеўшы настаўніка на парозе канцылярыі, пісар прыўзняўся ў крэсле, працягнуў суседу руку, як добры знаёмы, як прыяцель. Паказаўшы рукою на крэсла каля стала супраць свае асобы, ён ветла прамовіў: «Прашу садіцца». «Дзякую, Васіль Міронович», — кіўнуў Лабанович галавою ў бок пісара. «Ну, як жывяце, што добранькага ў вас?» — жычліва распытваў пісар. «Які ж гэта лось у лесе паваліўся, што ты рассыпаешся такім дробным макам? Ці, можа, мне пашчасціла?» — падумаў Лабанович і навастрыў вухам. «Ды так сабе нічога, Васіль Міронович, дзякую за ўвагу», — адказаў ён. «Можа, ваша школа мае якія-небудзь прэтэнзіі да валаснага праўлення?» У тым жа тоне спрыяння распытваў далей пісар. Лабанович ускінуў плечы, як бы кажучы гэтым, што ніякіх такіх прэтэнзій школа не мае ні да пісара, ні да воласці. «Што належыць школе ад воласці, тое выпаўняецца», — адказаў настаўнік. «Ну, то й добра, дужа рады, што і вы, ваша школа, не ў крыўдзе на воласць», — сказаў пісар. Гэтым ён скончыў свае папярэднія цырымоніі і перайшоў да справы. «Прабачайце, Андрей Петрович, што патурбаваў вас, я павінен уручыць вам пакет, бо мне прадпісана аддаць яго пад распіску. Вось ён, прашу распісацца ў атрыманні». Пісар палажыў на стол пакет. Лабанович распісаўся ў кнізе «Входящих». Як відаць, пісара забірала цікавасць, што ж гэта за пакет, які трэба аддаваць пад распіску. А можа, яму было вядома, што там напісана, і Васількевіч толькі прыкідваўся, што нічога не ведае, каб паздзекавацца з настаўнікам. «Напэўна, дырэкцыя прадстаўляе вас да ўзнагароды?» — не ўцерпеў пісар. У гэтым запытанні настаўніку пачулася насмешка. «А за што мяне ўзнагароджваць? Мікаду я ўзяў у палон ці што?» «Як за што?» — сказаў пісар. «Была ж вам падзяка за дасканалую падрыхтоўку вучняў да экзаменам». «Ну, мала там што. То быў адзін час, а цяпер іншы. Была, скажам, дзяржаўная дума, а зараз яе няма. У сувязі з гэтым і ў начальства могуць быць іншыя настроі. А ўрэшце, каб не хадзіць у поцемку, паглядзім у пакет». Не спяшаючыся, Лабанович ускрыў пакет, прабег вачыма па напісанаму на машынцы. Тэкст быў невялічкі, некалькі радкоў. «Настаўніку верханскай школы такому-то, педагагічны савет дырэкцыі народных вучылішчаў Мінскай губерніі пастанавіў зволіць вас з настаўніцкай пасады ў верханскім народным учылішчы з 1 верасня гэтага 1906 года. Пад паведамленнем стаяў уласнаручны подпіс дырэктара, стацкага саветніка акаронкі і выкрунтасісты роспіс делавода Давідзіка. Пакуль настаўнік чытаў, пісар пільна сачыў за выразам яго твару, але ніводзін мускул на твары Лабановича не зварухнуўся. Настаўнік яшчэ раз акінуў вачамі бланк. Всё было на сваім месцы. 3 літары МНП, Міністэрства народнага прасвяшчэння, подпісы акаронкі і Давідзіка і пячаць ніжэй подпісаў. Лабанович перадаў паперу пісару. «Пацікаўцеся». Пісар прачытаў яе, здзіўлена зірнуў на настаўніка і доўга моўчкі пазіраў яму ў вочы. «Вас звальняюць з настаўніцкай пасады?» — запытаў ён і яшчэ раз прачытаў паперу. «Ну, вось вам і прадставілі да ўзнагароды», — прамовіў настаўнік.
Ды паслухайце ж, за што? Быць можа, у пісара былі свае грахі перад начальствам, і яго так уразіла вестка аб тым, што настаўнік звальняецца са школы, ва ўсякім разе фальшую здзеку з суседа. У голасе Васількевіча не было, і для яго гэта вестка была нечаканасцю. Якая ж прычына? Дапытваўся пісар. Прычына тут не ўказана. Відаць, прыгадалі мне мае ранейшыя грахі, адказаў Лабановіч. Расказваць пра настаўніцкі з'езд ён лічыў непатрэбным. Развітаўшыся з пісарам, Лабановіч накіраваўся ў школу, якая цяпер была ўжо не для яго. Яшчэ раз ужо дома ў сваім пакоіку прачытаў Лабановіч невясёлае паведамленне дырэкцыі. Цяпер ён пераканаўся, што ўяўляць сабе няўхільную падзею адно, а сама гэтая падзея, калі яна становіцца адбытым фактам, нешта зусім іншае. Дык так. Ён без службы, ён безработны. І ніякіх ілюзій болей няма. Праведзены рубеж, які аддзяляе ад таго, што было і якога не пяройдзеш. Настаўнік азірнуўся навокал. Вось яго кватэра, праўдзівей, яго былая кватэра, сталовая і разам кабінет з 3 вокнамі і спальня за перагародкаю з адным акенцам. Ужо болей як паўгода Лабановіч жыў у гэтай кватэры і не заўважаў яе, а зараз яна ўстала перад ім у іншым асвятленні і ва ўсёй сваёй убогай, але дарагой паўнаце. Цэлы рой думак і вобразаў замітусіўся ў галаве настаўніка. Чамусь прыгадаўся той дзень, калі ён першы раз апынуўся тут і пабачыў запушчаную брудную школу, срэд тунсурчыка ў пасцелі, спатканне з ім, прыгадалася і дарога, і фурман дзядзька Кудрык, і шалёная завея, калі вецер злосна біў аканіцамі ў сцены. Здаецца, было гэта даўно, як далёкі сон, паспеўшы выліняць у памяці. За некалькі кароткіх хвілінак прамільгнула ў мыслях усё, што было звязана з настаўніцкаю работаю, і ўсе тыя этапы, што былі пройдзены за 4 гады. Цельшына, выганы. Всё гэта засталося ззаду, уплыло удалечыню. Бабка Параска ціхенька адчыніла дзверы. Убачыўшы Лабановіча ў глыбокай задумлёнасці, яна спынілася, не пераступаючы парог, а потым ціхенька падалася назад, каб не перашкаджаць настаўніку думаць. А ён нават і не заўважыў, як бабка прыходзіла, як знікла за дзвярамі. Увайшла яна ізноў, трохі шчакаўшы, калі пачула крокі ў пакоіку. Настаўнік ветла сустрэў яе, сагнаўшы з твару адбітак засмучэння. «Заходзь, бабка Параска. Даўно ўжо мы не гутарылі і на картах не варажылі. Сядай, бабка. Большага друга, як ты, ў мяне тут нікога няма». Бабка Параска цяжка ўздыхнула і прысела на дзярвяную канапку каля стала. «Што ты, бабка, зажурылася? Калі вам не весела, дык і мне не весела», — адказала бабка. «А чаму ты думаеш, што мне не весела? Па вас бачу, галубок. Ведаю, што вам цяжка на душы. Але ж вы пра гэта не гаворыце. Не такі вы былі раней», — уздыхнула бабка. «Цяпер вы і жартуеце, і смеяцеся, а сэрца ваша не смяецца і не жартуе. Ці ж я не бачу? Эх, бабка, ты шмат чаго бачыш, але шмат чаго не ведаеш».
Бабка, здавалася, не слухала, што гаварыў настаўнік. Яна сядзела, нізка апусціўшы галаву, паглыбіўшыся ў свае думкі, а потым скінула вочы на настаўніка і паставіла пытанне рубам: «Скажыце, панічок, праўду, якая бяда напаткала вас?» Для настаўніка гэта запытанне было нечаканым. Ён паглядаўся у засмучаны дробны твар бабкі з палосаваны маршчынамі. «Добрае ў цябе сэрца, бабка Параска. Бачу, што ты мяне шкадуеш, як родная маці. А шкадаваць мяне няма чаго. Вся ж моя бяда, як ты кажаш, змешчана вось у гэтай невялічкай пісульцы». Лабановіч паказаў паперку ад дырэкцыі народных школ. «Разлучае мяне з табою і з гэтаю школаю высокае начальство, бабка Параска. Памятаеш, як ты выражыла мне на картах? Высокае начальство спачатку прыслала мне падзяку, што добра вучыў дзяцей у школе, а цяпер кажа: выбірайся вон!» Бабка ў знеменні пазірала на настаўніка. Здавалася, што сэнс настаўнікавых слоў не даходзіў да яе свядомасці, але яна адчула ў іх горкую праўду. «Як жа гэта так?» — узрушылася бабка. «За што такая няласка, такое пакаранне? Што благога вы зрабілі?» Вось у тым-то, бабка, і ўся сіла, што гэта благое розныя людзі разумеюць па-рознаму. Адны дармаеды. Благім лічаць тое, што простыя бедныя людзі, прыдушаныя падаткамі, голадам, бяспраўем, не хочуць мірыцца і дабіваюцца праўды, гатовыя бунтавацца супраць несправядлівага ладу. Ох, панічок, не яны заводзілі гэты лад, і не ім разбурыць яго. Азвалася бабка. Ды не мне вучыць вас, панічок. Пэўна ж, вы болей ведаеце за мяне, але вось вы пайшлі супраць несправядлівага ладу, а вам взялі ды ад службы адмовілі. Яна апусціла нізка галаву і стала хвартухом выціраць слёзы. Лабановіч падышоў да бабкі Параскі і лёгенька пастукаў яе па плячы. «Не плач і не гаруй, бабка. Пабачым яшчэ, на чыім баку будзе верх. Мы яшчэ паваюем. А ты ж, бабка, як жыла, тык і будзеш жыць». Бабка выцерла хвартухом заплаканыя вочы і нос, ды моўчкі пасунулася ў бакавушку, каб там паплакаць па сваім манашку. А можа, яна хацела ў самоце паваражыць на картах, каб дазнацца аб далейшым лёсе настаўніка. Лабановіч у гэты час наважыўся схадзіць да папа. Айцец Владзімір сядзеў у садзе ў альтанцы. З ім быў Віктар і незнаёмы малады чалавек, смуглявы, мускулісты, нібы высечаны з каменю. Каля альтанкі стаяў круглы стол, а вакол яго шырокія лаўкі. Лабановіч акінуў іх вокам. Яму прыйшла ў галаву дураслівая думка пераскочыць цераз стол і лаўкі. «Спрабую», — сказаў ён сам сабе, і, ні з кім не павітаўшыся, разагнаўся і перамахнуў. «Ха-ха-ха! Глядзіце, што з яго выходзіць!» — пахвальна адгукнуўся айцец Владзімір і дадаў: «Ды ў цябе бес гадарынскі ўсяліўся! Браво, браво, настаўнік! Больш за сажань у паветры ляцеў», — азваўся і Віктар. Смуглявы малады чалавек толькі усміхнуўся і аклікнуўся адным словам: «Здорава!» Лабановіч пазнаёміўся з ім. Яго прозвішча было Дзячэнка. Прыехаў ён да Віктара, як да свайго прыяцеля, пагасцяваць. Была тут і іншая прычына.
Дячэнка быў начальнікам баявой эсэраўскай дружыны у адным з украінскіх гарадоў на Дняпры. Паліцыя напала на след і шукала яго. Каб збіць паліцыю з тропу, Дячэнка ў змове са сваімі сябрамі разыграў камедыю самагубства. В адной тагачаснай газеце з'явілася пісьмо прыблізна такога зместу. На Дняпроўскай кручы ў раёне горада К знойдзена запіска невядомага чалавека, які назваў сябе Аўгеній Дячэнка. У запісцы значылася: «Всё абрыдла, не бачу ніякага сэнсу цягнуць далей лямку, якая завецца жыццём. У маёй смерці нікога не вінавачу, прыміш, родны Дняпро, сваё прадонне незадачлівага твайго сына». Напісаўшы такую запіску, Дячэнка прыехаў у Верхань да Віктара і жывіўся ад дароў айца Владзіміра. Айцец Владзімір быў меру выпіўшы і ў добрым гуморы. «Ты што ж гэта так раскакаўся? Скуль у цябе гэты цялячы настрой?» – запытаў ён Лабановіча. Бацька Владзімір, скачуць не толькі з радасці, але і з гора», – заўважыў настаўнік. «Чуў, дружа. Вы, мала сабе пад ногі глядзіце, вось і спатыкаецеся», – паўшчучваў баця Лабановіча, а ў яго асобе і ўсіх неасцярожных маладых людзей. Потым запытаў: «Што ж цяпер рабіць будзеш?» «Падумаю, разгледжуся». «Не прападзе», – упэўнена буркнуў Дячэнка. «Ведаеш, што я табе скажу», – гаварыў далей баця, не то сур'ёзна, не то жартліва. «Падавайся ў папы». «Так, вось тут у маім прыходзе і аставайся. Будзем удвух Бога хваліць і капейку заганяць, і ніякі нам чорт не брат». «Кепскі з мяне Божы служка», – жартам адказаў Лабановіч. «Вельмі добрым і не трэба быць. Не дужа ўдавайся ў святасць, бо лішняга й свінні не ядуць. Але і лайдаком празмерным не трэба быць, а так сабе, сярэдзінка на палавінку. А ўрэшце, як сабе хочаш», – заключыў баця, махнуў рукою, падняўся і пасунуўся ў папоўскія харомы. «А вам трэба звязацца з партыяй сапраўдных рэвалюцыянераў», – сказаў Лабановічу Дячэнка, – «і стаць членам партыі. Партыя паможа вам у многім. У яе ёсць сувязі, праз яе можна і работу знайсці». «А ў якую партыю вы мне раіце пайсці?» – спытаў Лабановіч. «У партыю сацыялістаў-рэвалюцыянераў. Яна, як ніякая іншая партыя, выражае інтарэсы сялянства». Лабановіч усміхнуўся. «Кепскі быў бы той сват, які не пахваліў бы сваю маладую. Ну што ж, паглядзім ды паслухаем, як яно што. А за добрыя словы дзякую». Частка другая. На крыжовых дарогах. Колісь яшчэ ў дні юнацтва мяне зачароўвалі прасторы зямлі з іх шматлікімі гаманкімі дарогамі, шырокімі і вузкімі, роўнымі і крывымі, наабапал якіх сям-там вынікалі купчастыя ліпы, стромкія таполі або старыя кучаравыя хвоі. Мяне вабілі неакрэсленыя далечы, маўклівыя і мудрыя ў сваёй задумлёнасці, з іх узгоркамі, далінамі і крыніцамі, з тонкімі палоскамі лясоў на небасхіле, дзе зямля нібы сходзіцца з небам. І ўсё гэта прыкрывалася празрыстаю заслонаю сіняватай смугі. Што хаваецца за заслонаю сінечай смугі?
якія праявы, якія людзі сустрэнуцца мне на шляху вандравання, праз якія абшары зямлі пройдуць пуцявінкі і куды яны прывядуць. Нічога цікавейшага на свеце не было тады для мяне, як прыўзняць заслону сінечы і зазірнуць за яе рубяжы. Там, думалася, я знайду ўсе адказы на пытанні, пазнаю таямніцы жыцця. Жыццё ж такое складанае, і так многа ў іх нечаканасцей, крутых паваротак, што неспакушанаму юнаку цяжка было разабрацца ва ўсіх разнастайных праявах і ацаніць іх так, як яны таго заслугоўвалі. Вось чаму так радасна было ісці ўсё далей і далей, каб зведаць невядомае, убачыць нябачанае. З таго часу шмат прайшло гадоў. Многа дарог перамералі мае ногі. Розныя людзі сустракаліся ў маім вандроўніцтве. Шмат хто з іх стаўся мне блізкім і дарагім, і шмат каго з іх сягоння я не далічваюся. І сам я прытаміўся за гэты час, і ўсё болей і мацней адчуваю спрадвечную і непераможную сілу прыцягнення зямлі. Але шумяць і гамоняць несупынныя хвалі жыцця, і ўсё тыя шырокія, яшчэ болей прывабныя далечы разгортваюцца перад вачамі. Новыя прасторныя дарогі расчыніліся перад нашымі народамі, і не гасне нястомнае жаданне зірнуць за заслону заўтрашніх дзён. Будьце ж вы светлыя і радасныя наступныя дні людства. «Давай сядзем тут», — прамовіў Янка, паказваючы рукою на сасновыя круглякі. Перш чым сесці, Янка спасцярожліва зірнуў на мястэчка, кінуў погляд перад сабою. Брат Янка, ты стаў штось баязлівы, падазроны», — заўважыў Лабановіч, і адною рукою крэпка прыгарнуў прыяцеля. Янка тукала жартліва адказаў у евангельскім тоне: «Блюдите, како апасно ходзіце». Прыняўшы сур'ёзны выгляд і панізіўшы голад, ён сказаў: «Трэба, браце, быць асцярожнымі. Усе мы звольненыя настаўнікі, што збіраліся ваяваць з царом, знаходзіўся на вялікім падазрэнні ў начальства і аддадзены пад тайны нагляд паліцыі. Разумееш, Васпаня?» «Тут і разумець няма чаго», — азваўся Лабановіч, хоць тое, што сказаў Янка, яго моцна затрывожыла. Гэта і трэба было чакаць, ды гэта толькі уступ да далейшых рэпрэсій. «Так жа нас не пакінуць», — дадаў Лабановіч і запытаў: «Але адкуль ты ведаеш, што мы пад наглядам паліцыі?» Янка хітра зірнуў на Андрэя, падняў палец угору і сказаў: «О, гэта, брат, тонкая палітыка. Аказваецца, што ў лагеры нашых ворагаў ёсць і нашы прыхільнікі». «Што ты кажаш?» — здзівіўся Лабановіч. «Ты толькі маўчы, гэтыя весткі пачуў я з ураднікавага дому, таго сівага даўжэразнага кашчэя, што першы кінуўся на наш пратакол у часе налёту прыстава са стражнікамі». «Ну, это ўжо зусім цікава. Няўжо гэты кашчэй наш прыхільнік?» «Не ён, а яго дачка Аксана». «Здзівіў ты мяне, Янка. Як жа я зараз паверу, што да цябе не горнуцца дзяўчаты», — пажартаваў Лабановіч. «Ну, гэта яшчэ нічога не значыць. Справа тут не ва мне, а ў тым, што ўраднікава дачка спачувае нам, спачувае той справе, за якую нас павыганялі са школ». «Вось яно што! Дзівосныя справы, браце Яне! І навіны якія!» — азваўся трохі здзіўлены і зацікаўлены Лабановіч.
А якая яна гэта Аксана? Прыгожая? Ну, як на чый густ, абыякава сказаў Янка. Відаць было, што ён хацеў заінтрыгаваць прыяцеля і не адказваў проста на яго пытанне. А ўсё ж такі не адступаўся Лабановіч. Янка адказаўся ў тым жа тоне: каму падабаецца поп, каму пападдзя. А каму Папова дачка, а каму Ураднікава? Паддражніў Янку Лабановіч. Янка весела засмяяўся. Ну і на зола ж ты, Андрэй, сказаў ён. І няхай сабе. Сам пабачыш яе, а калі ўжо так хочаш ведаць, дык скажу. Нішто, дзяўчына. Русявая, танклявая, высокая, белы твар, носік даўгаваты, але твару не псуе. На шчоках румянак сухотніцы. Ну, што? Цяпер ты задаволены? Ой, калі б я быў мастак-маляр, дык я напісаў бы яе партрэт з тваіх слоў. Так добра і падрабязна апісаў ты Аксану, заўважыў Лабановіч і падміргнуў прыяцелю. Эх, брат, махнуў рукой Янка, няважныя мы з табою цяпер кавалеры-жаніхі. То на нас пагаліцца бяздомных басякоў. Ну, гэта ты не кажы, запратэставаў Лабановіч, сякую такую цану маем і мы. Па-першае, у нас маладосць, мы здаровыя, любім жыццё і моцна чапляемся за яго. Па-другое, новыя дарогі расчыняюцца перад намі, няхай сабе неакрэсленыя, трудныя, няпэўныя. Дык няхай жыве наша вандроўніцтва па свеце. Я заўсёды адчуваю сябе добра, калі ў мяне ёсць апора і ёсць друг, з якім можна адвесці душу, запазычыць сілу хвіліны заняпаду. Вось я і зараз рад, што сустрэў цябе, бо я ўжо быў, закіс трохі. Дзе ж ты зараз жывеш? Чым і як мацуешся? Жыву я, можна сказаць, паміж небам і зямлёю. Вандрую з ячонкі ў стаўбуны. Сталага месца покі што яшчэ не маю. Хаджу ды прыглядаюся да зямлі. Праўдзівей пад ногі сабе. Мне ўсё здаецца, што я знайду 1740 рублёў і 54 копейкі. Ні болей, ні меней. Лабановіч засмяяўся і патрос прыяцеля за плячо. Ты не смейся, далі Бог, думаю, што знайду 1740 рублёў. Пачакай, а чаму ж яшчэ і 54 копейкі? А чорт іх ведае, убіліся мне ў вочы. Срэбраны паўрубель з міколкам 2 палачкі, медны траяк і 1 копейка. Так і стаяць яны ў маіх вачах. А можа, я вар'яцець пачынаю? Спытаў самога сябе Янка, ды тут жа дадаў. Дык не, з глузду мне цяжка з'ехаць, бо яго ў мяне не так ужо багата. Янка, не паважаеш ты самога сябе. Глуздоў цябе больш як на аднаго чалавека. Нічога я не ведаю, адказаў Янка, табе збоку відней. Ёсць глузды. О, то і дзякуй Богу. Лабановіч павярнуў гутарку ў другі бок. Што ж мы, сядзець будзем тут, на гэтых бярвеннях? Давай падамося куды-небудзь, ды пагутарым, як таго вымагае наша становішча. Янка ўскочыў з бервяна, гатовы падацца хоць на край свету, і прадэкламаваў. Казак, любі мяне, куды хочаш, вядзі мяне. О-о! Бачыш, які ты спрытны, вядзі яго, а можа, васпан павёў мяне. Ты ж гаспадар і жыхар тутэйшых мясцін, заўважыў Лабановіч. Быў конь ды з'ездзіўся, прызнаўся Янка. Але раптам набраўся смеласці, падняў угору правую руку і выгукнуў. Ёсць яшчэ порах у парахаўніцах. Гайда да Шварца! Гулять дык гулять, давай на копейку квасу.
Да сяброў вярнуўся добры гумор і дураслівы настрой, яны забыліся нават, што знаходзяцца пад патайным наглядам паліцыі, і пра Аксану, ад якой даведаўся Янка пра гэта. Ідучы глухімі закавулкамі ў шынок да Шварца, Янка прыгадаў семінарскі великапостны спеў. «Покаяние отверзи, медвери жизнедавче, утренюет бо дух мой ко храму святому твоему». Удвух пачалі яны перайначваць царкоўны тэкст, прыстасоўваючы яго да шынка Шварца. Атрымалася так. «Заведение отверзи, медвери, отче Шварче, утренюет бо дух мой к шинку святому твоему, живот на сей поджары весь опустошен, но яко щедр напой мя благоутробною твоею гнилостью». «Добра, я и право добра», — сказал Янка. Прыяцелі засталіся задаволенымі вынікамі свае творчасці, яны напаўголасу спявалі перайначаную песню, людзі, якім давялося сустрэцца з імі і пачуць матыў святога спеву, зычліва пазіралі на іх, як на маладых набожных хлопцаў. «Ха-ха-ха! Ну вось і напаткалі мы новую прафесію», — смяяўся Янка Тукала. «А што ж? Зложим целый репертуар таких песень, да и пойдем по фестах, сядем на цвинтары каля церквы и будем давать концерты, а люди не поскупятся на медяки спевакам». Прыяцелям было весела і смешна. У такім настроі ступілі яны на парог шварцавага прытулку. Прытулак гэты быў для іх не новы. Шварц, увішны чалавек сталых гадоў, заўсёды быў рады гасцям, асабліва такім, як настаўнікі. Шварц трохі чуў пра здарэнне з імі, але што яму да таго? Зайшлі, значыць, дадуць утаргаваць. У шынку пахла гарэлкаю, селядцамі, дзёгцем, і быў яшчэ такі пах, якога не вызначыць самы напрактыкаваны нос. Падлога была ўся ў плямах, затаптаная мокрымі лапцямі і ботамі. «Дзень добры, ойча Шварча!» — прывіталі госці гаспадара. Шварц ускінуў на іх чорныя вочы, усміхнуўся. «Дзень добры, але што гэта такое ойча Шварча?» — пацікавіўся ён. «Это значыць, дзень добры, бацька Шварц». «О, гэта добра!» Гаспадар, як відаць, застаўся задаволены такім зваротам. Ён павёў гасцей у глыб свае хаты, ў чысты пакойчык, хоць і не праветраны. Але госці былі людзі непатрабоўныя, пакойчык у поўнай меры задавольваў іх, як задавольвала і гасціннасць самога гаспадара. «Ну, чаго загадаеце падаць, якіх трункаў, якой закускі?» Госці паглядзелі адзін на другога. Ім пачулася некаторая іранічнасць у словах Шварца, хоць ён і не меў гэтага ў думках. «Ну, чаго ж?» — перапытаў Янка. «Дайце на першы пачатак па бутэльцы піва на брата, селедчыка замарынаванага. Гаспадыня пана Шварца, вялікая мастачка, марынаваць селядцы». Шварц задаволена засмяяўся. «Ну, добра», — сказаў ён і выйшаў. Былыя настаўнікі мнагазначна пераглянуліся. «Бачыш, Янка, — сказаў Лабанович, — а ты нядаўна гаварыў, што нікудышныя мы людзі. А вось Шварц ставіцца з павагаю да нас. А гэта, дружа, значыць, што мы нешта важым. Не ведае Шварц, што в нашым кармане вож на аркане», — заўважыў Янка. «А хіба нашы кішэні так ужо спусташыліся?» — запярэчыў Лабанович. «А хто нядаўна казаў? Ёсць яшчэ порах у парахаўніцах, а твае 1740 рублёў 54 копейкі, а?»
Ведаў бы, то не казаў бы пра сваё багацце. Іхняя гутарка на гэтым спынілася. У дзвярах паказалася шварцава служанка з падносам у руках, на якім было піва і закуска. За служанкай увайшоў сам Шварц. Будьце ласкавы, вось піва, а вось сяледчык і хлеб. За хлеб Шварц грошай не бярэ, сказаў гаспадар і ўрачыста выйшаў з бакавушкі. Госці сядзелі, частаваліся. Хутка ад марынованага селядца засталася адна толькі галава ды хвосцік. Заказалі яшчэ пару піва і пару селядцоў. Настаўнікам стала яшчэ весялей. Іх не палохала зараз ніякая прыгода невядомых наступных дзён. Са Шварцам разлічыліся па-людску і моцна ціснулі яму руку на развітанне. Ідучы з прыяцелем у смалярню, Янка гаварыў аб яўрэйскай інтэлігенцыі, з якой пазнаёміўся ён і якой у стаўбунах было даволі многа. Яму абяцалі падшукаць неблагі заработак па спецыяльнасці. З ліку гэтай інтэлігенцыі можна у першую чаргу назваць Міру Савельевну, дантыстку. Някепска развіты малады парикмахер Мітальзон. Ёсць і студэнты, у якіх можна раздабыць добрых кніг. Вся гэта інтэлігенцыя шчыра спачувае выгнаным настаўнікам і гатова падтрымоўваць іх чым толькі можа. Смалярня стала на некаторы час галоўным штабам двух закадычных прыяцеляў Лабановіча і Тукалы. Невялікія вузенькія сенцы разгароджвалі хату лесніка на дзве палавіны. Чысцейшую Владзімір адвёў для брата Андрэя. Больш глухі і зацішны куток, як тут, цяжка было знайсці. Але глухмень і зацішак не забяспечвалі ўпэўненасці ў тым, што сюды не зазірне вока непатрэбнага чалавека, асабліва цяпер, калі настаўнікі знаходзяцца пад наглядам паліцыі. Сябры не забываліся на гэта і нічога крамольнага, недазволенага паліцэйскімі прадпісаннямі не трымалі ў лесніковай хаце. Розную ж недазволеную літаратуру, брашуркі, лісткі, адозвы яны хавалі ў нетрах глухога густога лесу. Літаратуру прыносіў потайкам Янка з мястэчка, у якім ён з дапамогаю рэвалюцыйна настроенай моладзі знайшоў сабе аселасць і невялікі заработак. Сябры сустракаліся часта, ці то ў мястэчку ў цеснай каморцы Янкі, ці тут у смалярні. Удвух было весялей, ды і шмат паўставала пытанняў, якія вымагалі свайго вырашэння. Для такіх спраў болей надавалася смалярня, а таму сябры тут часцей і сустракаліся. Аб чым толькі не гаварылі яны ў доўгія восеньскія вечары і ночы ў зацішнай хатцы. Першым чынам трэба было дамовіцца, як трымацца на допыце. Не толькі ім, але і ўсім зволеным настаўнікам. А што допыту не абмінуць, сябры ў гэтым не сумняваліся. Яшчэ ў тую пару, калі пратакол настаўніцкага сходу папаў у рукі паліцыі, хтось з яго ўдзельнікаў падаў думку. У выпадку непрыемнай гутаркі з начальствам гаварыць, даводзіць, што сход быў выпадковым і не ставіў сабе ніякіх рэвалюцыйных мэт. Гэты варыянты прынялі за аснову сваіх паказанняў саматужныя юрысты Янка і Андрэй. Але яго трэба было абмеркаваць з усіх бакоў, каб усё было падобна да праўды. Сябры пачынаюць рэпетыцыю. То той, то другі з іх бярэ на сябе ролю следчага. Наўперад выступае Янка. Следства вядзе ён па ўсіх правілах юрыдычнай навукі. Пасля некаторых трафарэтных пытанняў, як імя па бацьку, прозвішча, колькі гадоў, ці быў пад судом, ці не быў следчы, пераходзіць да допыту па сутнасці справы. Падопытны Лабановіч у сваіх адказах займае тую пазіцыю, аб якой дамовіліся.
Следчы ставіць пытанне: вы сцвярджаеце, што не мелі намеру склікаць недазволены з'езд настаўнікаў і не ставілі перад сабою крамольных злачынных мэт. А як жа пагадніць вашы сцверджанні з тым, што запісана вось у гэтым багамерзкім пратаколе, дзе стаіць і ваш подпіс? Следчы сурова пазірае на паддопытнага. Лабановіч напускае на сябе выгляд невіннага чалавека. Я не ведаў, што было запісана у пратаколе, гаспадзін следчы, адказвае ён. Следчы паціскае плячамі, злая ўсмешка крывіць яго губы. Як жа вы падпісвалі тое, што вам невядома? Цікавіцца следчы. А калі б у пратаколе было напісана: «Этым я абавязуюся усунуць у петлю галаву, каб мяне павесілі». Што? Вы і тады падпісаліся б, насядае ён. Паддопытны, адказваю журботным тоне. Вядома, калі б я не чытаў пратакола і не ведаў, што ў ім напісана, дык і пад такім пратаколам падпісаўся б. Вось гэта міла, выгуквае следчы. Яны зноў ехідна, як і сапраўдны следчы, пасміхаецца. Растлумачце, я вас не разумею, зварачаецца ён да паддопытнага. Паддопытны сарамяжліва і вінават апускае вочы, хвілінку думае: п'янаму гаспадзін следчы і мора па калена, прызнаецца ён і дадае: за кампанію, як кажуць, цыган павесіўся. Янка не датрымаў ролі і весела зарагатаў. А ведаеш, сказаў Янка, някепска атрымоўваецца, далібог. Ты ж, трэба аддаць табе справядлівасць, пытанні стаю казуістычныя. Хваліць следчыцкі талент Янкі Андрэй. Тут не абышлося без таго, каб сябры не пахвалілі адзін аднаго за ўдала праведзеныя ролі. Але гэта толькі пачатак. Добры ж пачатак, палавіна справы. Дык трэба прадоўжыць следства. На гэты раз следчым робіцца Лабановіч, і ролі мяняюцца. Пачатку паўтараецца той жа ўступны допыт, а затым працяг па сутнасці справы. З вашых слоў выходзіць, што вы падпісалі пратакол, не ведаючы, што ў ім запісана, толькі таму, што вы былі п'яны і не зналі, што рабілі. Так я вас разумею? Пытае следчы Лабановіч паддопытнага Янку Тукалу. Так, пацвярджае Янка. А дзе вы напіліся і з якога поваду? Янка напускае постны выгляд, збіраецца з думкамі. Выпілі на сяброўскай маёўцы. Пачатку, як кажуць, на ўлонні прыроды за сялом. А потым дадалі яшчэ ў мікуціцкай школе на кватэры свайго калегі Садовіча. Стала быць, мелася нейкая рэальная прычына для такой выпіўкі. Вось вы і скажыце, якая гэта была прычына? Паддопытны спачатку крыху мнецца, а потым кажа: асноўная прычына, гаспадзін следчы, была ў тым, што і нашаму брату, вясковаму настаўніку, часамі хочацца выпіць, тым болей у такой вялікай кампаніі. Гэта праўда, кампанія вялікая, задужа нават вялікая для сяброўскай маёўкі, як сцвярджаеце вы. Заўважае следчы. Паддопытны не крыўдзіцца за гэту заўвагу і прадаўжае сваё тлумачэнне. Сяло Мікуцічы, гаспадзін следчы, славіцца тым, што з яго выходзіць многа настаўнікаў. Дык нічога дзіўнага няма ў тым, што летам іх з'язджаецца многа ў сваё сяло да бацькоў. А вось з іншых мясцін былі тут настаўнікі, вядзе сваю лінію следчых. Іх было мала, гаспадзін следчы, ды і то гэта ўсё блізкія прыяцелі, аднакашнікі настаўнікаў, выйшаўшых з Мікуціч. Ну, а вы? Таксама з Мікуціч? Пытае следчы. Я тут па суседству.
Мая вёска вярсты 2 адгэтуль. Летам я ўвесь час праводзіў з сябрамі ў Мікуцічах. Так весела там, падае рэпліку следчы. Мы ўтварылі там на кватэры Садовіча пры школе гурток настаўнікаў і займаліся падгатоўкаю да экзаменаў на атэстат сталасці, дае тлумачэнне Янка. Вашу сталасць вы засведчылі ў сваёй крамольнай рэзалюцыі, кажа бязлітасны следчы. Потым рэзка мяняе тон. Давайте кинем гулять у хованки, говорит он. Факт есть факт, а документ застаецца документом. Следчы падымае ўгору ліст паперы, які павінен азначаць документ, і ўжо болей спакойна гаворыць: прызнавайцеся, хто пісаў тэкст гэтага паскуднага протакола? Пасля кароткай паўзы ён дадаў: памятайце, што шчырае ўсведамленне злачыннасці і праўдзівае прызнанне свае віны толькі зменшыць ступень справядлівага пакарання. Паддопытны спачатку маўчыць, а потым лагодна заяўляе: мне няма ў чым прызнавацца, бо я не толькі не ведаю, хто пісаў протакол, але і не ведаю, што ў ім напісана. Киньте дурака валяць, грыміць следчы. Гаварыце праўду, хто складаў протакол. Калі хочаце ведаць праўду, дык скажу. Протакол напісаў бог Бахус. Адказвае таксама крыху ўзлаваны паддопытны. Прыяцелі не датрымліваюць далейшай камедыі, весела рагочуць. Ай, няхай ты скісні, замарыў мяне, аж лабаціна ўпарылася, гаворыць Янка і выцірае хустачкай лоб. Што скажаш, Яня? По-моему, не кепска. Калі мы ўсе разыграем такую боскую камедыю, дык я і права добра будзе. Шлях працярэблены, адзываецца Янка. Застаецца толькі пашліфаваць некаторыя дробязі. Можа, следчы, ты ці я не так часамі запытваў, а паддопытныя часамі не так адказвалі? А як ты мяркуеш? Можа, Бахуса трэба зняць, а тую ж думку выказаць трохі іначай, заўважае Лабановіч. Справа, браток мой, не ў дакладнай тэрміналогіі, была б толькі верна і неразнабойна вызначана лінія агульных паводзін. Нарэшту, вядома, трэба падгладзіць, падчысціць. Я, ў прынцыпе, не супраць Бахуса, Янка. Быць можа, гэта наша знахадка? Тысячы людзей ускладалі віну на беднага Бахуса, і гэта часта памагала ім. А ну ж і нам ён саслужыць службу. Прыяцелі пераходзяць да канчатковага афармлення допыту і апошніх заключэнняў. Застаецца толькі пазнаёміць усіх удзельнікаў настаўніцкага з'езда ў Мікуцічах, каб усе зволеныя настаўнікі ігралі в адну дудку. Ніякага раней абдуманага намеру не было. Паўстала другое пытанне: якім спосабам паведаміць сябрам аб прынятай лініі паводзін на допыце? Адказ быў адзін: толькі вусна і ў потайку. У заключэнне Лабановіч сказаў: трымайся, Янка, нас яшчэ лёсы невядомыя чакаюць. Падаць духам не будзем. Не будзем, падхапіў Янка. Мы яшчэ пакажам, што такое агаркі санкюлоты. Сцеражыцеся, багацеі, бедната гуляе. Пасля таго, як настаўнікаў павыганялі са школы, яны называлі сябе агаркамі. Это значыць людзьмі, выкінутымі за парог жыцця. Праз колькі дзён пасля рэпетыцыі допыту да Лабановіча зайшоў брат. Для цябе, браце, наклёўваецца школа, прамовіў Владзімір. На яго губах красавалася хітраватая усмешка. Лабановічу здалося, што брат хоча пакпіць з яго,
напэўна, пад'язджае з нейкім жартам. У які бок ты ківаеш, Уладзік? Якая можа быць для мяне школа? Недаверліва зваўся Андрэй. Маленькая школка тут, у смалярні. Не разумею, што ты хочаш сказаць, прызнаўся Андрэй. А Владзімир казаў далей. Справа залежыць зараз ад цябе. Згодзішся вучыць, і вучні будуць па 3 рублі ў месяц з носа. Было б добра, каб яны былі, але дзе ўзяць іх? Тут Владзімир раскрыў карты. Некаторыя бацькі з суседніх вёсак, дачуўшыся, што тут пад бокам ёсць настаўнік, прасілі Владзіміра перагаварыць з братам, ці не ўзяўся б ён вучыць іхніх хлопцаў. Весці іх у Стаўбуны далекавата, ды яшчэ трэба знайсці кватэру, плаціць за яе, пасылаць харчы, а так было б зручней. Лягчэй прайсці 2-3 вярсты да смалярні, чым ехаць вёрст 10 да мястэчка. Дык як ты глядзіш на гэта? Запытаўся Владзімир. Ахвотна ўзяўся б вучыць, рабіць жа мне няма чаго. Колькі набярэцца вучняў? 7-8 хлопцаў, а то можа і болей. Ой, гэта добра! Не ведаю толькі, як размясціць школу. Пра гэта ты не думай, сказаў Владзімир. Яшчэ дні праз 2 школа была зусім гатова прыняць непрадбачаных вучняў. Змайстравалі просты доўгі стол, паставілі 2 лаўкі па адзін і па другі бок, а ў адным канцы табарэцік, прафесарскую кафедру. Такая гісторыя адчынення школы ў смалярні на вялікую радасць Лабановіча і задаваленне вяскоўцаў, бацькоў 9 вучняў. Хоць Лабановіч зараз быў далёка не паўнапраўны настаўнік, ад начальства не пастаўлены, але ён адчуваў вялікае задаваленне, калі ў леснікову хату прыйшло 9 хлапчукоў рознага ўзросту і рознай адукацыі. Даволі было палавіны дня, каб устанавіць ступень падгатаванасці вучняў. Самаму старэйшаму з іх, Тодару Бярвенскаму, было ўжо каля 16 гадоў. Гэта быў рослы дзяцюк. Некалькі зім хадзіў ён у школу, але з вялікімі перапынкамі. Са школьнай праграмай ён сёе-тое ведаў, а наогул быў малапісьменны. Яго ўжо болей займалі дзяўчаты, чым кнігі. Але жыццё прымушала ўзяцца за навуку, хоць бы здаць экзамен за курс пачатковай школы. У школе сярод шумнай грамады невялікіх хлапчукоў Бярвенскі пачуваўся не дужа ёмка. Вось чаму з вялікаю ахвотаю пайшоў ён у зацішную смалярню да Лабановіча. У Тодара была і асаблівасць гаворкі. Калі дзеяслоў канчаўся на «аў», ён вымаўляў «оў», браў – броў, араў – ароў, баранаваў – баранавоў, ну і іншыя. Все астатнія вучні былі ад 11 да 13 гадоў. Яны таксама вучыліся ўрыўкамі, прапускалі заняткі, слаба ведалі навуку ў межах школьнай праграмы. Па азнаваемленні Лабановіч падзяліў іх на 3 групы, па 3 вучні ў кожнай. Вышэйшая група, у якую ўваходзілі Тодар Бярвенскі, Якім Пракопік і Паўлюк Глушка, сярэдняя і група найболей адсталых. З усёю адданасцю заўзятага настаўніка пачаў Лабановіч заняткі са сваімі нешматлікімі вучнямі. Перш за ўсё іх трэба было забяспечыць належнаю колькасцю пісьмовых прыналежнасцей, кнігамі-падручнікамі і іншымі дапаможнымі рэчамі школьнага ўжытку. Всё гэта было раздабыта стараннем самога настаўніка і дзякуючы некаторым грашовым выдаткам яго выхаванцаў, якія загарэліся шчырым жаданнем вучыцца. З ранку да вечара крукам сядзелі вучні і настаўнік за сталом, то ўткнуўшыся ў кнігі, то ў сшыткі, то глыбака думна падымалі ўгору вочы, калі рашалі задачы. Тут не было такога распарадку, як у звычайных школах. Перапынкі рабілі у меру патрэбы, не лічачыся з тым, колькі часу адводзілася заняткам па тым ці іншым прадмеце.
Саматужная школа ў смалярні абмежавала час Лабановіча, што ніколькі не турбавала яго, бо гэта была жывая і прывычная яму справа. Янка тукала, шчыра парадаваўся за прыяцеля. «О, брат, — сказаў ён, — нашага брата голымі рукамі не возьмеш. Ён жывучы, як палын, і жыць будзе, пакуль карэння з зямлі не вырвеш». Каб не замінаць прыяцелю ў занятках, ён таксама абмежаваў свае наведванні ў смалярню. Але не было ніводнага тыдня, каб яны не сустракаліся, ці на кароткі, ці на болей доўгі час, не пагаманілі аб розных рэчах і справах. Гэта ўжо сталася патрэбаю, доўга заставацца адзін без другога яны не маглі. Пагаманіць жа заўсёды было пра што. Жывучы ў мястэчку і сустракаючыся з местачковай інтэлігенцыяй, Янка быў да некаторай ступені ў курсе розных палітычных плыняў, але ніводнаю з іх не захапляўся, стаяў збоку ад іх, прыглядаўся і прыслухоўваўся да ўсяго, што гаварылася, каб усё ўзважыць сваім уласным розумам, прапусціць праз свае думкі. Часамі ён нават пасмейваўся з местачковых лідараў дробна-буржуазных партый і з іх бясстрашнасці. Янка казаў, кожны гэткі цыган сваю кабылу хваліць. Мяне яны ўсе хочуць залучыць на свой бок. Я слухаю, мне прыходзяць на памяць местачковыя крамнікі, што стараюцца зацягнуць у сваю краму пакупніка, каб прадаць яму тавар і зарабіць на продажы. Кожны разрываецца, даводзячы, што самая сапраўдная партыя ёсць тая, да якой ён сам належыць. Ды хто бачыў тую праўду? Дзе яна і якая яна? Я, прызнацца, не бачу яе. Помніш, як мы вывучалі у Новым Завеце? Пілат пытаўся ў Хрыста, а што ёсць ісціна? І адказу не пачуў. Унь, куды завярнуў ты, Янка? Крыху здзівіўся Лабановіч. Залезеш, браце, у такія нетры, што і не выберешся. А ўсё ж такі, што такое праўда? Упёрся Янка. Калі Христос не здолеў даць адказ Пілату на запытанне, што ёсць ісціна, дык я табе скажу. Праўда? Гэта, брат, тое, у што ты веруеш так, што і другіх прымусіш паверыць. Патрос галавой Янка. Завілавата і не акрэслена. Це діло трэба разжувати, як кажуць украінцы. Бяда наша, Янка, ў тым, што мы не падкаваныя. Невялікая наша адукацыя, каб правільна падысці, крытычна паставіцца да праграмы розных палітычных партый. У іх сам чорт нагу зломіць, заўважыў Янка. Слухаеш аднаго здольнага прамоўцу, дык здаецца, што ён гаворыць праўду. А паслухаеш другога, яшчэ болей здольнага і красамоўнага, які будзе абвяргаць першага і даводзіць правату сваіх поглядаў. Дык выходзіць, што праўда на баку гэтага, другога. Можа, і правільна, што такое хістанне ёсць вынік невялікай адукацыі, згадзіўся Янка, але тут жа запярэчыў. Не, браце, не в адукацыі справа. Вось кадэты вельмі адукаваныя людзі. Гэта ўсё прафесары, адвакаты, рэдактары газет, часопісаў. Дык няўжо ж ісці за імі і прызнаць, што яны кажуць праўду? Не варты кадэты таго, каб гаварыць аб іх нават у маёй смалярні, сказаў Лабановіч. Справа ў тым, што кадэты манархісты, хоць афарбоўка ў іх трохі іншая, чым, скажам, у акцябрыстаў і ў другіх падобных партый. Раз яны стаяць за манархію, якую б там ні было, дык цвілы грош цана ім. Што праўда, то праўда, згадзіўся з сябрам Янка. Всё ж большасць партый сходзіцца ў адным. Яны стаяць за тое, каб скінуць цара. Калі ж гэта так, то я згоден тут ісці з імі ў ногу і бяру ад іх усё, што спрыяе пагібелі цара і самадзяржаўнага ладу. У гэтым выпадку я падобен да пчалы,
што збірае мёд з розных кветак, абы толькі паўнейшы быў вулей. Вось яны, гэтыя кветкі. Янка выняў з-за пазухі жмут пракламацый, згорнутых у трубку. Перш за ўсё, кажа Янка, трэба занесці іх у лес і схаваць у нашай скарбонцы. Лабановіч узяў пракламацыі. І ты не баішся насіць іх? Спытаў ён, падміргнуўшы. Янка засмяяўся. Бог не папусціць, свіння не з'есць. А калі б пабачыў, што мяне запыняць і зробяць вобыск, дык сказаў бы, а я еду якраз у паліцыю. Недазволеную літаратуру знайшоў. Ха, так бы яны табе і паверылі. Ну, што ж, купіў, не купіў, а патаргаваць можна, у тым жа вясёлым тоне адказаў Янка. Это таксама правільна. Але ці думаў ты, збіраючы вось гэтыя кветкі, што сярод іх могуць быць і атрутныя? Покі што пра гэта не думаў. Я, брат, заходжу з прынцыпу, што Бог даў, тое ў торбу. Будзе зручная часіна, перагледзім іх і тады аддзелім плевелы ад пшаніцы. Плевелы спалім, а чыстую пшаніцу паложым у жытніцу, як вучыць Христос. Здорава засвоіў ты евангельскую навуку, пажартаваў Лабановіч. Без Бога ні да парога. А з Богом хоць за выварат, у тон прыяцелю дадаў Лабановіч, намякаючы на патайное сховішча забароненай літаратуры. У лесе пад кареннямі вывернутай старой яліны. Прыяцелі добра зразумелі адзін аднаго і накіраваліся ў лес да патайнога сховішча. Амаль кожную суботу над вячоркам, калі Лабановіч адпускаў сваіх вучняў да хаты, Янка Тукала прыходзіў да прыяцеля ў смалярню. Янка любіў цішыню і спакой, якія панавалі ў глухім кутку сярод лесу, дзе праводзіў заняткі Лабановіч. Спатканні заўсёды былі жаданымі, радаснымі, вясёлымі. Бадай кожны раз, прыходзячы да сябраў адведзены, Янка захапляўся прытулкам свайго прыяцеля, утульнасцю, глухменню. Тут, брат, як у Бога за пазухаю. І не бачыш ніводнай паліцэйскай морды. Проста рай. Звычайна Янка прыносіў сякія такія навіны, цікавыя кніжкі, раздабытыя ў мястэчку, чуткі, звязаныя з палітычным становішчам у Расіі, весткі аб намерах прагрэсіўных людзей, імёны іх не называліся, выдаваць новыя газеты, часопісы. Расказвалі, што нібыта рыхтуецца выпуск беларускай газеты, чаго яшчэ амаль ніколі не бывала. Все гэтыя навіны прыемна хвалявалі сяброў і служылі багатаю страваю для гутарак. Размовы часта цягнуліся за поўнач, калі прыяцелі ўжо ляжалі цвёрдай сялянскай пасцелі пад адною коўдраю. Гаворка часамі пераходзіла ў звычайнае фантазёрства, ў жарты, у неіснуючыя сітуацыі, поўныя дасціпных, смешных выдумак. Прыяцелі шчыра заліваліся такім смехам, якога ў іх даўно ўжо не было. З гэтай прычыны Янка аднойчы заўважыў: я ніколі так весела не смяяўся, як цяпер, калі страціў школу і бадзяюся адзін, як воўк па глухіх дарогах. Вось гэта і добра, Янка, падтрымаў яго Лабановіч. Смех не грэх, а галавы не вешай. Але глядзі, брат, каб не давялося нам паплакаць. Калі надыдзе такі час, дык што ж, і паплачам. Слёзы, кажуць, ачышчаюць чалавека. Няхай лепей нашы ворагі плачуць, азваўся Янка. Пасля такіх вечароў і начлегаў, калі прыяцелям падыходзіла пара развітацца, Янка непрыметна цішэў, замыкаўся ў сабе, і ўся яго вясёласць знікала. Што зажурыўся, мой дружа? Пытаў яго Лабановіч. Янка нібы абуджаўся ад сну, падымаў на прыяцеля шэрыя, удумлівыя вочы.
А чаго мне журыцца, казаў ён. Жонкі няма, дзеці дома не плачуць, ды і дому няма. Я вольны, як вецер у полі. Дык чаго журыцца? Не, брат, не хітруй, прызнавайся, кажы праўду. Янка прымаў паставу акцёра і трагічным голасам казаў: «Праўда можа забіць чалавека, калі яна не ў часе выяўляецца». Хто табе сказаў гэта? Такі сказ я вычытаў у Артура Шніцлера, адказаў Янка і ўжо натуральным голасам дадаў: «Умеюць жа людзі выказваць такія цікавыя думкі. Чаму яны не прыходзяць у маю галаву? Каб ты паставіў сабе задачу складаць такія сказы-афарызмы, дык, можа, не горш, чым Шніцлер атрымлівалася б. Чорт яго ведае, хіба можна? Ай, можа, папрабаваць, а?» Згаджаўся павесялеўшы Янка. Ён яшчэ болей павесялеў, калі Лабановіч раптам заахвоціўся прайсціся разам да мястэчка Стаўбуны. «Вось гэта голас! Чаму не прайсціся?» — падхапіў Янка. «Слухай, я, можа, таму і зажурыўся, як ты кажаш, што мне прыйшоў час развітвацца з табою», — прызнаўся ён і дадаў: «Можа, на пошце і пісьмы будуць для цябе?» — спакушаў ён сябра. А Лабановіч і сам падумаў аб пісьмах, але прыяцелю сказаў: «Без цябе і мне аднаму сумна». Яны сабраліся і выйшлі з лесніковай сядзібы. «Я павяду цябе новаю дарогаю, па якой ты яшчэ ніколі не хадзіў. Праўда, будзе трохі далей, затое ж новыя малюнкі разгорнуцца перад табою», — сказаў Лабановіч, беручы кірунак улева ад пераезда. «Ну што ж, давай», — адгукнуўся Янка. «Я люблю ўсё новае, нябачанае і ўсё, што павялічвае дарогу». Выйшлі ў цёмныя ляды, з вярсту ішлі паўздоўж старога яловага лесу, крута павярнуўшы ўправа. Лабановіч часта спыняўся, зварачаў увагу Янкі на цікавыя мясціны. «Зірні, Янка, бачыш? Кудзерка лесу сярод высечанай агромністай лясной прагаліны, нібы зялёны астравок у пустэлі. Правда, прыгожы гаёк?» «Сапраўды прыгожы», — пацвердзіў Янка. «Ведаеш, гэтая кудзерка пакінутага лесу нават выклікае такі жаль, нібы яна адзінокая сірата. А паглядзі, колькі на гэтых лядах пераспелай травы, ды якой травы! І вось гіне марна, ды аддай яе людзям, у якіх няма сенажаці, сярпамі павыжыналі б яе. Дык не можна, скарбовая, княжацкая», — абураўся Лабановіч. «А што князю мужик, беззямельнае сялянства? Быў бы напханы свой трыбух. Вешаць трэба такіх гадаў», — заключыў Янка. Восеньскі дзень, шэрае неба, засланае роўным аднастайным покрывам суцэльных воблакаў, і самі цёмныя ляды з пажаўцелаю высокаю травою, дзе пагульваў неспакойны вецер і шаптаў ёй нікому невядомыя казкі, всё казала аб заміранні жыцця прыроды і наводзіла неакрэслены смутак на сэрцы двух вандроўнікаў. Навокал было глуха, маўкліва, панура. Ляды скончыліся. Вандроўнікі выйшлі на пустое запушчанае поле. Ужо колькі гадоў гаспадары перасталі засяваць яго, бо з засеву ледзь-ледзь збіралі насенне. На поле наступаў маладзенькі хвойнічак, усё болей і болей займаючы яго закінуты разлог. З правага боку маленькая вёсачка. Лявей выступаў вакзал і ўжо вядомы нам вятрак на горцы. Тым часам прымоўкшыя вандроўнікі выйшлі на добра знаёмую дарогу, што вяла ў Мікуцічы. «Стой, Янка, спынімся і паклонімся дарозе, што прывяла нас да пакуты. Памятаеш,
у Дастаеўскага. Я не табе пакланіўся, а тваёй пакуце. Янка паглядзеў на дарогу і ўздыхнуў. Чаго ўздыхаеш, браце? У мяне нарадзіўся афарызм, адказаў Янка. Ну, кажы. Ідучы рабіць сур'ёзную справу, не забывай узяць з сабою розум, калі ён у цябе ёсць. Лапановіч громко зарагатаў. Ну, вось бачыш, Янка, афарызм не горшы за шніцлераўскі, толькі не зусім арыгінальным. Нешта падобнае сказана ў Іпсана. Ну што ж, сказаў Янка, жабрак жабраку ведён па кійку. Сябры развесяліліся і накіраваліся ў мястэчка, зрабіўшы вярсты 3 лішніх. Нікуды не заходзячы падаліся на пошту. Пошта была зачынена, Янка бачыў, як прыкра было прыяцелю. Андрэй жа і праводзіў яго з-за пошты. Што за свінства, абурыўся Янка, зачыняць у святы дзень, калі бедным людзям зручней за ўсё завітаць сюды. Але пастой, сходзім на кватэру Івана Павловича, это цвілога балбеса. Іван Павлович толькі што вылез са свайго бярлогу, памыўся, апрануўся, наведвальнікаў сустрэў прыязна, яму учора пашчаслівілася, ён выйграў у карты 7 рублёў 30 копеек. Ахвотна пайшоў на пошту, бо яна была зачынена па яго віне. Да запатрабавання? Запытаў Іван Павлович, стоячы за перагародкаю, і хітра падміргнуў Лабановичу. Ён перакінуў некалькі пісем і падаў адно Лабановичу. Пэўна, гэтага чакалі, пасміхнуўся паштавік. Быстро зірнуўшы на пісьмо, Лабанович палажыў яго ў кішэню, не падаючы знаку, што гэта яго ўзрушыла. Сябры развіталіся з Іваном Павловичем. На гэты раз Лабанович заклікаў Янку да шварца. Пасядзеўшы з гадзіну і выпіўшы па бутэльцы піва, прыяцелі разышліся. Прыходзь жа вольным часам да мяне, дарагі мой Янка, ды прынось афарызмы. Прыйду і афарызмы прынясу. На мяне цяпер наплыла афарызмавая хваля, пажартаваў на развітанні Янка. Апынуўшыся ў дарозе адзін, Лабанович выняў з кішэні пісьмо. Дарагі Андрэй Петрович, так пачыналася яно. Я доўга не пісала, вам не было і няма чым пахваліцца. У гарадскую жаночую школу не прынялі мяне, хоць экзамены здала шмат лепей, чым многія паступаўшыя са мною. Не было каму закінуць за мяне слова. Можа, мне не варта было гаварыць загадчыцы школы, што да экзаменаў рыхтавалі мяне вы. Што буду рабіць далей, пакуль што не ведаю, хутчэй за ўсё пайду па бацькавай дарозе. У мамы ёсць знаёмыя, калегі майго таты. Паступлю на работу і буду вучыцца на тэлеграфістку. Мы з мамаю часта ўспамінаем вас. Мама пасылае вам паклон. Пішыце, як вы жывяце, што ў вас чуваць, бывайце здаровы, ваша вучнёўка Ліда. Цэлы клубок думак і пачуццяў выклікала гэта кароценькае, акуратна і грамотна напісанае пісьмо. Балюча разанулі па сэрцу словы. Можа, мне не варта было гаварыць загадчыцы школы, што да экзаменаў рыхтавалі мяне вы. Што гэта? Дакор ці шчырасць? Горкі жалі смутак па лідацы агарнулі Лабановича. Ён некалькі разоў перачытаў пісьмо, і вобраз Ліды, якую налучыла першая прыкрая няўдача і, можа быць, з-за настаўніка, як жывы паўстаў перад яго вачамі.
Цяпер стала ясна, што дарогі іх не сыдуцца. Спахмурнелы, адзінокі ішоў ён у смалярню. Заняткі ў саматужнай школе ішлі сваёю чаргою. Яны дапамагалі Лабановічу вызваляцца ад лішніх думак і непатрэбных настрояў. Праз некаторы час выявілася, што вучні старэйшай групы настолькі пасунуліся наперад у навучанні, што ўжо можна было гаварыць і пра іх экзамены. Гэта акалічнасць асабліва ўзрадавала Тодара Бярвенскага. І хлопцы сталі займацца яшчэ старанней. Паўставала адно пытанне: ад якой школы пасылаць іх на экзамены? Выпадак з Лідачкаю прымушаў Лабановіча ставіцца болей прадбачліва і адказна да сваіх выхаванцаў. Найлепшае выйсце — перагаварыць з мясцовым настаўнікам і заручыцца яго згодаю прадставіць на экзамены хлопцаў Лабановіча як сваіх, як вучняў стаўбуноўскай школы. Не было падставы думаць, што стаўбуноўскі калега не згодзіцца з гэтым. Але наперадзе была яшчэ ўся зіма. Хопіць часу, каб вырашыць гэта пытанне, абы толькі нішто не парушала наладжанай работы і тых планаў, што былі ў Лабановіча. Вечарам, калі ён заставаўся адзін, апаноўвалі розныя думкі. Ён выходзіў з дому праветрыцца і ў самоце аб усім падумаць, усё абмеркаваць. Неразлучна спадарожыў яму ў думках вобраз Лідачкі і ўсе тыя падзеі і малюнкі, што злучаліся з ёю. І дзяўчына была для Лабановіча зараз такой мілай, такой прывабнай, дарагой, як і ўсё, што адыходзіць ад нас і не варочаецца. Ёй трэба напісаць пісьмо. Напісаць прыязна, шчыра, праўдзіва. Вечарам ён сядзе за стол, запаліўшы простенькую сялянскую лямпу, і будзе пісаць пісьмо. Яно ўжо складалася ў мыслях. З пагулянкі Лабановіч вярнуўся ў змярканне, пераступіўшы парог сваёй школы, ён заўважыў постаць чалавека за вучнёўскім сталом. У хаце было зусім ужо цёмна, і пазнаць незнаёмага было трудна. І як жа здзівіўся Андрэй, калі пачуў так добра знаёмы голас і словы прывітання: «Няхай не падзе на цябе цень бярозы, пад якой сядзеў грэк». «Янка!» — вывукнуў Лабановіч, і на прывітанне прыяцеля адказаў: «Няхай не апынешся ты ў становішчы сабакі, што сядзіць на плоце». Такія былі ў іх агаркаўскія прывітанні. «Не чакаў мяне?» — запытаў Янка, выходзячы з цемнаты насустрач Лабановічу. «Прызнацца, такі не чакаў», — з ноткаю здзіўлення сказаў Андрэй. «А я, бачыш, тут як тут. Маладзец, што прыйшоў. Заўсёды рад бачыць цябе, пэўна, не з пустымі рукамі, а з афарызмамі прыйшоў». «Не, брат, не з афарызмамі, а з нечым болей важным». Лабановіч пачаў крыху трывожыцца. Янка дастаў з бакавой кішэні ліст паперы, сеў бліжэй да цьмяна гарэўшай лямпы, да яго падсеў і Лабановіч. Угары на разгорнутым лісце паперы былі напісаныя ад рукі, а потым адбіты на шапірографе два словы: «Таварышы настаўнікі», а далей ішоў тэкст звароту. Група нашых таварышаў настаўнікаў, якія сабраліся летам гэтага года ў сяле Мікуцічы для абмеркавання сваіх прафесіянальных інтарэсаў, асабістых і школьных, зволена з настаўніцкіх пасад бяздушнымі чыноўнікамі-бюракратамі. Ні расследавання, ні суда над імі не чынілі, угледзеўшы, як відаць, у сходзе настаўнікаў бунтарства і крамолу. Мы самым катэгарычным чынам пратэстуем супраць такой паліцэйска-бюракратычнай расправы над нашымі таварышамі і калегамі.
Мы зварачаемся да ўсіх настаўнікаў мінскай губерніі выказаць самы рашучы пратэст з поводу расправы над нашымі калегамі. Пасады звольненых настаўнікаў аб'яўляюцца пад байкотам. З пачуцця таварыскай салідарнасці ніхто з настаўнікаў не павінен займаць месцы зволеных таварышаў, каб не пераходзіць у лагер іх ворагаў. Унізе было напісана ад групы настаўнікаў мінскай губерніі. Скончыўшы чытаць адозву, Янка запытаў: «Што? Бачыў, кум, сонца?» Лабановіч паківаў галавою, і трудна было зразумець, ці рад ён быў, ці не рад. «Не ведаю, браце, якое гэта сонца». «А як все ж таки расцэньваеш ты гэты дакумент?» «Дадатна», крыху падумаўшы, адказаў Лабановіч. «Справа, браце, у тым, што, як кажуць, не звяліся яшчэ багатыры на нашай зямлі. Нас пазвальнялі, а вось знайшліся паміж нашаю братвою людзі, аб якіх мы нічога не ведаем, і якія не мірацца з нашым звальненнем, заступаюцца за нас, пратэстуюць, і наша справа такім чынам набывае пэўны водгук. Вось у чым дадатнасць адозвы, невядома чыёй рукою напісанай. Для нас жа асабіста, як табе сказаць, быць можа, гэты дакумент пагаршае наша становішча. Всё, што не робіцца, робіцца к лепшаму, заўважыў Янка. Але ты кажаш праўду. Нам гэта адозва можа пашкодзіць. Мне ўжо казаў цвілы паштавік. А ці не ваша, васпане, гэта работа? Ці не вы самі напісалі адозвачку? Так могуць паставіцца і нашы следчыя. А таму трэба ўсё гэта ўлічыць і ўнесці некаторыя дадаткі ў наш допыт. У кожным разе адозву трэба занесці пад выварат, нядобра будзе, калі яна пападзе ад нас у рукі паліцыі. Сябры зараз жа апрануліся і пашыбавалі ў лес, каб палажыць у скарбонку тое, што Бог паслаў. Скарбонкаю называлі яны дзярвяную невялікую скрынку, залітую зверху смалою, каб не гніла. Як толькі звярнулі яны з дарогі ў лес, Лабановіч раптам спыніўся. «Стой», — сказаў ён ціха, — «скажы, якім чынам папала да цябе адозва? Дзе ты яе ўзяў?» «Хацеў сказаць табе пра гэта і сказаў бы, ды ўсё не было зручнага моманту. Быў я сягоння на пошце, а ты самы паштар Уласік адвёў у бок і перадаў мне яе. Пытаюся, дзе ўзяў? Ён толькі падняў палец угору і прашаптаў: «Маўчы». А потым пачаў пасмейвацца, ці не самі мы пісалі зварот да настаўнікаў. Цікава, прамовіў Лабановіч. А ці не думаеш ты, што гэты паштавік паліцэйскі агент? Можа, знарок далі яму адозву з тым, каб ён падсунуў нам? А навошта ім так рабіць? Які сэнс у гэтым? А сэнс можа быць такі, калі паліцыя дазнаецца, што ён перадаў адозву табе, і нам яна стала вядома, дык зробіць вобыск, каб мець супраць нас уліку. Чорт іх ведае, сумеўся Янка, усё можа быць. А мо проста гэты паштавік праўнук гогалеўскага паштмайстра, які любіў свежыя весткі, сказаў Янка. Адным словам, дружа, так ці сяк, але вуха будзем трымаць чуйна, а вочы зорка. А калі павядзецца з боку следства гутарка аб звароце да настаўнікаў, дык гавары, адозву бачыў і чытаў, а спытаю, дзе ўзяў, кажы, на пошце чыноўнік даў. Чыноўніка, браце, змешваць сюды не трэба. Можа, ён хлопец шчыры і толькі прыкідваецца дурачком, заўважыў Янка. Ты праўду кажаш, згадзіўся Лабановіч. Лепш сказаць тады, што адозву прыслалі па пошце ў канверце як пісьмо. А да чыноўніка будзем прыглядацца.
і ў гутарцы з ім лішняе слова не гаварыць. Калі ж ён паліцэйскі агент і правакатар, тады можна сказаць, што адозву даў ён. У лесе было ўжо зусім цёмна, калі прыяцелі прыйшлі пад выварат. Лабановіч добра ведаў патаіны куточак, дзе была схована скрынка. Янка стаяў тут жа, хацеў выказаць нейкую думку, але ўстрымаўся. Сілуэт Лабановіча ледзь-ледзь вырысоўваўся з цемры. Некалькі хвілін ён увіхаўся каля патайнога закавулачка пад вываратам, пакуль не намацаў скрынку. Ён злёгку падцягнуў яе, каб зручней было адчыніць вечка. Нарэшце адозва была схована ў скарбонцы. Лабановіч наўгад, бо нічога не было відаць, прыгладзіў пясок, вылез з-пад выварату і сказаў: «Гатова?» «Ведаеш, Андрэй», — парушыў лясную глухмень Янка, «крыху нават рамантычна». Потым ён змяніў тон і прамовіў: «А што было б, каб у гэтую хвіліну наскочыла паліцыя і гаркнула: рукі ўгору! Дык возьце вы, галубчыкі, і асвяцілі б нас ліхтарыкамі». Так бывае ў прыгодніцкіх раманах, а жыццё стварае такія сітуацыі, што і прыдумаць нельга, адказаў Лабановіч. А ўсё ж такі, Андрэй, цікавы твой куток. Ну, далі Бог, цікавы. Не спяшаючыся, асцярожна прабіраліся сябры густым лесам на дарогу. Заўтра завідна прыйду сюды наводзіць парадак пад вываратам, каб надаць яму першапачатковы выгляд, сказаў Лабановіч і дадаў: «Всё ж такі, Янка, цікава жыць на свеце». «На гэты выпадак я прыдумаю афарызм», — азваўся Янка. Ранічкаю назаўтра ён падаўся ў стаўбуны і, паціскваючы на развітанне руку сябра, выказаў афарызм: «Смерць — пачатак новага жыцця». Праз некаторы час, напярэдадні 2 святочных дзён, зноў прыйшоў Янка Тукала. Хоць Лабановіч успрымаў афарызмы свайго сябра як больш-менш трапныя жарты, але над апошнім «смерць — пачатак новага жыцця» ён мімаволі задумаўся. Што меў на ўвазе Янка, выказваючы такую мысль? Чым яна выклікана? І прыйшоў да заключэння, што пад смерцю, напэўна, разумеўся выварат, як рэштка паваленай ветрам яліны, дзе яны хавалі забароненую літаратуру. Сама ж гэта літаратура засявала пачаткі новага сацыяльнага ладу. Ці верна разгадан афарызм? Лабановіч так і не запытаў Янку, бо ён прынёс болей важную навіну. Якраз на адзін святочны дзень у Мінску назначаўся канспірацыйны сход прадстаўнікоў розных рэвалюцыйных падпольных арганізацый. Запрашаліся і зволеныя настаўнікі. За 2 дні свят можна было лёгка з'ездзіць і вярнуцца назад. Сябры параіліся, варта ці не варта ехаць, хоць паслухаць, што будуць гаварыць людзі з падполля, дужа хацелася. Непакоіла тая акалічнасць, што яны пад наглядам паліцыі і сваёю паездкаю могуць засыпаць сход. Але іх браўся завесці адзін падпольшчык, які меў практыку ў справах канспірацыі. Была ў яго партыйная мянушка Шэрасенька. Сябры вырашылі ехаць. Янка для храбрасці і большай смеласці сказаў: «Пусціўся Мікіта ў валакіту, дык ідзі не аглядайся. Як добра казаў Нічыпар Янкавец». Некаторым хваляваннем сябры селі ў вагон поезда, што раніцой адыходзіў на Мінск. Шэрасенька даў ім інструкцыі, як трымацца сярод незнаёмай публікі ў поездзе, каб нічым не зварачаць да сябе ўвагі, паводзіцца проста, натуральна, не напускаць на сябе сур'ёзнай заклапочанасці і не пачынаць гутаркі з рознымі пранырамі, аматарамі пагаманіць. А паўдні
Нашы вандроўнікі прыехалі ў Мінск. Шарасенька даў адрас таго дома, дзе павінен быў праходзіць сход. Ён параіў дабірацца паасобку, наўперад конкаю, а далей ісці пехатою. Дом знаходзіўся на Камароўцы. Тады гэта быў ужо край горада, яго ваколіца, дзе стаяў высокі бор, а з-за хвоі выглядалі сям-там ладныя простыя домікі, пабудаваныя на гарадскі лад. Гаспадары здавалі іх пад дачы. У адным з такіх домікаў мелася адбыцца патайная нарада. Шарасенька даў і пароль, каб увайсці ў канспірацыйны дом. Паклон ад Шарасенькі. Першым сеў на конку Янка Тукала. Андрэй пачакаў другой. Сябры дамовіліся спаткацца каля дома, каб увайсці туды разам. Яшчэ здалёк заўважыў Лабановіч сябра. Янка бестурботна шпацыраваў па вуліцы, адышоўшыся на значную адлегласць ад запаветнага доміка, які ён нагледзеў загадзя. Хоць сябры трохі пабойваліся і падазрона кідалі потайкам позіркі на людзей у кацялках, але Лабановіч не мог утрымацца, каб не пажартаваць. «Паклон ад Шарасенькі», — сказаў ён ціха сябру. «Глядзі, каб не было паклону ад кацялка», — яшчэ цішэй заўважыў Янка, намякаючы, што тагачасныя шпікі царскіх ахранак звычайна хадзілі ў кацялках. Сябры трохі патупалі, а потым, украдкам азірнуўшыся, шмыгнулі ў двор. Сустрэў іх сам Шарасенька. «Трэба перадаваць паклон ці не», — сказаў жартам Янка, каб надаць сабе крыху смеласці. «Можна і без паклону», — усміхнуўся Шарасенька. На вешалцы ў пярэдняй вісела чыёсьці ладнае паліто з добрай матэрыі, жаночы капелюшык, два буржуйскія капелюшы і некалькі кепак. Госці таксама пазнімалі свае мізэрныя паліто і шапкі. Шарасенька павёў сяброў у пакой, наўперад пастукаўшы ў дзверы. Дзверы зараз жа злёгку прыадчыніліся, у рошчыну дзвярэй паказаўся даўгаваты тонкі нос і чорныя вочы. Убачыўшы Шарасеньку, даўгаваты нос расчыніў дзверы шырэй. «А, калі ласка», — сказаў малады хлопец, уласнік тонкага носа, чорных брывей і вачэй. За сталом у пакоі на самым відным месцы сядзеў стары чалавек гадоў пад 70 з пышнаю сіваю барадою. Ён найболей кінуўся ў вочы ўвайшоўшым сябрам. Барада і аблічча гэтага чалавека ў некаторай ступені рабілі яго падобным да Льва Талстога. Пра гэта ведаў сам барадаты стары і дужа ганарыўся такім падабенствам. Гэта быў вядомы ў той час народаволец. Вся сям'я яго належала да розных рэвалюцыйных плыняў. Стары нарадаволец арганізаваў нелегальны гурток сялян з бліжэйшых навакольных вёсак. Апрача самога нарадавольца, у пакоі былі яго сын, хваравіты на выгляд чалавек, маўклівы, нібы нечым незадаволены, і дачка. Сын безуважна глядзеў кудысь у неакрэсленыя прасторы, а дачка з цікавасцю пазірала на новых людзей. Яна была ўжо не першай маладосці, працавала доктаркай у адной з земскіх бальніц. Быў тут яшчэ незнаёмы, даволі малады чалавек з зыркімі цёмнымі вачамі і рухавым тварам. У часе гутаркі, а гаварыць ён любіў і гаварыў громка і ўпэўнена, весела пасмейваўся, а калі ён смяяўся, то смяяўся ўвесь яго твар, вочы і губы, прычым верхняя губа падымалася ўгору і расчыняла дзясны з буйнымі крэпкімі зубамі. Прозвішча яго было Кандаковіч. Калі нарадаволец ганарыўся падабенствам да Льва Талстога, то Кандаковіч славіўся асабістым знаёмствам з Караленкам. Тон гутарцы, як відаць, задаваў стары нарадаволец. Было такое ўражанне, што размова нейкая тут вялася і спынілася толькі з прыходам новых у гэтай кампаніі настаўнікаў. Шарасенька пазнаёміў іх з нарадавольцам і з іншымі асобамі, што былі ў пакоі
Стары падняў вочы з-пад навіслых сівых брывей, агледзеў настаўнікаў беглым поглядам. «Прашу садіцца», — прамовіў ён і паказаў на канапу. «Так, настаўніцтва сіла», — заўважыў Кандаковіч. «Нямецкія настаўнікі наладзілі французам седан, яны перамаглі Францыю». Заўвага была зусім недарэчы, думкі Кандаковіча ніхто не падтрымаў. Нарадаволец памяшаў лыжачкай у шклянцы чаю, палыкнуў глыток, цмокнуў разы два губамі, лізнуў языком куточкі губ. «Гэта верна», — азваўся ён. «Всякая разрозненная сила, собраная в одно, звязаная крепким обручом и накіраваная в один пункт, робіць цуды. Гэта заўсёды трэба мець на ўвазе». Для Кандаковіча словы нарадавольца былі тою саломінкаю, якая зараз жа пераходзіць у цэлы мост да вялікай гаворкі. Ён лічыў сябе высокаінтэлігентным чалавекам і выдатным прамоўцам. Кандаковіч часамі казаў, што калі выступае з прамоваю, то гаворыць узрушана і горача, яго сяды-тады трэба стрымліваць. «Святая праўда», — падхапіў ён словы нарадавольца. «І бяда толькі ў тым, што не так лёгка згуртаваць разрозненыя, як вы слушна кажаце, сілы. Вось, да прыкладу, нас, рэвалюцыйна настроеных людзей, сабралася тут не так многа, а такой бясспрэчнай для ўсіх яснай прымальнай асновы, на якую сталі б мы ўсе як адзін чалавек, няма. Адзін разумее справы грамадскага жыцця так, другі іначай. Ад гэтых і розных плыняў у нас многа. Больш таго, вось, скажам, я належу да беларускай сацыялістычнай грамады. Нашай арганізацыі свая спецыфіка. Сюды далучаецца нацыянальны момант. Але мы, грамадаўцы, не ва ўсіх поглядах сходзімся. Ды гэта, можа, і не бяда. Чым болей у букеце кветак розных адценняў, тым багацейшы букет. Ну, а калі ў букеце будуць адны толькі чырвоныя ружы, то як, па-вашаму, такі букет будзе бедны? Падала прамоўцу рэпліку дачка нарадавольца. Кандаковіч весела засмяяўся ўсім сваім тварам, паказаўшы буйныя жаўтаватыя зубы. «Пытанне, Вера Анатольевна, і дамскае, і ў той жа час філасофская», — адказаў ён. Кандаковіч хацеў пагаварыць шмат болей, але ў пакой увайшлі яшчэ два чалавекі. Абодва яны былі здаравякі, шырокія, грамозныя, адзін чарнявы, плячысты, з пышнымі чорнымі вусамі, крыху касавокі. Адно вока пазірала, як кажуць, на Маскву, другое на Варшаву. На выгляд яму можна было даць гадоў за 30. Другі быў яшчэ шырэйшы ў плячах і ростам, вышэйшы, з дабрадушным тварам, з вялікай светляваю галавою. Абодва яны збіраліся рэдагаваць розныя выданні. Чарнявы намячаўся калі не ў рэдактары, дык у намеснікі рэдактара першай беларускай газеты, якая мелася выходзіць у бліжэйшыя дні. Прозвішча яго было Уласюк. Ні да якой партыі ён не належаў, называў сябе незалежным хутаранінам, хоць цалкам падзяляў праграму беларускай сацыялістычнай грамады. Другі, таксама будучы рэдактар новага часопіса, але ўжо іншага кірунку, быў сацыял-дэмакрат Кастогін. У мінскай прагрэсіўнай газеце ён змясціў сваю алегарычную казку пад назваю «Пень». Людзі згуртаваліся і вывернулі з зямлі пень, які дужа замінаў ім. Пад пнём разумеўся цар. Царскія чыноўнікі дайшлі да сэнсу казкі.
Газету закрылі, выдаваць новую не дазволілі, а сам Кастогін на час дзесь знік. З прыходам рэдактараў 2 новых выданняў, што, праўда, яшчэ толькі наклёўваліся, усе прымоўклі. Рэдактары павіталіся з прысутнымі, як з добрымі знаёмымі, а на былых настаўнікаў зірнулі спачувальна, даведаўшыся, хто яны такія. «Што ж, панове», — сказаў стары нарадаволец, зноў пажаваўшы губамі і аблізнуўшы іх кончыкам языка. «Болей мы нікога не чакаем, то давайте пагутарым. Прашу, бліжэй да стала. Хто хацеў бы ўзяць слова?» — запытаў ён прысутных. «Вы, Анатолий Осифович, як самы старэйшы сярод нас, павінны пачаць сход», — адказаў Кандаковіч. Яго падтрымалі. «Ну, добра», — згадзіўся нарадаволец. «Ну, аб чым жа нам гаварыць сягоння?» — звярнуўся ён да прысутных. Памаўчаўшы, казаў далей. «Справа сягоння не ў тым, што мы не маем такой агульнай асновы, на якую сталі б мы ўсе, як гаварыў паважаны Ігор Сергеевич», — кіўнуў нарадаволец на Кандаковіча. «Справа, сябры мае, ў тым, што полымя рэвалюцыі асядае і гасне. На жаль, верх узяў агульны вораг наш, самадзяржаўны царскі лад. Наша задача — не даць патухнуць агню рэвалюцыі». Старому нарадавольцу папляскалі. «Адгэтуль, сябры мае, вынікае і спосаб, метад барацьбы прагрэсіўных людзей Расіі за народ, за яго правы і інтарэсы ў новай абстаноўцы. Якія ж спосабы, шляхі можам азначыць мы? Прашу выказацца. Для мяне ясна адно», — узяў слова Кастогін. «Нам трэба заняць адну найболей правільную пазіцыю і з гэтай пазіцыі пасылаць свой агонь у адзін пункт. Гэта пазіцыя рабочага класа, пралетарыяту. На гэтай пазіцыі стаім мы, марксісты. А таму наша стаўка на рабочы клас як на адзіны паслядоўны і рэвалюцыйны клас у дзяржаве, здольны стаяць на чале рэвалюцыйнага руху і кіраваць ім. А сялянства вы скідаеце з рахунку?» — перапыніў прамоўцу Шарасенька. «Яно самы шматлікі клас у Расіі. Яно папаўняе рады рабочых на фабрыках і заводах. Яно дае салдатаў царскую армію, а покі мы не адарвём яе ад царска-паліцэйскага рэжыму, да таго часу не возьме верх рэвалюцыя. А таму всю ўвагу трэба накіраваць на сялянства». Спрэчкі разгарэліся. Кожны з прысутных адстойваў свой погляд. Маўчалі толькі 2 сябры, не таму, што не было чаго сказаць, а проста не асмельваліся выступаць перад такімі бойкімі прамоўцамі. Выступіў і Уласюк. «На маю думку, сягоння ў нас можа быць адзін верны шлях. Гэта шлях культурна-асветнай работы, як сярод сялянства, так і сярод рабочых у гарадах. А якую мэту ставіце перад імі вы? Якую перспектыву даеце ім?» — запытаў Кастогін. «Не будзем зараз забягаць наперад. Час і абстаноўка пакажуць, што рабіць далей». Нічога лепша адказаць не патрапіў Ласюк. «Нашы рознагалоссі нагадваюць мне адзін расказ», — сказаў ён у заключэнне. Вёз мужик у горад прадаваць капусту. Па дарозе быў круты ўзгорак. З узгорка воз пакаціўся ўніз і перакуліўся. Капуста выкінулася, і кожная галоўка пакацілася куды папала. На гэты час ішоў падарожны. Ён спыніўся,
і глыбакадумна прамовіў: «Глядзі ты яе! У кожнай галоўцы капусты, аказваецца, ёсць свой розум. Адна коціцца туды, другая сюды». Ці ж не тое самае наглядаецца і ў нас? Дык вось чаму патрэбна культурна-выхаваўчая работа сярод шырокіх пластоў народа, каб усе галовы каціліся ў адзін бок. Нельга сказаць, каб гэты расказ дужа спадабаўся прысутным. «Сябры мае», — сказаў нарадаволец на зачыненні сходу. «Думкі ў нас розныя, а мэта адна. Не даць заглухнуць рэвалюцыйнаму руху ў народзе. Всё, што можам рабіць для яго, будзем рабіць, і нашы намаганні не прападуць. Жадаю ўсім нам поспеху. Заўтра нашу нараду прадоўжым у іншым месцы».